Прывітанне, шаноўныя. Напішыце, наколькі добра мяне чуваць. Так. Бот долучыўся, гэта добра. Так. Так, усім прывітанне. Прывітанне ўсім. Долучайцеся, збірайцеся, дзеці мае. Збірайцеся на чарговую пропаведь на канале Маргінез, на нашым традыцыйным вячэрнім стрыме. Усім прывітанне. Пішыце, наколькі добра мяне чуваць. Ці няма якіх-небудзь фрызоў, памехаў. А я пакуль параскідваю спасылку. Так. Дискордчик. Так. Everyone. Починаем стрим. Так. Есть. И тут. Так. Ось так. І ось так. Ось. Так. Усім прывітанне. Ці мяне чуваць. Напішыце што-небудзь у чаце. Так, чат павінен выводзіцца, па ідэі. Чат Ютуба, так. Секунду, зараз я прыйду. Пішыце, пакуль як гук, як картинка. Зараз, секунду. Добрый вечер, прывітанне Блу Мэрио Ганста. Я так разумею, ты тут новенький. Я тебя бачыў толькі на папярэдняй трансляцыі. Я вас усіх памятаю усіх сваіх падпісюноў. Памятаю ваши нікнеймы. Каб калі мяне схопіць КДБшнікі, я мог бы выдаваць іх замест як бы у обмен на свабоду. Каб я мог вас усіх здаць і жыць з чыстым сумленнем.
Пішыце ў чат як гук, як карцінка, ці ўсё добра працуе. 10 чалавек ужо назбіралася. Давайте будем потихоньку распёржвацца. Вітаю ўсіх на нашым традыцыйным вячэрнім стрыме. Пішыце, як вашыя справы, задавайце вашыя пытанняшкі, магчыма, на пачатку стрыму вы хочаце што-небудзь абмеркаваць з актуалачкі ці наогул, не абавязкова з актуалачкі, проста нешта прыйшло вам у галаву, нейкая цікавая тэма, і вы захацелі, каб яна была паднятая на трансляцыі. Пішыце ў чат, я чытаю чат, усе паведамленні, амаль што, калі вы не пішыце якую-небудзь тупую лухту, трызненне паўнейшае, я гэта чытаю, я на ўсё гэта адказваю. Вось. На пачатку з вами папіздзім, пагаворым, а потым паглядзім там па сітуацыі. Калі будуць відосы, то будзем глядзець відосы. Калі не будзе відосаў, то паспрабую падрубіць канфу, бо у нас сёння толькі першая чарга, то бок ніхто пакуль што не замовіў нічога па другой, мы не будзем глядзець па другой. Вось, калі б хтосьці замовіў па другой, то мы б гэта абавязкова паглядзелі. Привет, опять хлов долбить будем. Моя профессия не заключается у тым, каб данбіць как лоу. Але перыядычна гэтым займацца прыходзіцца. Шчыра кажучы, я не планаваў сёння, але зноў ж такі, увесь контент на стрыме гэта камусьці можа падацца дзіўным, так, асабліва калі вы моя беларуская аўдыторыя і фармат стрымоў менавіта беларускамоўных для вас быў неіснуючым вельмі доўгі час, фактычна 30 год, таму што мэтанакіраваная стрымерская кар'ера не была у Беларусі ў пачоце, так скажам. Ніхто асабліва гэтым не займаўся. Вось для вас можа падавацца нязвыклым, што контент, які вы спажываеце у відэафармаце, ён знаходзіцца пад вашым пастаянным 100% уплывам. Тое, як пройдзе моя трансляцыя, залежыць выключна ад маёй аўдыторыі. Таму што аўдыторыя замаўляе свае відэа, якія я каментую, аўдыторыя піша паведамленні ў чаце, якія я чытаю. Гэта ўсё робіць аўдыторыя. Я тут так, чыста балванчык, лялечка. Як вось хто быў у Віцебску у тэатры лялька, той разумее, што я проста такая лялечка у вашых цёплых беларуска-украінска-польскіх руках. Таму пішыце, што вам цікава, і гэта будзем абмяркоўваць. А як ты ўвогуле пра Пазняка даведаўся? Блин, складана не даведацца пра Пазняка. Ты задаеш пытанне, нібыта Пазняк гэта зусім нейкі андэграунд, як не ведаю, як знайсці якога-небудзь правага беларускага палітыка з пачатку 20 стагоддзя, там тыпу Скірмунта, тыпу Войніловіча, і сапраўды задавацца потым пытаннем: блин, а як жа я патрапіў на гэтае прозвішча? Як жа я дабраўся да гэтых глыбінаў палітычнага дыскурсу беларускага? Ну, Пазняк, ён як бы на паверхні. Гэта чалавек, якому беларусы, ну, не толькі яму, але галоўным чынам яму павінны быць удзячныя за тое, што яны цяпер маюць незалежную краіну. І што, напрыклад, яны не ўдзельнічаюць у так званай спецыяльнай вайсковай аперацыі, прынамсі беспасрэдна сваімі вось целамі не пакрываюць палі Украіны, не пакрываюць стэпы украінскія сваёй крывёй. Але калі ты пытаеш пра маю асабістую гісторыю таго, як я даведаўся пра Пазняка,
Вось менавіта свядома даведаўся. Магчыма, я пра Пазняка чуў і раней, але доўгі час я на ўсю апазіцыю, усіх людзей, так бы мовіць, пад БЧБ сцягом, успрымалася гэта мной менавіта так, таму што ну, сапраўды доўгі час БЧБ у беларускім грамадстве быў сцягам супраць Лукашэнкі, а не за Беларусь. Таму успрымаўся мной як сцяг менавіта апазіцыі, і апазіцыі лузарскай, апазіцыя, якая ніколі нічога не дамагалася у сваім палітычным жыцці. І хутчэй за ўсё я і БНФ адносіў пад гэтую БЧБшную лузарскую апазіцыю, таму што не падзяляў там, умоўна кажучы, вячоркаўскую БНФ ад пазнякоўскай. Але ну, па меры таго, як я рабіўся дараслейшы, проста больш пачынаў цікавіцца гісторыяй 90-х. І я калісьці натрапіў на такі матэрыял цікавы. Гэта была серыя нават матэрыялаў на партале Зеркала. Магчыма, гэта тады яшчэ быў Тутбай, хаця наўрад ці. Гэта быў 22-гі год. І я патрапіў на такую серыю артыкулаў на гэтым сайце, якая называлася «30 год незалежнасці», па-мойму. І сэнс гэтых артыкулаў палягаў у тым, каб напісаць адзін артыкул на кожны год незалежнасці Беларусі. Я не ведаю, ці выходзяць яны дагэтуль, я перастаў чытаць «Зеркала» досыць даўно. Але ў тыя часы я яшчэ пачытваў, і мне сапраўды зрабілася цікава падаследаваць карані беларускага крызісу. Гэта быў той же самы перыяд, калі я пачынаў цікавіцца беларускай літаратурай, беларускай гісторыяй з тых же самых прычынаў. Безумоўна, я не маю на ўвазе займацца гэтым прафесійна. Гаворка ідзе выключна пра аматарскія такія варушнякі. І я проста пачаў цікавіцца гісторыяй 90-х, а я на той момант ужо быў правым, быў антыкамуністам, лічыў асноўнай праблемай 20-го стагоддзя і асноўнай праблемай сучаснай Беларусі савок. І я проста, чытаючы артыкулы пра 90-е, зразумеў, што адзіная палітычная сіла, адзіны лідар гэтай палітычнай сілы, які займаў паслядоўна антысавецкую пазіцыю у 90-е гады, быў Зянон Станіславович Пазняк. Такім чынам і даведаўся. Ну і гэта, можна сказаць, было каханне з першага погляду. Далей я толькі дадаваў чарговыя нейкія наслаенні маёй павагі да Пазняка, калі нашы самыя розныя погляды супадалі, нават пры тым, што рацыяналізацыя гэтых поглядаў у нас відавочна з Пазняком адрозніваецца. То бок, ну, як мінімум, я не хрысціянін, а на хрысціянстве у яго вельмі шмат ягонай палітычнай ідэалогіі палягае. Наколькі ён сапраўдны хрысціянін, гэта, дарэчы, пытанне. Улічуючы, што ён выступаў за аб'яднанне ўсіх беларускіх канфесіяў пад адным такім незалежным беларускім дахам, што не вельмі добра кладзецца на хрысціянства. Ну, менавіта такую, не ведаю, палітычна-ідэалагічную частку хрысціянства. Так ці іначай, Пазняк ён карыстаецца хрысціянскай рыторыкай перыядычна. І мне гэта не падабаецца. Але трэба проста разумець кантэкст і трэба разумець гістарычнае значэнне чалавека, каб яго адэкватна ацаніць. Пазняк гэта не проста чарговы палітычны блогер, аўтар каналу на Ютубе, які вось прыдумаў нейкую дзіўную ідэалогію і будзе цяпер яе вам распавядаць за данаты. Пазняк гэта гістарычная асоба. Гэта чалавек, які з дапамогай сваіх паплечнікаў стварыў незалежную дзяржаву. Гэта унікальная асоба у беларускай палітыцы. Самыя ўплывовыя палітыкі Беларусі за перыяд яе незалежнасці гэта Александр Лукашенко і Зянон Станіславович Пазняк. Роўных ім няма нікому.
Нягледзячы на тое, што уплыў Пазняка я ацэньваю пазітыўна, а уплыў Лукашэнкі радыкальна адмоўна, негатыўна. Там сегодня свежая порция свинины, жарней на Украхе заехал, сразу 6 рыл хедшотом. Я осуждаю гвалты, осуждаю жарты на подобные темы. Терроризм это жахліва. Ты так рассказываешь, быццам бы і беларусікі не глядяць руснявых стрымераў 24/7. А частка маёй аўдыторыі яна сапраўды не глядзела. Або глядзела і ёй не спадабалася. Гэта таксама частка той нішы, якую я займаю як стрымер. Я займаю у тым ліку нішу стрымера, які у адрозненні ад вядомых усім там стрымераў з ніжняга інтэрнэту, папулярных расійскамоўных, займаю пра беларускую пазіцыю, пра польскую пазіцыю, пра украінскую пазіцыю. І пры гэтым раблю гэта ўсё на беларускай мове, і гэта досыць унікальна. Таму некаторыя просто пераключаюць канал, так бы мовіць. Яны паглядзелі маргінала, ён піздануў нейкую тупую хуйню, ім не спадабалася, яны пераключыліся на мяне. Яны глядзелі скабры, яны глядзелі ежу сармата, яны сказалі нейкую руснявую, зноў ж таки тупую, крынжовую херню, і людзі такія, блядь, а вось ёсць жа нейкі беларускамоўны стрымер Маргінез. Магчыма, у яго нейкая іншая пазіцыя па гэтым пытанні, ад якой ебала не скукожваецца за секунду. І сапраўды яны прыходзяць і даведваюцца аб тым, што я найлепшы беларускамоўны стрымер за ўсю гісторыю беларускага ютуба. І застаюцца. Ну, цяперашні час шматлікія мала яго ведаюць. Нібыта я, калі гэтым не захапляўся, наогул не ведаў, хто гэта такі, пазнаў у асноўным яго ад бацькоў, якія за яго ў 90-х галасавалі. Ну, мне, на жаль, так не пашанцавала. Мае бацькі ў 90-х не галасавалі, таму што былі занадта маладымі. Так, шалом, наш стрымерскі Скірмунд. Прывітанне, Харві Вайт. Рады цябе бачыць. Шалом, прывітанне. Я памятаю, увогуле бачыў відэа дэбатаў Лукашэнкі з Кебічам, дзе Лукашенко абяцаў, што задаволіць свабодную прэсу і свабоду слова і увогуле ненавідзець дыктатараў. Ну, што толькі не пізданеш, каб за цябе калхознікі прагаласавалі. Хіба дэмакраты. Хто прыгажэй піздзіць, то і перамагае. Калі ў нас такі эстэтычны ўзровень у грамадстве, калі прыгожым піздзяжом лічыцца піздзёж Лукашэнкі, то перамагае Лукашенко. Но я таксама вельмі шмат у гісторыю учытваюся. Я то пра Балаховіча на мінулым стрыме спытаў, бо лічу яго вельмі цікавай фігурай. Ён жа яшчэ і ў іспанскай вайне на баку Франка ўдзельнічаў. Ну, гэта такі цікавы менавіта авантурыст. Так, з гэтага пункту гледжання складана не пагадзіцца. То бок, калі чытаць біяграфію Балаховіча, яна будзе выглядаць для цябе як нейкі прыгодніцкі раман. Просто я не ацэньваю палітычных і вайсковых дзеячоў так. Магчыма, калі б пра іх пісалася мастацкая літаратура ці здымаліся фільмы і серыялы, то я б іх ацэньваў менавіта з гэтага пункту гледжання. Наколькі крута яны выглядалі б у мастацкім творы. Але ацэньваючы рэальную гістарычную постаць, я не магу сказаць, што Балаховіч мне неяк неверагодна блізкі. Ну, гэта проста ваяр. Проста ваяр-авантурыст. То бок ён не нясе з сабой нейкай моцнай ідэі, якая магла б захапляць наступнае пакаленне беларусаў.
Ну я часам скабра гляджу, але маскальскіх я не гляджу. Там замежных накшталт джэрмы, ды але хто іх не глядзіць. А што за джэрма? Я не ведаю такога. Пагромы гэта дрэнна відавочна. Ну так. Магчыма, хтосьці падумаў, што цяпер я раблюся тым самым польскім зэднікам, як Качынскі, і буду 24/7 на сваіх стрымах засіраць Украіну і шыдэрыць, блядь, зласловіць. Блядь, забыў слова, як гэта. Скаліць зубы, карацей, наконт усялякага роду трагедыяў, якія ўключаюць в сябе украінцаў. Я што, ебануты, по-вашаму, блядь? Ідзіце нахуй. Калі вас такія рэчы забаўляюць, то вам таксама не месца на маім канале. Нагадваю пра, здаецца, першае правіла маіх соцсетак. Вось, можете прачытаць іх у апісанні пад стрымом. Той факт, што у мяне ёсць прэтэнзіі да украінскай гістарычнай палітыкі, яшчэ не азначае, што я раблюся, блядь, беларускім ватаном. Джэрма 985 не ведаеш? Не ведаю. Дарэчы, бачыў, колькі новых грамадзян Гішпаніі ў Сеуту прорвалося. Так, я бачу, мне асабліва спадабаўся відос, на які потрапіла іншая жанчына, якая здымала відэа на телефон і просто вось так рукой показывала мігрантам, типу, давайте, ебошце, просто ўсёй краіны пераедьце до нас, go. Вельмі мне гэта падабаецца. У чарговы раз жанчыны дэманструюць, што агульнае выбарчае права, і тым больш права выбарчае для жанчын было занадта прагрэсіўным рашэннем, ведаеце. Магчыма, наш свет быў да гэтага не гатовы. Вось. З усёй павагай да жанчын, як бы немагчыма адмаўляць факт, што найвялікшая частка аўдыторыі радыкальна левых партыяў гэта менавіта што жанчыны, за якімі ў гэтыя варушнякі прыходзяць іхнія ёбары, каб атрымаць пісечку, ебацца. Ну, гэта тое, як мужыкі робяцца левакамі звычайна, а жанчыны яны шчырыя левачкі. І яны рэальна гатовыя запускаць сотні тысяч мігрантаў у свае краіны, каб потым наракаць на тое, што па вуліцах небяспечна хадзіць. Вось. Хаця з іншага боку, калі ты сустракаеш правую жанчыну, то гэта будзе самы правы чалавек з самымі правымі поглядамі, якога ты ў прынцыпе будь-калі сустракаў. Таму што жанчына, яна эмацыйна ставіцца да гэтых пытанняў. То бок калі яе своечасова пераканаць у нейкай левай хуйце, яна будзе да смерці адстойваць левыя каштоўнасці. Але калі пераканаць яе ў правых каштоўнасцях, калі ў яе не было праблем у сям'і, калі ў яе сям'я поўная, асабліва важна, каб у сям'і быў бацька, тата, айцец, калі ў яе не было велізарнай колькасці няўдалых романтычных стасункаў, то звычайна гэта нармальная правая жанчына, якая будзе да смерці бараніць, блядь, правыя каштоўнасці і хейціць нігераў. То бок, зноў ж такі, вінаваціць жанчын у міграцыйным крызісе еўрапейскім досыць дзіўна, і я не падтрымліваю гэтую рыторыку. Насамрэч, то бок, не хачу, каб мае словы пра выбарчае права успрымаліся ўсур'ёз. Менавіта выбарчае права для жанчын, таму што я акурат з'яўляюся праціўнікам выбарчага права наогул. Вось як казаў той же самы Ежы Сармат. Праблема не ў тым, што у жанчыны ёсць выбарчыя правы. Праблема ў тым, што выбарчыя правы яны ў прынцыпе ёсць у большасці насельніцтва.
Праблема вось гэтых левых жанчын, яна палягае ў тым, што левыя жанчыны, яны занадта дохуя ў сваім жыцці спатыкалі мужчын мудакоў, якія іх кідалі з дзецьмі, якія потым перакладаліся не толькі на тое, што пэўная частка жанчын заставалася гэтымі РСПшкамі з прыцэпам, дык яшчэ яны потым вырошчвалі дэфектыўных жанчын без айца з падобнай жа філазофіяй. То бок гэтая безайцоўшчына, яна перакладаецца на тое, што жанчыны вырастаюць мужыканенавісніцамі і беланенавісніцамі. Яны таксама гадуюць у тым ліку мужчын, якія пачынаюць ненавідзець жанчын, якія кідаюць сваіх жанчын, ходзяць налева, там, у прынцыпе, досыць некансерватыўна ставяцца да з'явы сям'і, да інстытуту сям'і, з чаго вынікае зноў ж такі безайцоўшчына і гэтак далей, гэтак далей. Плюс велізарная колькасць сем'яў, якія застаюцца без айца на фоне вайны. Хаця гэта не тычыцца, вядома, сучасных гішпанцаў, хутчэй гэта нейкія далёкасяжныя магчымыя вынікі другой сусветнай вайны, але прынамсі для прасторы постсаўку гэта кейс. Палітычныя рэпрэсіі, вайна, безайцоўшчына. Атрымліваем па выніку левакоў, што сярод мужчын, што сярод жанчын, якія валодаюць нізкай самаацэнкай, ненавідзяць сябе, ненавідзяць сваю папуляцыю, ненавідзяць сваю расу, сваю нацыю. І праз гэта жадаюць, так, ведаеце, латэнтна жадаюць здзейсніць генацыд у маштабе цэлай чалавечай расы. Я неаднаразова ўжо падымаў гэтую тэму людзей з самазабойчымі думкамі, у которых гэтыя самазабойчыя думкі выражаюцца не зусім праз жаданне забіць самога сябе. І гэтыя людзі, яны самыя страшныя. Вось я прыводзіў у прыклад людзей, якія хочуць пайсці на вайну, напрыклад, добраахвотнікамі, не таму, што яны лічаць, што такім чынам яны ставяцца на добры бок гісторыі, што яны прымаюць правільны бок канфлікту і спрычыняюцца да ягонай перамогі. Яны проста хочуць памерці, але ім самім сабе страшна або сорамна ў гэтым прызнацца. І праз тое, што матывацыяй ваяваць для іх служаць жаданне памерці, яны разам з сабой звычайна яшчэ зацягваюць сваіх пабрацімаў. Людзей, якія прыйшлі на вайну, каб ваяваць і перамагаць, а не для таго, каб паміраць. І такіх людзей трэба баяцца, такіх людзей трэба стараніцца. Трэба адразу бачыць у чалавеку суіцыдальныя тэндэнцыі. Нават калі яны не выражаюцца літаральна ў тым, каб забіваць самога сябе. Гэта часта тэндэнцыі такія групавыя, калектывісцкія. Ось, але ў прынцыпе гэта не навіна ніхуя. Гэтыя уцекачы ў Гішпанію. Гішпанія будзе чорнай за некалькі дзесяцігоддзяў. Гэта баян проста. Пасля таго, як 500 тысячам нелегальных мігрантаў далі грамадзянства, асабліва не прыходзіцца задавацца пытаннем, блядь, як жа нам ставяцца нахуй да палітыкі Гішпаніі па мігрантах. Там камуністы ва ўладзе, вы ў курсе, я не ведаю, ці не, там літаральна, блядь, ці то камуністычная, ці то сацыялістычная партыя ва ўладзе. Яны не хаваюцца. У іх, у адрозненне ад Польшчы, Чэхіі і іншых краін усходняй Еўропы, прапаганда камунізму не забароненая.
Зараз у тому місті явно не хватає АНЕЗЦ-групп. Что? А? Самое страшное, блядь, что мы с ними не маем мяжи нормальной. Ну... Ну так. Так. Ты маеш рацыю. Гэта страшна. Гэта страшна. Пакуль што гэта, вядома, не катастрафічная сітуацыя. Вядома, у Польшчы значна менш мігрантаў, чым у любой краіне заходняй Еўропы, ну, вялікай краіне заходняй Еўропы. Вы бачыце, за мной ўжо выехалі за прапаганду жорсткай міграцыйнай палітыкі. Але кірунак сапраўды нездаровы. Трэба падтрымліваць правыя партыі польскія. Таму галасуем на Менцена. Дарэчы, як відносишся до партії Брауна? Адмоўна адношуся, я не лічу іх правымі, тым больш радыкальна правымі. Гэта проста нейкія тэнкіс на польскі лад і вельмі руснявыя пры гэтым. Людзі, якія неіранічна лічаць, што завоз індусаў у Польшчу спрычыніцца да развіцця польскай культуры, а завоз украінцаў гэта жах проста неверагоднага нейкага маштабу, з якім ніводная карычневая міграцыя ніколі не параўнаецца. Я не люблю партыі тыпу Брауна. Гэта проста блазны, якіх задачай з'яўляецца абніжэнне аўтарытэту правых партыяў у прынцыпе у Польшчы, у Еўропе, каб у людзей правы асацыяваўся менавіта з такімі персанажамі, як ён. І Браун, мала таго, што ён руснявы, дык ён яшчэ і нудны да ахуення. Вось хто бачыў контент Корвіна калі-небудзь, Януша Столенбіка, вы ведаеце, што гэта, блядь, забаўны дзед. У яго дохуя проста смешнага контенту, якім можна задаволіцца, нават калі ты не падтрымліваеш ягоныя палітычныя погляды, ну вось, як мінімум там у дачыненні да Украіны, да Расіі. Хаця, дарэчы, па Беларусі у Корвіна досыць базаваныя погляды, прынамсі з таго, што я чуў. Напрыклад, ну не ведаю, які-небудзь відос тыпу полювання на левака, дзе яны з Берковічам, власна кажучы, палююць на левака. Я не ведаю, ці вы бачылі гэтую хуйню. У мяне так ці іначай ёсць там трошкі грошай на банку відэа, якія я сам бы паглядзеў. Давайте я вам пастаўлю. Па-мойму ж донатаў-то не было. Давайте я вам поставлю полювання на левака. Так. Вось яно. Jak się poluje na lewaka? Ale uważaj. Na lewaka poluje się na wabia. Na przykład precz z faszyzmem! Zasiłki socjalne! Bezpłatna komunikacja miejska! Aha, to wiem.
Bezpłatna edukacja! Równouprawnienie kobiet! O! Darmowa służba zdrowia! Darmowa służba zdrowia! O, idealnie, idealnie. Ну гэта ж просто ахуительна. Колькі тут 39 секунд, зараз я іх забяру со свайго банку. Так. Так. Вось карацей кажучы, Корвін, ён умее ў контент. Яго бывае забаўна паслухаць. Ён можа анекдот які-небудзь смешны распавесці, ці проста перформанс які-небудзь ебануты зладзіць. Ну і сам па сабе ён смешны чалавек, заікаецца, у яго дэфекты мовы відавочныя. Ён ва ўсіх сваіх выступленнях публічных выглядае як дзед, з чаго паўстаў мем нарадзіўся дзедам у нашай канфе. Ну, прынамсі, лякальна. А Браун гэта проста нейкая нудная, блядь, залупа з барадой. Яму калі сказалі рэп зачытаць па чэлленджу Hot 16 Challenge, ён, блядь, прыйшоў, зачытаў нейкую хуйню з Бібліі. У той момант, калі Корвін зачытаў такую рыбчыну, за якую яго хацелі пазбаўляць, блядь, ягонай дэпутацкай недатыкальнасці. Зноў ж такі, я не ведаю, ці бачылі вы гэтую хуйню. Давайте, паколькі ў мяне ёсць такая магчымасць вам паказваць усялякае. Колькі тут 2 хвіліны, мабыць, мне хопіць яшчэ. Так, хопіць. Вось я вам зараз гэта пастаўлю. Бля, нахуя я гэта раблю? Просто трэба запусціць. На ўсялякі выпадак асуджаем гвалт, асуджаем расізм, сексізм, эйджызм і, у прынцыпе, Корвіна Міккі мы асуджаем. Так. Tutaj pan Zbigniew nominował do tego Hot 16 Challenge. Jestem straszny Korwin-Mikke się wpieprzył w politykę, by zrobić oczywistą, stawić czoła socjalistom. Po wsadzeniu już za kraty ostatniego demokraty socjalistów poszepkuję, bo to są zwyczajne szmaki. Ja pierniczę różne pisy, które żrą z państwowej misji, choćby były zjednoczone, ale lecą w lewą stronę. Tak to zawsze robią szuje, wszystko wszystkim obiecuję, że będziemy w mig bogaci, a nie pyta kto zapłaci. Dla ojczyzny ratowania, zamiast rzucać się przez morze, trzeba wziąć takiego drania, obciąć jaja albo gorzej. Socjalistom wierzą głupi, ale na nas się to skrupi, więc pieprzeni socjaliści muszą wisieć zamiast liści. A cholera mnie już bierze, kiedy widzę w komputerze, że pieprzony jakiś gnojek farmazony sadzi swoje. Tak to zawsze robią szuje, wszystko wszystkim obiecuję, że będziemy w mig bogaci, a nie pyta kto zapłaci. Dla ojczyzny ratowania, zamiast rzucać się przez morze, trzeba wziąć takiego drania, obciąć jaja albo gorzej. Socjalistom wierzą głupi, ale na nas to się skrupi, więc pieprzeni socjaliści mają wisieć zamiast liści. Więc pieprzeni socjaliści mają wisieć zamiast liści. Więc pieprzeni socjaliści mają wisieć zamiast liści. Kto nie słucha
słucha ojca matki, nie głosuje na Korwina, płaci potem te podatki i to już nie moja wina. Na suterku mam koronę, patrzę tylko w prawą stronę i to jedno wam dziś powiem, teraz jestem rapubogiem, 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 bogiem, rapubogiem, rapu. Tutaj pan Zbigniew nominował do tego Hot 16 Challenge, a ja z kolei nominuję kolegów Konrada Berkowicza, kolegę Grzegorza Brauna i kolegę Artura Dziambora. Ну, блять, у яго яшчэ нейкі рэп-трек ёсць. А, не, гэта просто нарэзка. Ну, карацей, вядомы польскі рэпер. Усім раю слухаць ягоныя трэкі, ягоныя ахуіцельныя біты. Сапраўды рэп-гад. Вось, і ён намінаваў на гэты чэлендж Гжегожа Брауна, і Браун па выніку зняў такую нудную хуету, якая зрабілася смешнай толькі калі пад ягоны выступ дадалі Neuroslop, твоя дупа będzie dziś jebana, więc umyj ją. Więc zamiast kija to kopa, zajebiecie w nią. Twoja dupa będzie dziś jebana. Вось толькі тады гэта зрабілася сапраўды смешным. Іспанію вратуюць мігранты латынусы, а от французам та англійцям пізда. Не ведаю, по-моему, одна хуйня. Айнзац груп написав криво, щоб YouTube не заблокав комент. А що там написав? Я осуджаю. А він не блокує це слово. Ну так. У тебе було таке, що в першому турі не дали місце в академіку, а то мені сьогодні одмовили і я пізда на нервах. Не було. Мазич, як ти ставишся до Адольфа Гітлера? Адмовна. Браун наче сотрудничав з комуністами. Нагадує, як недавно голова земельної фракції АДГ у Саксонії Анхальт на передвиборному мітингу замість гімну ФРГ співав зі всіма гімн ГТР. А як ти історично ставишся до Польщі? Охуєнне питання. Як ти думаєш? Типа там у 1930-х дрэнна ці добра. Асабіста мне здаецца Пілсудскі, святы, але Дмоўскі та яшчэ брыдота. Пілсудскі не святы, Дмоўскі не брыдота. Эканамічныя погляды, напрыклад, Дмоўскага мне імпануюць нашмат больш. Ну, Польшча просто ў кантэксце была найлепшым, што здарылася з беларусамі за першую палову 20-го стагоддзя. Але гістарычна Польшча, яна розная была. Агулам стаўлюся пазітыўна, вядома. Было б дзіўна, калі на канале Маргінез агучваліся б нейкія антыпольскія тэйкі. Менавіта гістарычна антыпольскія. А ще він обіцяв повернути у школи росіянську язику, як було в ГДР. І це колишні пруські терени, а пропонує це головна права партія Німеччини. Бісмарк в гробу переворачується. Да, Бісмарк так само був довбойоб, блять. В тему індусів у бритов теж у свій час Фарадж, той, що зараз каже, що врятує UK від мігрантів,
казав на початку нульових, що поджити краще, ніж поляки та інші східноєвропейські мігранти. Ради за їх. Ось, поспіхов у розбуренні імперської традиції Британської імперії. Хай яны канчаткова скукожацца і вызваляць месца для краінаў типу Польшчы, типу Чэхіі, типу, не ведаю, краінаў некаторых Паўднёвай Амерыкі, калі ім удасся, вось як Мілею у Аргентыне, сапраўды падняцца, сапраўды праводзіць талковую палітыку, не марксісцкую. Падаючага падпіхні. Вось мой погляд на гэтую сітуацыю. Усе белыя еўрапейцы, якім не падабаецца жыць у індуска-арабска чорным гетта, прыязджайце ў Польшчу, вам тут будуць радыя, асабліва улічваючы, што вы там грамадзяне UK, грамадзяне іншых краінаў еўразвязу, іншых у сэнсе, што таксама як Польшча, вы яшчэ і будзеце мець спрошчаную працэдуру атрымання грамадзянства ў гэтай краіне. Кідайце свае залупы, блядь, трэцяга свету і прыязджайце ў сапраўдную белую еўрапейскую цывілізацыю. І гэта вось менавіта тая міграцыя, якая можа зрабіць Польшчу лепшай краінай ва ўсіх аспектах. І аспектах свабоды, таму што людзі, якія бягуць ад несвабоды, яны будуць лепей разумець некаторыя тэндэнцыі. Гэта будзе лепей з пункту гледжання кадраў, росту эканамічных стасункаў, як ні паглядзім. В Україні, кста, прийняли закон, що після війни держслужбовцями зможуть бути тільки люди, які пройшли військову або приравнену до неї службу. Виключення буде лише для непригодних за станом здоров'я. Що думаєш з цього? По-моєму, українська армія уже яна не прадугледжвае непрыгоднасці па стане здароўя. Таму закон фактычна ён абавязвае ўсіх чыноўнікаў мець досвед вайсковай службы, ну акрамя тых выпадкаў, калі яны проста могуць сядаць на лапу і атрымаць нейкую спраўку. Не ведаю, як ваша гэтая бронь працуе дакладна. Гэтае пытанне лепей задавайце таму ж самому Бузелевічу. Я не ебу за ўнутраныя працэсы Украіны. У прынцыпе, гэта слушная практыка не толькі таму, што чыноўнікі павінны праходзіць вайсковую службу, а таму, што ў прынцыпе ўсе грамадзяне, усе людзі з правам голасу павінны праходзіць вайсковую службу, каб гэты самы голас бараніць. Прычым як перад сваёй уласнай дзяржавай, так і перад іншымі дзяржавамі, каб гэта быў сапраўдны моцны грамадзянін. Гэта павінен быць цэнз фінансавы, цэнз вайсковы, магчыма цэнз адукацыйны. Вось. Так бы мовіць, пусты мяшок прама стаяць не можа, і грамадзяне павінны быць проста нейкай універсальнай арміяй арыстакратаў. Людзей, якія здольныя пракарміць сябе і пракарміць дзяржаву, і яшчэ абараніць яе пры гэтым. І пры гэтым яшчэ і зрабіць яе інавацыйнай, таму што гэта будуць людзі адукаваныя. Ну, вядома, адукацыя таксама павінна быць платнай для элітарнасці. З іншага боку, служба, яна проста не павінна быць як на постсаўку. Год, 1,5 гады, 2 гады.
служба яна павінна быць як у Польшчы вось ёсць гэты курс падрыхтоўкі на 30 дзён. Можна яго пашырыць у прынцыпе, то бок гэта павінна быць такая служба, каб ты ішоў на нейкія летнія канікулы пасля, не ведаю, пасля таго, як скончыў пачатковую школьную адукацыю. Ну, ці ў залежнасці там, калі вы прыхільнік хатняй адукацыі, як я, ну проста атэстат нейкай зрэласці ты атрымаў, і ёсць у цябе перыяд, ёсць час перад тым, як ты паступаеш там ва ўнівер або прымаеш іншыя якія-небудзь рашэнні у сваім жыцці, там у тэхнікум пайсці ці проста працаваць, таму што ты ўжо нешта ўмееш сам. Павінен быць гэты перыяд на канікулах, калі ты ідзеш проста і служыш у арміі на добраахвотнай аснове. Просто ты, калі не служыш у арміі, ты не маеш права галасаваць на выбарах. Вось і ўсё, то бок ідзеш, лета адно на гэта марнуеш, і потым вяртаешся зноў да сваіх звычайных спраў, як быццам бы нічога і не было. Гэта не постсавецкая армія, з якой цябе на 1,5 гады выцягваюць у самы квітнеючы, самы такі пладатворны ў тэорыі твой перыяд жыцця, калі ты можаш атрымліваць працоўны досвед, ствараць бізнес, ствараць сям'ю, заводзіць знаёмствы, кантакты карысныя. Ты гэты час праводзіш у арміі. Не, так быць не павінна. Просто максімум 3 месяцы. Максімум. Я казаў там пра месяц раней, то бок 3 месяцы гэта максімум. Максімум таго, што павінна сабой уяўляць такая служба, дзе табе будуць прысвоеныя, прывітыя асновы вайсковай навукі. Вось і ўсё. То бок потым ты становішся там у які-небудзь рэзерв і на выпадак вайны мабілізуешся. Але за гэта маеш права галасаваць і ўдзельнічаць у палітычным жыцці сваёй краіны. Цю тему якраз дуже лобіювали правачки, які через це намагаються створити державу в державі і поставити керувати країною нову військову аристократію. Я не бачу ў гэтым нічога дрэннага. Калі з Украіны будзе толк, то выключна дзякуючы іхнім вайсковым. Але з адной агаворкай, што далёка не ўсе людзі, якія сябе называюць вайсковымі ва ўкраіне, такавымі з'яўляюцца. Але гэта ўжо ваша ўнутраная праблема, як з гэтай з'явай змагацца. А ця служба після війни вже буде добровільною, бо призовну армію отмінили. Це тільки під час війни просто бусики мобують народ. У вас до війни була обов'язкова служба в армії. Алло. Ці я нешта блытаю. У вас жа призыв агульны, обов'язковы. Вас жа призывали ў армію яшчэ до 22-го. Не? По-моему, у вас же такая самая система, як у Беларусі, як у Рашцы. Мабыць, у вас просто больш гэтых адтэрміновак, то бок калі вы ідзеце вучыцца ва універсітэт. Была, але яе недавно отменили. Ясно. Більше призову до армії не буде. Цікаво. Ну, гэта калі яго не вернуць назад просто, адразу пасля вайны. Ну, гэта база з аднаго боку, з іншага боку, вайсковая служба, яна павінна даваць выключныя правы, каб людзі сапраўды мелі матывацыю служыць. І служба яна не павінна трываць больш за 3 месяцы, каб людзі не баяліся праебаць час. Праебаць 1 лето гэта не такая трагедыя, як праебаць 1,5 гады свайго жыцця. У Беларусі так, армія дагэтуль прызыўная, ніхто нічога не касаваў. Мы, блядь, терпім. Ну як мы, яны? Я што, блядь, я-то збег ад прызыву у тым ліку.
Текс. Пишите, задавайте свої питання, пропонуйте теми для обміркування. Я б ще надав тим, хто пройшов військову службу, право на відкрите носіння зброї. Так. Чому б і ні? Чому, наприклад, еўрапейскай фішкай права па нашэнні зброі не можа быць ейная гістарычная традыцыя, калі зброя даставалася ў першую чаргу арыстакратыі. А хто такая арыстакратыя? Арыстакратыя гэта кляса ваяроў. Вось. Просто у маім ідэальным здаровым грамадстве людзі масава ідуць служыць, таму што ім гэта цікава і яны хочуць галасаваць. То бок у маім ідэальным грамадстве застаецца вялікі адсотак людзей, якія галасуюць, але пры гэтым яны ўсе заможныя, яны ўсе вайскова падрыхтаваныя і адукаваныя. У сістэме, дзе усе тры гэтыя опцыі, усе тры гэтыя прапановы будуць платныя. Хочаш прайсці службу, плаці, хочаш атрымаць адукацыю, плаці, хочаш асягнуць фінансавы цэнз, пакажы, што ты можаш плаціць. Ну, раз тэмкі для абговорання расколу ПІС. Ужо абмеркавалі, ужо на папярэдняй трансляцыі абмеркавалі. Там пачалі рабіць мемы з гэтымі з тэрмінатарамі, карацей. Параўнуючы расколу канфедэрацыі, калі з партыі там падтрымкі 10%, яна распалася, вось як вадкі тэрмінатар. І з 10% атрымалася адна партыя на 15 і другая на 6. Такім чынам, як бы разам маюць яны больш адсоткаў, чым як бы паасобку яны у суме маюць больш падтрымкі, чым разам мелі. А ПІС гэта карацей стары тэрмінатар, старая мадэль тэрмінатару, который, калі галаву адрубіць, вось адрубіць гэтыя 5% з 25, 5% Маравецкага, то па выніку мы маем 5% Маравецкага і 20% Качынскага. Просто дэкапітацыя такая, безвыніковая абсалютна. Але калі цікава маё нейкае падрабязнае меркаванне на гэты конт, паглядзі папярэднюю трансляцыю. А женщинам, тобто безплатно треба давати право голосу, чи їм теж проходить 3 місяці служби, як гадає то? Жанчыны яны могуць... Ну, слухай, гэта добрае пытанне насамрэч. Наконт жанчыны службы. Ну, па-першае, не любая служба, яна вымагае ад жанчыны моцнай фізычнай падрыхтоўкі. Давайте пачнем з гэтага. Ёсць медыкі жанчыны. Ёсць жанчыны, якія займаюцца інжынернай справай. Хаця я разумею, што гэта мінімальная колькасць. Ну, прынамсі, сярод медыкаў жанчын шмат. Не ведаю, як варыянт можна даваць яшчэ галасы жонкам людзей, якія прайшлі вайсковую службу. Жонкам і дачкам. Хаця тады хлопцы апыняюцца ў такім дыскрымінаваным палажэнні. Не ведаю, у прынцыпе, мяне б задаволіў і варыянт з тым, што жанчыны проста праходзяць свой варыянт службы, які не вымагае ад іх пиздзіцца з мужикамі, удзельнічаць там у спарынгах, не ведаю, мацавацца просто да ўзроўня скалы. Звычайная там служба тыпу вайсковая медыцына, вайсковая якая-небудзь адміністрацыйная праца, гэтак далей.
такая. Ну, жанчыны, яны часта менавіта асядаюць на працах, дзе трэба шмат працаваць з паперкамі, просто перакладаць з аднаго месца ў другое. Чаму мы не можам у вайсковую адміністрацыю іх накіраваць? Ну ще темка. Я особисто вважаю, що треба надавати більший вес голосу у залежності від кількості дітей. І це при тому, що голосувати должны лише ті, хто платить більше податків, ніж вживає. Ну, наконт вживає, я просто лічу, що ідеальне громадство, яно антисоціальне, так би мовити. Антисошал, social club. То бок ты выдаткаў ніякіх не атрымоўваеш аўтаматычна. Ты падаткі плоціш на войска. А там ужо складана палічыць, якую частку гэтага войска ты потым атрымаў. То бок войска, яно проста як нейкі цэлы арганізм цябе бароніць. А не вылучае табе пару танкаў і кажа, вось ты заплаціў падаткі на... як там у выпадку медыцыны ці адукацыі. Таму так ці іначай людзі будуць плаціць больш, чым яны атрымліваюць, чыста ў грашовым эквіваленце. Але пры гэтым будуць атрымліваць ахову. Зноў ж такі, не ўсе людзі, якія прайшлі службу, з'яўляюцца аўтаматычна прафесійнымі вайсковымі. Гэта проста такі рэзерв добры. А наконт дзяцей я не драчу на дэмаграфію. Я з апошняга часу наогул досыць скептычна пачаў ставіцца да ўсіх гэтых рознага кшталту, па розных баках палітычнага спектру, алармізмаў, што па левым баку, што па правым, наконт нізкай нараджальнасці у Еўропе, у ЗША, ну, карацей, ва ўсіх белых краінах. Таму што я заўважыў, што наступным сказам, вось наступным меркаваннем, наступным тэзісам пасля таго, як чалавек кажа пра дэмаграфічны крызіс, з'яўляецца: давайце завязем у сваю краіну больш мігрантаў, больш чорных, больш карычневых. Я супраць. Я лічу, што трэба ставіць не на колькасць белых людзей, а на якасць. І тады не будзе аніякай нелегальнай міграцыі, таму што людзі проста будуць разумець, што іх мала, яны у іхнім інтарэсе не ляжыць завоз масы мігрантаў у свае краіны, і яны са сваімі праблемамі могуць справіцца самі. Вось. Якасць, а не колькасць. Таму я ў тым ліку з'яўляюся прыхільнікам легальных абортаў. Нельга пладзіць усялякую чэрань, якая потым будзе галасаваць за тое, каб знішчыць уласную краіну. Я разумею вельмі прыгожы міт сацыял-дэмакратычны, асабліва вось у рамках ПІС, аб тым, што вось мы будзем наражаць усялякіх уродцаў, усялякіх генетычных мутантаў. Прычым, ну, я маецца на ўвазе нават не калі гэта літаральна мутанты, а проста людзі, там, скажем, з нізкім інтэлектам. Давайце будзем іх нараджаць, потым за кошт абавязковай дзяржаўнай адукацыі, усялякіх дзяржаўных рэгуляцыяў, якімі мы іх, накачаем, мы іх, карацей, падымем да нейкага агульнага сярэдняга ўзроўню, і гэта будзе вось наша ідэальная выбарчая аўдыторыя, наш электарат. Не ў тым сэнсе, што нас цікавяць толькі галасы, а ў тым, што мы сапраўды верым, што разумова адсталыя ад прыроды людзі могуць быць выцягнутыя на дастаткова высокі ўзровень, каб кіраваць дзяржавай. Вось гэты левацкі, бумерскі міт, хрысціянскі. Ад яго трэба пазбаўляцца. Таму я за аборты, калі чалавек настолькі дэгенерат, што гатовы нават сваё здаровае дзіцяці забіць, проста праз тое, што ў яго насціглі нейкія некарысныя эканамічныя умовы, то скацерцю дарожка, сцяг вам у сраку,
забівайце сваіх дзяцей. Вашыя гены гэта гены суіцыднікаў. Нам такія не патрэбныя. Вы з'яўляецеся коранем праблемаў еўрапейцаў і гэтага самага міграцыйнага крызісу. Так, гэта вось такая аўтаселекцыя. Людзі самі свае гены выкідваюць з агульнай папуляцыі. Гэта вельмі добра, таму што сучасная медыцына, на жаль, яна дазваляе велізарнай колькасці некарыснага генетычнага матэрыялу заставацца ў папуляцыі, нікуды не знікаць. Таму што ёсць медыцына, якая любога хворага і убогага і адсталага будзе пільнаваць. Часамі гэта акупаецца у выпадку, напрыклад, з людзьмі з высокім інтэлектам, таму што высокі інтэлект, ён звязаны ў тым ліку з высокімі паказчыкамі дэпрэсіі і іншых псіхічных разладаў або хваробаў. Таму, умоўна кажучы, людзі з пэўнай часткай слабога матэрыялу могуць мець адначасова і досыць моцную частку. Вось высокі IQ. І высокі IQ дазваляе ім зарабляць вялікія грошы, дазваляе ім адкрываць новыя механізмы, тэхналогіі, ствараць навуку, ствараць мастацтва і гэтак далей, рабіцца паспяховымі людзьмі. Але гэта мае свае негатыўныя экстэрналіі. Праблема ў тым, што існуе велізарная папуляцыя людзей, якая пры тым, што яны хворыя і убогія, яны псіхічна хворыя, яны фізычна хворыя, ніякіх плюшак дадатковых іх няма, таму што вось гэтая карэляцыя паміж IQ і псіхічнымі разладамі, яна мае статыстычны характар. Гэта азначае, што існуе велізарная колькасць людзей, якая не валодае ніякімі перавагамі. Яны проста тупыя, яны проста слабыя. І гэтыя людзі, яны хочуць здохнуць, часта. І мы штучна з дапамогай дзяржаўных механізмаў за кошт таго, што мы бярем грошы ад паспяховых людзей, ад людзей, якія хочуць жыць, якія хочуць ствараць сем'і, якія хочуць расціць дзяцей, мы бярем грошы ад іх і раздаем усялякай галечы, якая будзе потым, пазбаўляцца сваіх дзяцей, нават калі не пазбавяцца, яны гэтых дзяцей будуць ненавідзець, і галасаваць за партыі, якія прывязуць у твою краіну сотні тысяч мігрантаў, якія проста замесцяць твоё мясцовае насельніцтва, а значыць і такім чынам спрычыніцца да вынішчэння. Да, вось гэтага самага суіцыду калектыўнага. На маё меркаванне, доступ да права голасу мае быць на падставе экзамену, як ЦТ. А я сказаў пра адукацыйны цэнз. Гэта не абавязкова менавіта тэст, гэта можа быць проста факт атрымання вышэйшай адукацыі. Чаму б і не? Добры вечар, Маргінес, а ты уже часик в эфире. Ёсць такое, гэта праўда. Я, дарэчы, сёння ледзь прачнуўся, таму што я дапазна, ведаеце, што рабіў? Ведаеце, чаму я сёння не распавядаю пра нейкія ахуительныя навіны навукі, тэхналогіі і, ў прынцыпе, мала пра што піжу, акрамя таго, што вывучаць мне даіцё. Я, упершыню ў сваім жыцці запусціў і пагамаў у хойку 4. І гэта пиздец, каліна нахуй, але яна зацягвае. Хлопцы. Я лічу, што хойку 4 трэба прызнаць наркотыкам на афіцыйным узроўні, таму што гэта літаральна наркотык для мужчын, Гэта як Crusader Kings, толькі яшчэ горш, таму што гэта літаральна гульня, дзе ты ў сучасным свеце займаешся вайной, і палітычнай экспансіяй. Гэта проста... Гэта немагчыма, нахуй. Я гуляў за Беларусь, я змарнаваў некалькі гадзін свайго жыцця. Гуляў, дарэчы, я ў МОД,
Міленіум, карацей, даун міленіума. У даун міленіума я гуляў, дзе паказваецца мапа сучасная, і гуляў я за Беларусь. Я, блядь, просто ў ахуевозе быў, там пачынаеш гульню, як Беларусь 2000-х з Лукашэнкай ва ўладзе. І калі ты хочаш запусціць праграму БНФ, то бок, ну, нейкай кансерватыўнай антысавецкай палітыкі, табе спачатку трэба прывесці БНФ да ўлады, блядь. Я, дарэчы, калі глядзеў агляды на гэтую мадыфікацыю, у прынцыпе, ёсць досыць забаўны плейліст на Ютубе, дзе Чалікс, нейкі расіянчык, здаецца, гуляе у хойку 4-ю за БНФ, ну, за Беларусь, за БНФ, за Пазняка. І, блядь, я думаю, я таксама змагу пагуляцца за Пазняка, але ўявіце вось сабе маё ебала, калі я гуляў у хойку, блядь, так моцна намагаўся прывесці да ўлады БНФ, у выніку у мяне гэта атрымалася, і, блядь, мне дастаўся лідар, нахуй, гэты Вінцук Вячорка ёбаны. Я думаю, блядь, ёб твою мать, дзе Пазняк? Я падумаў, мабыць, гэта драная БНФ. Пачынаю гульню з нуля. Прыводжу да ўлады іншы БНФ, які знаходзіўся там у іншай частцы палітычнага спектру, который не сярод нацыяналістаў, а сярод празаходніх сілаў. Думаю, мабыць, тут Пазняк будзе. Ніхуя, блядь, зноў Вінцук Вячорка ёбаны, нахуй. Ён, паходу, лідар абодвух партыяў па гэтай гульні, па гэтай мадыфікацыі. І яшчэ адна партыя, апошняя моя надзея была, гэта партыя манархістаў, карацей, прыхільнікаў вялікага княства літоўскага. І што вы думаеце? Я прывёў і яе да ўлады, але апынулася, блядь, што гэта таксама не Пазняк, там нейкі іншы лысы хуй, пра якога я ў прынцыпе ніколі не чуў у сваім жыцці. Я не ведаю, ці то я гуляю ў нейкую занадта старую версію даўна міленіума, ці наадварот занадта новую, але Пазняка прыбралі, блядь, і гэта просто гэта соль на рану, бля. Я реально хацеў за Пазняка пагуляць. Там калі прымаеш інстытуты БНФ, ты літаральна першым інстытутам прымаеш інстытут пад назвай Пазняк. Здавалася, блядь, Пазняк павінен быць ва ўладзе. Ніхуя, ва ўладзе, блядь, ёбаны Вінцук Вячорка. Мяне просто срака з гэтага згарэла. А потым скончылася ўсё тым, што я не разабраўся, як тэхналогіі правільна развіваць. І ў прынцыпе я шмат у чым не разабраўся, гэта ебанутая гульня па інтэрфейсе. І у мяне ў краіне здарылася грамадзянская вайна, сфармавалася Віцебская народная рэспубліка, якая заебошыла ўсю астатнюю частку маёй краіны. Вось так Беларусь пад бела-чырвона-белым сцягом скончыла сваё існаванне. Вось. Таму я сёння спаў, блядь, да вечару. Прачнуўся літаральна перад трансляцыяй і пачаў вось чытаць чат просто. Таму я вось не ведаю, я заўважаю за сабой у гэты момант, што я трошкі такі сонны, нейкі занудны. Ну гэта вынік таго, што я прачнуўся не так даўно і нават нічога кафеінавага не выпіў. Так. Хойку трэба забараніць у пізду. Як на твою думку найкраще боротися з корупцією, чи то в Україні, чи то в Польщі? Реальні терміни треба давати за корупцію і руки отрубати, як у Сінгапура. Тады корупції не буде. Ну, а яшчэ падвысіць заробкі чыноўнікам. Каб чыноўнікі зараблялі не нейкую, блядь, сярэднюю па шпіталі у Польшчы, а зараблялі сапраўды топава, каб чыноўніцкая пасада была прэстыжовая і каб на ёй было не камільфо красці грошы. Таму што ты скраднеш грошы і табе рукі адрубяць, блядь, а ты і так шмат зарабляеш, нахуя. То бок я за сінгапурскі варыянт барацьбы з карупцыяй. Па-мойму, Сінгапур гэта ледзь не самая нізкая ў рэйтынгу карупцыі краіна ў свеце.
То бок трэба пазбаўляцца ад гэтага міту слугі народа, які павінен за бясплатна, блядь, сядзець, галасаваць на карысць свайму электарату проста таму, што ён такі добры чалавек. Не, чыноўнікі павінны зарабляць неверагодна шмат. Але пры гэтым чыноўнікаў павінна быць відавочна менш, чым ёсць зараз у той же самой Украине ці Польшчы. Сегодня будем опять какой-то бред смотреть или что-то годное типа Зянона или Федуты. Надоел уже со своим этническим национализмом. Блин, хлопцы, я сапраўды яму надоел. И он нават 2 разы про гэта написал. Я не националист, чал. Я монархист, аккурат. Вось. А наконт того, что будем глядеть, залежыць ад вас. Я сам нічога не ставлю. Ну я ставлю, але просто былі грошы на банку відосаў, якія я сам бы поглядзеў. Ну так якщо не вирішити демографічний кризис, то населення той же Польщі до кінця сторіччя впаде у 2-3 рази. Ну і що? Ну упаді. Калі будуть моцныя толстые сцены на мяжы, калі будзе высокатэхналагічная армія, і калі ўсё гэта зменшанае ў 2-3 разы насельніцтва будзе гэтай самай арміяй, то ў чым праблема-то? Паказчыкі нараджальнасці яны зніжаюцца па ўсім свеце, і Польшчы трэба проста пачакаць, як і Японія. Проста пачакаць, пакуль гэтыя паказчыкі нараджальнасці па ўсім свеце не зробяцца такімі ж самымі, як у краінах еўрапейскіх. Проста трошкі цярпення, трошкі трываласці трэба праявіць тую самую даўгую волю. Так, на гэта прыйдзецца чакаць, магчыма, не одно дзесяцігоддзе, і нават не некалькі дзесяцігоддзяў. Магчыма, мы гэта пабачым толькі ў наступным стагоддзе, але гэта трэба перацярпець, не завозіць у сваю краіну уебанаў і не прадукаваць масава нейкую галечу, блядь, нішчукоў. Іншы варыянт, зноў ж такі, іншы варыянт. Еўгеніка і масавая прадукцыя дзяцей проста на станку, нахуй. На конвейерной стужцы выпускать дзяцей масава з высокімі фізычнымі і псіхалагічнымі паказчыкамі. Але вам жа гэты варыянт не спадабаецца, правільна. Гэта ж этатызм. Мазач, як ты ставішся да бомбардавання Дрэздэну ў 45-м? Гэта база ці ваеннае злачынства? Мне похуй. Навіть генетичних мутантів можна використати як дешеву рабсилу, бо без цього у вас буде суспільство стариків з нехваткою працівників. Ёсць частка людзей, якіх немагчыма выкарыстаць нават як танную працоўную сілу. Людзі з інтэлектам ніжэй за 83, по-моему, ці 81, гэта людзі, якіх у прынцыпе немагчыма навучыць чамусьці, пра якіх не можна быць упэўненым, што яны будуць кіравацца загадам, які ты ім даў. Менавіта таму, калі людзей прымаюць у армію, яны праходзяць тэст на інтэлект. Таму што людзі з нізкім інтэлектам, яны нават не змогуць вуліцу падмятаць ці гранату кінуць у правільнае месца. Гэта небяспечна проста для складу армейскага. І што з такімі людзьмі рабіць-то? Неясна. У грамадстве, дзе ў нас забароненыя аборты, ось яны нібыта не хворыя. Ну, нізкі інтэлект гэта яшчэ не тая хвароба, за якую, здаецца, у Польшчы дакладна, то бок, ну гэта ж і не праверыш ніяк, правільна? Асабліва на сённяшнім этапе даследаванняў інтэлекту. Не праверыш жа на генетычным узроўні, што твой сын, твоя дачка дэбілоіды. А ўсё, блядь, трэба нараджаць. Іначай лічыцца забойствам.
А я просто лічу, што дзеці з'яўляюцца прыватнай уласнасцю іхніх бацькоў. Таму гэта іхняя справа, што з гэтай прыватнай уласнасцю рабіць. Я такім чынам вырашаю пытанне ювенальнай юстыцыі. Дзяржава не павінна лезці у сямейныя справы. Так. Можна таксама наркотики легалізувати, щоб всі дегени відчистили від себе суспільство країни. Наркотики, яны валодаюць некаторымі характарыстыкамі распаўсюду інфекцыі. Гэта не заўсёды працуе як свабодны выбор. Ты калі кажаш пра лібералізацыю зброі, напрыклад, ты вось калі зброю набываеш, ты не робішся залежны ад гэтай зброі. Ты просто набыў зброю. Ты якім быў чалавекам, такім і застаўся, у прынцыпе. Зброя, яна не разбурае сем'і, яна не разбурае грамадства. Яна не распаўсюджваецца як інфекцыя, якая здольная выкасіць просто цэлая папуляцыя. А наркотики валодаюць такой уласцівасцю. Я не лібертарыянец, я нагадваю. Я лічу, што такія рэчы можна спакойна абмежаваць. Хаця, на мой погляд, гэтым павінны займацца лякальныя якія-небудзь урады. Ну, як мінімум урады штатаў, такіх вобласцяў, ваяводстваў, або наогул муніцыпалітэтаў. Не цэнтральны ўрад. Цэнтральны ўрад гэта войска, гэта дыпламатыя і суд. Усе іншыя пытанні павінны быць спушчаныя ўніз. Вось. Я просто не надаю адны і тыя ж статусы усім рэчам, то бок у нас ёсць наркотыкі, і людзі могуць прымаць рашэнне па тым, спажываць іх ці не. І ў нас ёсць зброя, і таксама людзі прымаюць рашэнне, купляць яе ці не. Давайте зробім гэты выбор вольным. Ну, як бы... Не. Давайте не будзем, таму што зброя — гэта не тое ж самае, што наркотыкі. Смачная ежа — гэта не тое ж самае, што наркотыкі. Розныя наркотыкі, непадобныя адно на адное. Навошта гэтыя рэчы, у прынцыпе, ставіць на нейкі адзін п'едэстал? Навошта ім надаваць адзін статус, па якім мы будзем прымаць там рынкавыя рашэнні? Дазваляць наркотыкі, забараняць наркотыкі. Некаторыя наркотыкі, вось зноў ж такі да вяртання пра кампетэнцыі цэнтральнага ўраду, некаторыя наркотыкі можна забараніць з пытанняў нацыянальнай бяспекі. Таму што замежныя краіны могуць прывезці ў твою краіну наркотыкі, просто, ну, цяжкія наркотыкі, просто каб дэстабілізаваць твою папуляцыю. Вось. То бок забараняем цяжкія наркотыкі на агульнанацыянальным узроўні, а на лякальным узроўні якія-небудзь прасцейшыя варыянты, якія-небудзь какаіны, там, траўкі, якія-небудзь нават псіхадэлікі, алкаголь, нікатын, я лічу, могуць быць дазволеныя. Але гэтае рашэнне павінна прымацца лякальна. Усе гульні парадоксаў такія. Ну, які-небудзь Crusader Kings гэта хутчэй для дрочераў на гісторыю. Таму што там сярэднявечча, гэта, як то кажуць, блядь, забыл слово, ёпта. Блять. Не антураж, а...
Блять. На языку вертится, як камовик. Як камовик ажно. Не, я не узгадаю у пізду. Юний хойшик, ти краще крузаки спробуй. Ты крузаки я уже гулялся. Крузаки гэта літаральна Sims для мужикоў. Там занадта шмат вось гэтай стасуначнай хуйні, якая мяне асабіста раздражняе. То бок пасля, блядь, 50-й падзеі аб тым, што ты сумняешся ў тым, ці твоя жонка табе верная, ужо просто скіпаеш, блядь, всю гэтую хуйню, тыкаеш на любы варыянт, абы толькі табе далі паваяваць. А Хойка, яна менавіта на вайне ўся засярэджаная, на вайне і палітыцы. Плюс, ну, у Crusader Kings літаральна няма палітычнага жыцця. А у Хойцы ёсць. Половина коментарів на хохляцькі як можна. Ну, можна. Усё можна. Кажу табе як чалавек, які мае плюс-мінус 1000 гадзін у УФО. Я не гуляў. Так, привів партію монархістів, а там Лукашенко. Так, ён адначасова кіраваў абедзвюма. Вадим Саранчуков на собаку похож. Маргинес, кто из премьер-министров Беларуси был наилепшим? Блять, ну Румас, мабыць. Які казаў, што чыноўніцтва беларускае гэта галоўная эканамічная, гэта галоўная крыніца эканамічных праблем, якога потым Лукашенко паслаў нахуй. Сеттинг, так, сеттинг, блядь, дзякуй за подказку. Без подказок у чаце робіцца складана стрыміць, асабліва пасля некалькіх гадзін у фойкі, блядь, ноччу. Сеттинг, так, вось сеттинг сярэднявечча, каму падабаецца, вось гэта Crusader Kings. А у Хойцы іншы сеттинг, і яна трошки сама па сабе пра іншае. Без лишней хуйни, як по мне. Хесус про Польшу, там пиздец высказался, я в ахуе. Блять. Хто яшчэ пиздец як выказался про Польшу, давайте нахуй. Я вось не здзіўляюся таму, што ўвесь руснявы YouTube, блять, выказваецца не крытычна про Польшу. Маргинес, ты состоял в молоде БНФ. Как относишься к этой организации и ее лидерам? Не, и ставлюсь скептично. У нас, дарэчы, Смоуш был у молоде БНФ. Можете яму вось это пытанне позадавать. Вот бы сейчас, как в тейке маргинала, зробить всім бажаючым эвтаназію за яшчык водки. Не, просто не трэба нічога рабіць. Навошта праводзіць цэлую дзяржаўную кампанію, блядь, купляць людзям водку, марнаваць на гэта грошы падатчыкаў. Просто дазвольце людзям прымаць рашэнні наконт свайго ўласнага жыцця. І ўсё наладзіцца. Тобто, якщо якийсь мужик буде трахати свою доньку чи сина, а мабуть ще пускати їх по кругу, то це треба ігнорити. Ну, а чому тобі не похуй на гэта? Ось такое у мене питання до тебе. Гэта ж ягоная донька, ці сын. Калі ён настолькі дегенерат, блядь, што готовы пускаць іх по кругу, то, ну, на здароўе, так бы мовіць. Спробуй мод Кюстерія отвор на Хойку про по ней. Ди нахуй.
Румас скрытый БНФовец. А ён же, по-моему, выкладаў калісьці фотку з БЧБ сцягом, але агулам ніяк не каментаваў падзеі ў Беларусі там 20-го году, і пасля ён за мяжой, зараз ён не ў Беларусі, займаецца нейкімі сваімі бізнес-праектамі. Ну, відавочна, просто баіцца, што КДБшнікі за ім прыйдуць, таму што Румас відавочна ведае досыць шмат з беларускай палітычнай і сілавіковай кухні. Он сказал, что поляки долбоебы не помогают Украине, избивают украинцев, и вообще они соевые и не воюют с Рашкой. Блин, а это докладно не маргинал? Ты не пераблытаў яго з маргіналам, блядь. Таму што гэта літаральна тое, што казаў ён. Гэта Макей выкладаў. Які нахуй Макей? Ідзі ў пізду, блядь, Макей нахуй выкладаў. Маму ён твою выкладаў. Говна табе наебала ён накладаў. Макей, блядь. Прыдумаюць яшчэ. Румас боялся за свою попу, поехал в Лондон после 20-го, там послали нах, поехал в Киев, там тоже нах, в результате вернулся в Минск, работает экономистом в стоматологической клинике. Ну, вось про тое, што ён вярнуўся ў Менск, я не чуў. Що краще, Хойка чи Хверма? Блять. Не задавай мне, калі ласка, таких пытанняў. Гэта як адказваць на пытанне, хто лепей, мама ці тата. Там в комментариях пишут, что Волынь типа база и все такое. Ну, круто, круто. Поспехаў ім. Так перамогуць. Я-то лічу, што ў прынцыпе, калі мігранты прыязджаюць у Польшчу і пачынаюць угараць з воўнь-паментамы, менавіта смяяцца з таго, просто з гэтага лёзунгу, калі пачынаюць адмаўляць геноцид палякаў у 43-44 годах, то гэта адразу павінна быць депортейшн. Я за свабоду слова, але свабода слова яна датычыць грамадзянаў краіны, а не усялякага быдла. Блять, загуглі, блять, не буду, ідзі нахуй. Румас в Мінске, ось я гэтага не ведаў. Ёсць нешта агульнае, ведаеце, ёсць нешта агульнае ў людзей, якія выступаюць супраць Польшчы, якія кажуць, што яна не дапамагае ўкраіне, што там антыукраінскі дыскурс пануе у палітычных колах, у колах эліты, што яна соевая. Есть нешта агульнае, і гэта агульнае заключаецца ў тым, што людзі ніхуя не ведаюць пра Польшчу і нічога не чытаюць, акрамя укракопіумных СМІ. Нават пры гэтым жывучы ў Польшчы, што дзіўна. Если выбирать Румас или Латушка. Блять, не ведаю. Не ведаю. Няхай прэзідэнтам будзе Лукашенко ўжо. Лепей. Ведаеце, я не эксперыментатор. Няхай будзе прэзідэнтам Лукашенко, усё будзе добра.
Дарэчы, там нядаўна была навіна аб тым, што пад расонамі у Віцебскай вобласці затрымалі 350 чалавек нахуй за удзел у фэсце нейкім хіпарскім. Просто людзі прыехалі нахуй на фестываль, звычайны нейкі, блядь, любіцеляў прыроды і мірнага існавання. Ну, хіпарскі звычайны фест. І там затрымалі, блядь, 350 нахуй чалавек, блядь. Просто ў нейкай залупе свету нахуй знайшлі іх і затрымалі. І я чаму пра гэта вырашыў паразмаўляць, таму што я памятаю, як пару год таму, калі я людзям казаў з'ёбваць з Беларусі тэрмінова, таму што ў Беларусі немагчыма быць беларусам, там трывае генацыд, вас будуць садзіць за любы пярдёж у няправільны бок. Мне казалі: да не, блядь, ты просто адарваўся ад рэальнасці, там пачынаецца беларусізацыя, маладыя людзі цікавяцца беларускай мовай, пачынаецца новая хваля беларускамоўнага кантэнту людзей, якія там жывуць. У нас працуюць этнакрамы, праводзяцца фестывалі. Вось вам нахуй этнакрамы, блядь, вось вам, ёпта, фестывалі, пакушалі, малайцы, можете закусіць сваім гаўном, якім вы абасраліся ў свае ебаныя шорты. Людзям бессэнсоўна тлумачыць, але я ўсё ж такі ў чарговы раз гэта зраблю. Любы пярдёж па-за дзяржаўным, блядь, дзяржаўнай камандай зверху ўніз па вертыкалі, рана ці позна, магчыма, гэта зойме не адзін год, прыйдзецца пачакаць, рана ці позна прывядзе вас на бутэльку. Будь вы, блядь, лідарам нахуй кола кройкі і шыцця, вы будзеце сядзець на бутэльцы, калі гэта не дзяржаўнае кола. Фэст нейкі хочаце зладзіць, дзе вы будзеце проста разам піць каву і слухаць якую-небудзь ебаную барабанную музыку гэтую на панчохах, вы будзеце сядзець на бутэльцы. Вы хочаце пару словаў спіздануць па-беларуску, вы будзеце сядзець на бутэльцы, калі не з'едзеце з Беларусі. Таму што Беларусь — гэта дзяржава, задачай якой з'яўляецца генацыд свайго карэннага насельніцтва, сваёй культуры. Папіздзіце яшчэ мне больш аб тым, наколькі я адарваўся ад рэальнасці, наколькі шмат новых беларускамоўных каналаў паўстае ў сеціве. Распавядзіце мне, што гэтыя беларускамоўныя каналы не крышуюцца КДБшнікамі, як, напрыклад, Шынкарэнка, які адкрыта беларускамоўную Беларусі і рэкламіць Макбай падментаваны. Распавядзіце мне, калі ласка, пра гэта. Я зялёны, малады, жук, блядь, абосраны. Я нічога не разумею. Я пражыў у Беларусі 21 год. Я нулёвы. Толькі вы, шаноўныя мае падпісчыкі, якія жывуць у Беларусі або нядаўна з'ехалі, можаце мне паведаць аб тым, наколькі там, блядь, развіваецца беларуская культура. І наколькі гэтыя жахі пра штодзённыя рэпрэсіі з апозіцыйных СМІ з'яўляюцца мулькай і перабольшваннем, нацягваннем савы на ебаны глобус. Распавядзіце мне, распавядзіце. Я адарваўся, давайте. 350 чалавек нахуй за раз. І так, хтосьці можа сказаць: блядь, з якога хуя цябе так турбуе нейкі хіпарскі варушняк, просто нейкі фэст з хлопчыкамі і дзяўчатамі, якія да беларускай культуры не маюць ніякага дачынення. Але, зноў ж такі, вы, паходу, не ебеце, аб чым гаворыць, таму што звычайна гэтыя фэсты — гэта вялікае сосредотачэнне людзей, якія вось, калі нават у прыватным жыцці не размаўляюць па-беларуску, спецыяльна абіраюць сабе такія мерапрыемствы, фестывалі, каб можна было прыехаць і акунуцца ў такі этна-народны вайб.
пахадзіць у вышыванках, папіздзець па-беларуску на трасянцы, паспяваць якія-небудзь народныя беларускія песні. І такіх фестаў у Беларусі, ну, пакуль што ёсць. Вось мінус адзін. Мінус адзін. Так, гэта хіпарскі фэст. Але хіпарскі фэст гэта ў тым ліку фэст, на якія людзі прыходзяць, камунікуюць, людзі, якія не раўнадушныя да беларускай культуры. І ім пізда. Ім пізда, як і вам усім, хто яшчэ верыць у нейкую новую беларусізацыю. Вы проста здохнеце. Ведаеце, я монархист. Так, я монархист, тому я супраць Лукашенки. Лучше Лукашенко, чем эти пиарасты. Рассонный, смешное название. Наверное, они на этом фесте ебались. Дык 100% яны там ебались, але затрымалі-то іх не за гэта. Нават калі б яны сабраліся, каб маліцца на партрэт Лукашэнкі іх бы і так затрымалі, калі гэта не было б спушчана зверху. Любая ініцыятыва караецца. Гэта савок. Савок у ягонай тэрмінальнай стадыі. Гэта нават не сталінізм, гэта горш. Та хоць фестываль фістынгу, похуй, чым яны там займаліся, крынж-то не ў гэтым. Крынж у тым, што іх затрымалі наогул. 350 чалавек. Так, маеш рацию. По предварительной информации, это были участники ежегодного слета, которые проводят белорусские представители движения «Семья Радуги» Rainbow Family. Так-то ЛГБТ-ліваки, якісь Лукашенко правобаза, не дав лівакам знищити РБ. Безумоўна. Ну, гэта Rainbow Family, я хочу цябе пераканаць, што хутчэй за ўсё там не было ніводнага сцягу ЛГБТ ў прынцыпе. Яны Rainbow не ў тым сэнсе, у якім ты падумаў. Гэта хіппі. Я Шинкаренку ябаў праз рукапацісканне. У сэнсе ты паціснуў яму руку, вось так, потым прасунуў паміж рукамі хуі і ебаў. Тыпу вы драчылі двума рукамі адначасова? Ніхуя сабе. Трэба будзе паспрабаваць. Звычайные хиппи. Ну так. Мне когда было 16-19 лет, я кекса хотел по-бешеному, но дамы отказывали. Нам усім вельмі цікава. 350 людей пиздец. Гэта Беларусь, детка. Колодішчы для них будуюць. На СВО, карацей, просто их отправить. ДШРГ, Rainbow Family. Та я іронізую, ситуація пиздец. Ну так. Гэта першы чалавек, які здагадаўся, што я меў на ўвазе. Я цябе ведаю, як аблупленага. Я цябе таксама ебаў праз рукапацісканне. Праз рукапацісканне ракеткі, можна сказаць нават. Захацеў пачаставацца камавіком, на этнахвесце паехаў на Кічу. Рэаліі Беларусі. Гэта штодзённасць. Просто пра такія масавыя затрымкі мы ведаем, бо яны масавыя. Пра адзінкавыя ніхуя мы не ведаем. І пра гэта ж кажуць праваахоўцы, што рэпрэсіі ў Беларусі зрабіліся не тое, каб менш, яны зрабіліся проста таленавітымі, яны зрабіліся ціхімі, падпольнымі. Таму што паралельна з рэпрэсіямі трывае і кампанія па інфармацыйнай ізаляцыі Беларусі. Я думаю, большую частку таго пиздецу, які зараз там адбываецца, мы не ведаем. І нават людзі, якія жывуць у самой Беларусі, калі непасрэдна не сутыкаюцца, не ведаюць. Прыемна пачуць. Так. Падпольна захаваў камавік. Так. Я, дарэчы, ўсё часцей сутыкаюся з інфой,
на будзьма беларусамі нядаўна быў артыкул такі тыпу меркавання. Ён быў цікавы для мяне з таго пункту гледжання, што магчыма яго напісала аўтарка, якая жыве зараз у Беларусе. І яна там менавіта апісвае Беларусь так, як апісваю яе на сваіх трансляцыях я. Аб тым, што людзі зусім змірыліся, 99,9% ўжо паклалі на ўсё хуй, і ім нармальна. І гэта тое, што я пабачыў яшчэ ў далёкім 22-м годзе на пачатковых яшчэ этапах, калі я бачыў, што ўсе людзі, якія раней былі нечым незадаволеныя, якія мелі прэтэнзіі да ўлады, якія ўдзельнічалі ў пратэстах, хадзілі з БЧБ сцягамі, нават у забастоўках некаторыя ўдзельнічалі, сапраўды уліліся ў гэты агульны поток. Гэтым людзям вось на момант 22-го году ўжо было абсалютна паебаць на ўсё. Яны не тое, што паебаць было, не тое, што яны ў дэпрэсіі нейкай знаходзіліся. Яны радаваліся жыццю. Абсалютна шчыра, яны былі шчаслівыя, яны будавалі пляны на будучыню. Шмат хто з іх ствараў сем'і, збіраўся асесці ў Беларусе, працаваў, браў крэдыты, купляў кватэры, нараджаў дзяцей. І я ад гэтага збег у тым ліку. А цяпер я бачу, што насамрэч я меў рацыю. І што ў 26-м годзе гэтыя тэндэнцыі, пачаткі которых я бачыў у далёкім 22-м годзе, яны ўсё яшчэ маюць месца. Людзям нармальна. Людзі прыстасаваліся. Таму ніякіх зменаў у Беларусі не будзе. Знутры менавіта. Засталіся ў Беларусе тыя, каму было ок. Каму было не ок, яны ўжо з'ехалі. Без усялякіх апраўданняў, без усялякіх дадатковых прычынаў застацца. Просто бярэш і з'язджаеш. Пажадана ўсёй сям'ёй. Каб літаральна ўратаваць сваё жыццё. І сваю ідэнтычнасць. Калі ўжо пра гэта заходзіць гаворка. Вероятно, ему присудили домашнюю химию. Что такое домашняя химия? Вроде Френ про це казав. Так, Френ неаднаразова про гэта казаў. Хімія раней гэта былі усялякія прымусовыя працы на хімзаводах, якія потым скасавалі, і хімія зрабілася сінонімам хатняга арышту. То бок, калі цябе на хімію кіруюць, гэта значыць, што ты будзеш сядзець дома з забаронай выхаду з дома. Ну, хатні арышт, звычайны, хімія. Хімія гэта такі поточны жаргонизм. Маргинес, как думаешь, это ложь? Это что Числов Бульба готовил госпереворот в 96-м с подачи Зенона и прочих петушар? Я тебе забаню на 24 гадзіны. Вот. Так. Осуждаю. Бам-бам-бам-бам-бам. На будьма беларусамі недавно выйшаў цікавы матэрыял про сімейні традыцыі давняго шляхецкого роду Марцинкевичів. Гарбутысак. Я бачу. Я ж репасціў гэта на канал сабе. Так, ну што, шаноўныя, будзеце што-небудзь замаўляць па другой чарзе?
Ці мне спрабаваць падняць канфу? Трэба было назвацца сонны стрым. Больш адпавядае зместу. Дарэчы, яшчэ адна красамоўная рэч адбылася. Вось літаральна учора я пиздзеў пра бабак срак на сваім стрыме, і пазней гэты фрагмент закінулі Гене, і ён нават закінуў гэта потым у свой чат. Адразу пасля гэтага набеглі тыя самыя бабкі сракі, якія пачалі займацца дакладна тым жа самым, пра што я казаў у відэа. То бок, літаральна я бачу сваіх былых падпісчыкаў, падпісчыц, якія цяпер мяне ўзненавідзелі за тое, што я сказаў нейкую адну хуйню, якая ім не спадабалася. І мала таго, што ім гэта не спадабалася, яны выразалі гэты фрагмент, які ім не спадабаўся, захавалі яго, і пры кожнай зручнай нагодзе гэты фрагмент выкарыстоўваюць, кідаюць публічна. І робяць гэта на працягу месяцаў, блядь. Гэта самыя пакрыўджаныя підарасы, блядь, якіх можна мець сярод сваёй аўдыторыі. Яе трэба адразу баніць, таму што гэтыя людзі на цябе пакрыўдзяцца і будуць табе падсіраць. Так ці іначай. Вылезлі бабкі сракі і пачалі мне тлумачыць, як правільна мне весці свае трансляцыі, як правільна мне выказвацца. Прычым, хутчэй за ўсё, там у бабак срак з Украіны падгарэла, калі я пачаў хейціць Бандеру на сваіх трансляцыях. Хейціць Бандеру, хейціць УПА і займаць бок палякаў у пытанні валынскай разні. А які в тебе є фонди? Фонд відео, які б ти подивився, фонд Вітебська і які ще? Зайди в описання під стримом, ёпта. Почитай. Там же усё ёсць. Вось банк Пазняка, банк біялогіі, банк відэа, якія я сам бы паглядзеў, і банк Вітебска. Пакуль што вось 4 іх. Ахахахаха, што? Ну, зайдзі ў чат Батуліна, паглядзі гэтую хуйню. Гэта цалкам рэальна. Толькі саўковая бабка срака можа пакрыўдзіцца на цябе так, што гэтую крыўду ўжо немагчыма перакрыць нічым. Ёй дастаткова адзін раз пабачыць нейкую міліпіздрычную хуйню у тваім кантэнце, якая ёй не пасуе, і яна будзе цябе хейціць да канца жыцця, таму што гэта ментальнасць саўковай бабкі сракі залупкі. Гэта яна. Так, жанчыны яны ў прынцыпе эмацыйныя істоты, але бабкі сракі гэта радыкальная форма. Ну я гляджу, вам відосы асабліва не цікава. Давайте тады канфу МБ. Канфу МБ. МБ канфу. Тыя самыя кансерватыўныя бабы сракі Фрэна. Так, рабы сістэмы. Рабы кансерватыўнай сістэмы. Давайте тады паспрабуем падняць канфу. Ёпта. Так.
У Няуса Марка новая охуительная аватарка. Так. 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 Так, зараз іх тэрнем, але пакуль што я дойду пассаць. Пачакайце. Так, я з вами. Питання не по темі. Знаєш канал Упоротий палеонтолог. Якщо так, як тобі його контент? Я ведаю такі канал, я сабе нават захоўваў некаторыя ягоныя відосы, але пакуль што не дабраўся. Я калісьці даўным-даўно яго глядзеў, таму што канал ён пиздец які стары. І у прынцыпе там было нешта цікавае. Было нешта цікавае, просто я ж не палеантолог і гэтым так глыбока не займаюся, не вывучаю гэта. Таму і не дабраўся пакуль што да упоратага палеантолага, але планую дабрацца. Можам, дарэчы, на стрыме гэта і зрабіць.
Для гэтага і існуе банк відэа, якія я сам бы паглядзеў. Так, давайте збярэм канфу. Так, позакидываем их сюда. Invite to voice. Invite. Так. Invite. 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 Так, ну нібито ўсё. Чакаем. Чакаем. Так, ці я кагосьці не забыў. Здаецца, усіх тэгнуў. А, не, вось аднаго забыў. Вось. Пакуль што можам паставіць відос з першай чаргі, каб было пад што чакаць збор канфы. Мабыць, акурат даглядзім до канца. Двадцать 32. Там было. Фонда по итогам 2020. Еще раз. 23, 32. Так. Вот. Это у нас видео с каналу «Быть или». Называется «Путин принял закон о вторжении в Европу». «Быть или». Давайте, мабуть, паспрабуем даглядзець, пакуль канфа збіраецца. Путин ебаный, блядь. О! Канфа собралася. Раней, чым я пачаў відос ставіць. Так, прывітанне. Салам молекулам. Рады всіх бачыць. Я нікого не бачу, насамрэч, но я рад. Вітаем беларусіяны ў чаце. Ну чым тут займаецеся? Гішпанію абмяркоўваеце? Гішпанію ў тым ліку абмяркоўвалі, так. Вось, якое твоё меркаванне наконт Гішпаніі? Я думаю, это все, блядь, Трамп поднасрал, каб свою эту ультраправую нацистовскую повестку просовывать. Вось был один оплот у нас прогрессии европейской. Гішпанія, якая всіх вітала і расейцаў, Украина, и расейцаў, и марокканцаў. И вось ён решил згуляць злый жарт с гэтым всем. Так что да, подстава, карацей. Теперь 100% будут вот эти все радикальные всякие ультраправые уздымы назираться. Так, а у тебя вебка будет? Да я, напэўна, не, я так зараз часова залетел. Ага, окей. Задавайте по хуткаму якія-небудзь пытанні да Ярослава, ён рэдка у нас апошнім часам з'яўляецца. Ну так, то есть 5-10 я и не постил особливо ничего, но зараз, дай бог, распорядится у меня тут ситуация. А что такое? Ну, у меня переезд, вось, по-перше, з гэтым там трохи ебалка. И еще на повышение подался. Вось мне литерально было ў чацвер, по-моему, сумоўе. Сам трэба было падрыхтавацца, там паразмаўляць з манагерамі, там тут подлезать, там
пацалаваць, самі разумееце, вось. Ну і таму это як бы так эмацыйна трохі давала нагрузку, там было не да стрымаў. Я домой прыходзіў, ну мне не хацелася ніякай сацыялізацыі, камунікацыі, хацелася пердзець праз потолок і каб хтосьці нюхаў. Ну, нікого не было, таму прыходзілася коту пакутаваць майму. Ну кот, в прынцыпе, ён же літовец. Ладно, не будзем працягваць эту думку. Літовец гэта піва такое было, по-моему. Так, напэўна. А не, Літовель яно называлася. Літовель гэта чэшскае піва. Такі квасок недавно каштануў жестачайшы просто взяў у Лідле. Там такі, типа, які яшчэ ў лідоўні абавязкова трэба захоўваць, бо ён псуецца вельмі хутка. Ну, такі огненны ад душы. Так у вас літовіцкія гэтыя квасы, яны ўсе цукровыя, што ахуець можна. Вядома, яны будуць псавацца. Мне это вельмі не падабаецца таксама. Но вось ёсць пара, вось гэты квас адзін з такіх, які як бы нармальны адносна. Ну, реально з гэтым праблема, бо мне салодкі не падабаецца. Вось я хачу, напрыклад, нашу рускую акрошку прыгатаваць, і калі зусім як бы салодкі квас, то мне не вельмі заходзіць такое. Дарэчы, я вось недавно салянку, я не памятаю, рассказывал, не рассказывал, там в канфе гатаваў, і ну просто душевно атрымалася. Я просто рондуль гіганцкі, просто чан сабе зарыў. Ну, так ты як бы той самы чалавек, які павінен быў яе прыгатаваць, усё ж такі. Салёны. Это нацыянальная страва, так ці іначай. На квасе, там, на сметане. А можна адразу яшчэ і маёнезам зверху паліць. Мар'янезам. Ну так, я просто як свін пару дзён ці 3, можа быць, нават і расцягнуў за пар, еў і абедаў, і вечераў, як там Цісак расказваў наконт качалкі, што прыйшоў там да нейкага сябра, ну ён да нейкага сябра свайго, і такі, ну чего есть-то будем? Ну, он жрать сказал. Жрать-то чего будем? И он, ну, вось мать суп наварила. И он такой, ну, добра, а жрать-то чего будем? Ну, вот суп, бля, я пераблытаў мачанку з гэтай, за крошкой. Выбачаюся. Я думаў, што я охуенно пожартаваў, але я просто проебаўся. Потому что я... Не, ну, охуенно. Да все оно было охуенно, я решил. Я всю ночь гулял в койку 4-ю. Ты гулял? Так. Ну, бачиш, ти ось починаєш Гэта пачынаецца дэградацыя, так, я скуфею. Пераходзіць на вось гэтыя ейскія всякие. Там я бачыў і Crusader Kings, що это мерковывали. Не, каб вось реально залететь, блядь, Майнкрафт с индустриальными модами, реально жестко захуячить ядерный реактор. Я упэўнены, все твои глядачи оценят максимально. Поставьте класс Фейсбуку, калі вы за такі формат. Вы реально уявите, блядь, хуярить разом Островецкую АЭС в Майнкрафте. Это ж охуенно, охуительно. И потом хтось реально подорве. И жопа подорвется у когось, хто на это змарнаваў. Там 10 гадзін свайго жыцця мінімум. Классно. Прывітанне, правы кут. Прывітанне. Як справы? Пачакай, зараз, Беларусян, ты запытаў, чаму ён цябе паклікаў асобна праз некалькі гэтат... Я чамусьці не ведаю, я просто тыкнуў так і забыў яго. Ён просто апошні ў гэтым спісе на тех, і я праебаўся. Не прыміце гэта за дыскрымінацыю, так бы мовіць. Некаторых людзей я наогул не тэгнуў там. Не. Ён разважаў сёння, типа, блядь, трэба яму нахуй беларусьяна гэта ці не, і такі праз хвіліну, блядь, добра, няхай уже прыйдзе. Не было такого. Не, так, слухай, ну, Кут, это інший ўзровень, безумоўна, параўнанне з астатнімі дзельнікамі. Я фактычна адзіны, хто можа паспаборнічаць з мар'янезам сексуальнасці, астраумнасці і все такое, так что... Ведомо, и он так, ну, задумливается часом, как, ну, не было, знаете, не приходилось ему на максимум уже вытискать свои здольности. А як же Смоуш? Смоуш так само може попрацавацца. Не, ну, я хуя, то, конечно, не ведаю, но, по-моему, тут усё конфы, з кім змагацца, гэта толькі этот беларусіяна і
гэтай перамога, блядь, вылетела з галавы. Френ. Олег, і Олег, вось, самы гэтат. Ну, ты лічыш самыя Френ сексуальныя? жорстка хайпануў. Вот ён і на губазу трапіў, і на этот відос я глядзеў тиктоку, его там на 4000 падабаек толькі залетел. Там нешта ён разважае, як з Беларусі з'ехаў, чаму апынуўся ў замежжа, і там ему украінцы жорстка рэспектуюць. Ты що, ну, з Доркай заходзіш, знаёмыя, можна сказаць. Што вы тут адмяркоўвалі без мяне? Тут у чаце вельмі патрабуюць хахласрач. СРН просто на говно сыходзіць, піша: слава АК, беларусіяна парыруй, ганьба УНР, ой, бля, ОУН. Беларусіяна, ты, бля, за каго? За Бандеру ці за нармальных людзей? Пачакай, Фрэнша ж за УПА, за вось гэта ўсё, не? Хто за УПА? Ну, Фрэн. СРН, я сказаў, не Фрэн. Окей. Так з беларусіянай давно ўсё вядома. Ён же казаў, што за любога мужика дупа ён пішацца рукамі, губамі, усім чым хочаш, таму... А вы чулі, што ёсць прынамсі дзве упы, то бок пупа, якая Бандеры, і лупа Мельнікаў. Аж кот запросился мне на улицу. Прыгай на дверь. Да не прыгай, блядь, его. Так а что? Ну, АК, я... Слухайте, коли у АК реально была клава... Аднойчы пришел атрымоўваць заробак, але на Волыни все пераблыталі. Осуждаем, блядь. Осуждаем такие жарты. Мы трагедии не высмеиваем, нахуй такие жарты. Ну, словом, карацей, коли у АК... Ты имел на увазе разню, мы не высмеиваем. Да, ну, трагедию, так. И словом, коли был автомат Калашникова, у АК была слава, то поляки сидели и особливо не пиздели. Видите, такая была ситуация. Ну, мы так само, як бы, ну, але сами разумеете. Мы, это ты зараз про кого? Хотелось бы удокладнить. Литвины. Ага. Ну, правильно. Правильный отказ. Так какие у СРН там претензии? Я готовый разъебать по фактах за Украину любого. Я так само. Вось, толькі гэтым займаюся апошнімі трансляцыямі. Разам з правым кутом, дарэчы, так. Сядзім, просто дэфаем Украіну. А я зауважил. Это правда, липсвины. Блять, липсвины. Як же гэта охуенно. Боже милый, блять. Охуенно. Бля, я мару быть, я ўсё жыццё не мог зразумець, хто я. Я беларускі, я липсвин. Бля. Ведаеце, калі агучку робяць для фільмаў, там важны ліпсінг. А калі прымаюць у грамадзянства Беларусі будучыні, там важны будзе ліпсвінг. Ой, беларусіяна. Фіст гэта кулак. Я учора, меня затягнули на эту, блядь, на выступ. В Вильню приезжал, як его звать-то, який партнер по переписці Капустіна. Який ще Не, шакай, блядь, який ще дебаты у них были интернетные с Витебским, блядь, не Шевцов, Витебским коммунистом Артемом. Який российский этот имперец ебучий. Штефанов, блядь, вось. Як его звали, этот комик, блядь, який пожартовал про обоссанный матрас на России, его Капустин замовил. Як яго, боже, этот азербайджанец наш, я вылетело с головы, бля, вот есть у нас комиссаренко, есть. Я вчера был у его нахуй на фесте, и у меня вылетело с башки, сука, як его прозвище.
Ну, мы зразумели, аўтар жарту про галнаматрас. І І што? щось І всё? Мірзалізаде, гэта ён? Не. Мерзалізаде, да. Так, я кое-что тяжко вымовить. Я, короче, пайшоў на его выступ гэтай, и там так... А я Бать, а ты даведаўся, заплатил за его? только вчера мне рассказали. А? Ты заплатіў за яго? Ну, мне заплатили, я сам не заплатил. ну, Ну, короче, добре. следи, такая ситуация. Я Тебе доведался, что... заплатили, как ты сходил, блядь, на его выступ. Нихуя себе. Не, ну, если за меня заплатили, я это мне на увазе. Ну, словом, я доведался, что он, оказывается, пластилинец жесткий, типа, и он фактично Ксюшеньким поплечник. Ну, и ладно, не будем упоминать слово на К. Давайте пойдем далее. Я что, по-первых, Что не так со словом на К, типа? А что, типа, Ксюша, тебе контры некие? Не, ну просто мы Ксюшка у нас зараз подымется, узбудимся и почнем тут не туды, как бы, размову. Там, так, и... Я был на ягоном выступе. Я был Ты на выступе Блять, вы все зашквараны. Я тут один адекватный человек, блядь. Да. почуттям гумору. Этот... Не трощись. Давай, блядь, Вот, заикайся и, далее, нахуй. На Чмоха здзіўленне камісар ахуенна камісарынка квіток каштаваў больш, але стендап Чё на ши заплатил за квиток, быў смешней. Але там не было пра ніякіх пластылінцаў. Ну тады гэта які год быў, блядь, 23-й, что ли? Тады А я недавно начал проперживаться на эту тему. Так я до чего это я вел, ну, кончу-то думку. И он, короче, я охуел, накольки там вот этой промылки, индоктринации, блядь, про херовых расистов, про то, что треба там всех поважать, всех мигрантов, всех негров, то бок все... У Мерзалідзаде было? Так, все Ну, люди блядь, и а расы ты равны. здзіўляешься гэтаму так? Ты пучал з прозвішчам Я Мірзалізаде, охуел, які я лічыць сябе патлумачу. беларусам. Такі, Я блядь. пришел, блядь, на стендап, Не, пачакай, паважаныя Давайте зараз. гледачы, слухачы, калі я быў на стендапе, ён там, блядь, пад'ёбваў феміністак, ён гэтат сібаўся з павесткі, ну, типа, ну, без каты не тое, што яго прям запісваць у правыя слонікі кансерватара, але, ну, было бачна, што ён разумее, што там нейкі Разумеет. Ну, бля, поплавила, значит, человека, блядь, в миграции. Что зробишь? Не было И он, такого, короче, блядь, можете поглядеть потом. И он про Польшу и поляков так нормально проехался. Вот тут я, конечно, ну... Блядь. Тут я задумался. Але потом, блядь, вот это реально полова, сука, стендапа, это некая индоктринация ебучая леваковская. И, короче, его увидеть, и он там сказал так, что треба любого, кто там супраць мигранта выступая, их треба пиздить. Он литерально вот с такими формулёвками описывал это все. Треба пиздить. И чисто на наступный день, амаль, что вот мы бачим, что у Гешпании отбылося. Ну, типа, иди, блядь, скажи там людям, что не треба быть супраць мигранту, они такие же, блядь, люди, как и все. Мы супраць, Ён блядь, так і скажа, і для яго гэта не праблема. Ты бачыў відос з гэтымі мігрантамі, дзе на відос потрапіла жанчына, якая здымала гэтыя натоўпы і рукой показывала, каб, карацей, яны ішлі у правільны бок. Тыпу, давайте до нас, чакаем. Ну, вось гэта такі тип живот людзей. просто. Дать живот, как выпердыш, блядь, я здарался. Ну, как, ну ладно, я же тут. Почекай, Ярик, у тебя же есть этот твиттер, ты напиши ему. Ці этот... Блять, як эта хуйня называется для людей с двузначным IQ, где белорусы сидят? Телеграм? Не Тиндер, блядь. Ты что пиздишь, блядь, не Тиндер, блядь. Трец. Этот, вось, Трец, он же здесь и там, возьми, напиши, блядь, Мерзалізаде, что съебало? Як там этот, мигранты? Это не, ты разумеешь, не мой уровень. Я не хочу вот это. Да напиши. Так, блядь, пиши, забурлить говно это потом. Так движухи хочется же, ну. Да, я рассказывал Маргинезу, что мне покуль хочется трохи застабилиться по шишке. Бля. Добре, коли есть твиттеры, дайте я ему сам нахуй напишу, блядь. Вот ты дроби, поклич на этот, на, як там это называется, подкаст. Так,
Не, ну бля, на подкаст. Як Я там могу твоя покликать, хуем ГТ прийде, шоу блядь. називається, якою ніхто не глядить? Подкаст. Там слухать треба. Я, блядь, ніколи не називав це шоу, блядь, як шоу. Ну, гэта добра. А я назваў, і што ты мне зробіш за гэта? Не, Подавай. право, да, смешно. Отрывается. Я вот выступал разом с ним, нормально было. Я думаю, что они могли бы заколабиться в теории. Не, так там, падкаст, до речі, ён ось нармальны, это- насамрэч, Ну, до просто ён рэдка выходзіць, у гэтым праблема. Таму ніхто пра яго не ведае. Мне не завжди умови, блядь, дозволяють. Я ж тобі казав, що гэта я до тебе можу прийти, і як у мене ніяка хуйня з інтернетом почнеться, я просто лофаюсь і... Ну, альбо як ти гэта пам'ятаєш, я колись сидел з керовим мікрофоном, і ти тільки під конець мені казав, і там хтось і написав в чаті в Гуглі, що херово чувати, а так всі, блядь, сиділи, нахуй, отрымлювали от свободу, от яковского гука. Беларус, ён і Бандеру Ось. сцерпіць, як бы, яму похуй абсалютна. Таму арыентавацца на беларускую аўдыторыю вось па якасці не варта. Того, ці то на польского ось іншая справа. Ну, у мяне польскай аўдыторыі не было. Хаця вось нядаўна завітваў нейкі паляк. Нормально. Ты ему заспевал хоть нашу, белорусскую, про батьку? Ну я по-беларуску з ім пиздзеў, ён нібыта разумеў мяне. Не, ну ты вось, я разумею, що, ну, типа, і поляки так само шарять вось за батьку. Ты мог бы им заспевать так само про батьку песню нашу белорусскую. Про Бандеру? Так. Я думаю, ему б зайшло. Блять, а у нас, до речі, в чат белорусянский, не ведаю, бачили, не бачили, зайшов некий, типа, представник этого фантомного... Блять, есть БДК, а есть ПДК, як это, блять, по-польски доброаховский некий там корпус был. И он жестко грозился, что он всех нас, блять, знойде и выебе. За то, что мы Польшу не поважаем. Я думаю, блять, что за хуйня? А, ну вы, може, бачили, що він там... А ну, Патрик докладно бачив, що він там всіх закладе, напише органи, що ми ось Польщу недостатково поважаємо. Я думаю, вот это, блядь, коллаборант, нихуя себе знайшовся. Это, блядь, ассимилировался пчел. А, и он еще же это самое... Я потом могу с вами поделиться. Ось, пам'ятаєте, я вам скидывал Юрия Чудиновича, ось этого белорусского президента? Гений. Яны, карацей, разом нейкую створили камісію, каб захоплюваць уладу ў Беларусі. І на Савёвічах, блядь, сидели такого. Вы памятаете, это, блядь, высеча жестко. Я нахоплюваю свет тесный, вот этих ультрашизов. Ну, кошмар просто. Ну, там на самом шрофельно. На фронт ультрашизол, на жаль, у Мірзалізаде няма твіттеру. На яго ёсць тэлеграм-канал, але там апошні пост 3 ліпеня. І каментарыяў там таксама няма. Ну, все, так, Я зараз нахуй ему написал, блядь, нейкую хуйню, блядь. Ну, просто это Альфа, и он не сидит уже в интернете, навошта ему это марновать час. охуенно, блядь. Помню, и компьютер не гуляет, а ну для шоу. У него там бассейны, виллы. Не, ну там компьютер у ягоным узросце не гулять, гэта, по-моему, нормально. А, не знаю. Ну, толькі Ой, калі ферма, як бы. У ферму можна гуляць. Асабліва на Ферма. стрыме. Эрба. Так, ладно, я пост дал, пост принял. Побегу, на жаль. Выбачайте, что ненадолго. Приятно было. Я, до речи, буду... Хохлосраж. Да хохлаш страч, все, это слава Украине, героям слава. Что ты еще можно сказать? Слава Великой Польше. У Главное, складзе, как все так. под белорусами были. Все как бы главное под белорусами были. Я, до речі, буду потихеньку, може кому цікаво, обновлять скоро стримы. Я сегодня уже тестовый запускал. Я винду просто пересталевал, мне треба было АБС-ку знову наладить. А што будзем гэтым разам душыцца? Ну, я думаю, что... Ну, до речі, я думал поглядеть Штефанова и Драка, там мне просто замовили, были копейку закинули. А я таксама глядзеў. И Так. я не вельмі хочу широ это глядеть, но походу придется, раз уже замовили. И я еще вот хотел бы Баннерворд залететь за полоцкие княства, вот Польшу Ну, накопить. Ясно.
Ну, это, я думаю, будет 10 10. Ну, поглядим, карацей. Это сошите за навидами. Убачимся. Давайте, удачного вам стриму, так само. Давай. Идите, пахе. Тут было Бля. до тебе поведомление в чате. А, так. ЖК, что за хуйня? Мадиджан у маргіналу буде. Ён жа там просто заикаючись скажа иди нахуй. Насамрэч, у яго будзе перакладчык і ён ж ён калі я яму яшчэ раз спачатку ёсць стрымер, які гэтат нізкабрэзласць Аскар, які вось таксама казах інвалід. Я, блядь, Мадзіжану ебал галаву, ідзі, схадзі да яго на стрым, схадзі да яго на стрым. І ў нейкі момант ён все ж таки пагадзіўся, і я яму кажу, Патлумач людям на стриме, хто такі Мадзіжан, таму што ведае пра гэта толькі Срэмы і я, магчыма. Мадзіжан гэта хлопец складанага лёсу, інвалід, ДЦП, які з'яўляецца прыхільнікам, блядь, традыцыяналізму прымардыяльнага, і ён стаіць на пазіцыях, што інвалідаў трэба знішчаць. Гэта не іранічна ягоная пазіцыя, што вось, ну, гэта збольшага ўсё ж такі яму 19 год, і там яго піздрачылаць ва ўсе бакі. Ён дагэтуль ён быў гэтат нацыст, фашыстам, пасля гэтага ён быў лібертарыянцам, пасля гэтага ён гэтат стаў больш такім традыцыяналістам. У мяне яшчэ быў пост прысвечаны таму, як ён адмовіўся ад лібертарыянства. Я там напісаў, што ў каментарыях пішыце жарты, чаму Мадзіджан адмовіўся ад лібертарыянства, і там я не памятаю, мой гэта жарт быў ці не, там было напісана, што ён даведаўся, што пры лібертарыянстве спасобій не будзе, блядь, і такі, бля, пізду. Он потым яшчэ сядзеў, мяне расказваў, а ў мяне кватэра, блядь, ад дзяржавы, а ў мяне кватэра будзе. Ён наадварот павінен быў бы не быць лібертарыянцам, крытыкаваць яго за тое, што там не прадугледжваецца масавае забіццё інвалідаў. Дык як ён наконт таго, як ён будзе гэтат размаўляць, калі ён пагадзіўся да Аскара, я кажу, табе перакладчык трэба. Знайдзі сабе кагосьці, хто разумее твою хуйню. Там калі доўга з ім размаўляеш, ты пачынаеш разумець, што ён кажа, а так ён кажа, што, блядь, он складана нахуй. І вось ён браў Інгвара да Аскара, і ў гэты раз таксама пайдзе з Інгварам. А Інгвар гэта таксама хлопец з тэлеграмаўскага кокалапаліта, але я так разумею, што ён зараз адмовіўся, ну, выйшаў з гэтай тэлеграм нейкай дзейнасці, ну, актыўнасці, там у чатах ён нідзе не сядзіць. Вось, ну, 6-го чакаем нашага гэтат на ходунках дакаўляў, блядь, да маргінала. Рэспект. Я яго павіншаваў, што маргінал пагадзіўся. Яшчэ мяне здзівіла, тыпу, бля, хіба маргінал не спыніў уже гасцей? Ён ж больш не робіць гасцявыя. Таму гэта, ну, типа, зрабіў адкрыццё сезонных гасцей з Мадзіжана, гэта, блядь, гэта моцна, рэспект. Мабыць, ён бярэ да сябе самых такіх прыгнечаных і патрабуючых папулярнасці. Ага, гэта ты пры сябе так спрабуеш пазартаваць, ахуенна. Не, мяне-то ён браць больш не хоча. А што так? Нешта здарылася? Да не, просто яму не карысна, я так разумею. Я думаў, гэта просто, што пасля цябе яму гэта, типа з-за цябе выпілілі Twitch, але ты так кажаш, што ты запрашаў? Ты хацеў прыйсці да яго яшчэ раз, і ён адмовіў? Ну, ён сказаў, што ён не робіць гасцявыя. А я асабліва не навязваўся. Ты недастаткова ДЦП за яго. Гэта праўда.
Не, там, блядь, я вельмі зараз подбиваю, каб хтосьці купіў. Ну, я так разумею, що там же ж пытанні будуць і з платнага чату, не толькі за донаты. І я все ж таки хочу, каб хтосьці купіў яго платны доступ до гэтага чату, і каб туды ему пізрачыць всякие пытанні, блядь, всю хуйню, блядь, про Мадзіжан. Ну, типа, Мадзіжан нормально до гэтага ставіцца, і мне здаецца, ён бы наўрад ці пайшоў бы да маргінала, типа, калі ў яго было бы, типа, што, не смейте, блядь, жартаваць над тым, што я хотела жаниться на своей двоюродной сестры, типа, блядь. А навошта жаніцца, калі ты лічыш, што інвалідаў павінны знішчаць? А ён не ад нараджэння ДЦП. Гэта, можа, ён будзе распавядаць на стрыме маргінала, чаму ён не ад нараджэння. Ну, я мне таксама пісаў, але калі ён даведаўся, што прыйдзе, што яму спатрэбіцца перакладчык на расейскую мову з беларускай, ён адмовіўся сам ісці. Так. Мне зараз там зайшла спрэчка за... Ой, блядь, заебаных нахуй з США. Гэта краіна мігрантаў. Ну, я пишу, блядь, не. Мне ніхуя гэта не мігранты. Тут, блядь, ну як же... Первые американцы, в скобках, тупые религиозные переселенцы из Европы, которых гнали станными тряпками, убивали местное население, украли их территории, и сейчас их потомки что-то нам рассказывают про территориальную целостность и ограничение миграции. И я про это... Самая тупая хуйня, блядь, какую можно себе уявить. Ну, это не самая тупая хуйня. Бля, это, сука, блядь, да, это... Вось про тое, што США гэта краіна мігрантаў, гэта просто найтупейшая, блядь, хуйня, якую можна сабе просто, якая можа ў галаву прыйсці. То бок, ну, з такім жа поспехам любая краіна гэта краіна мігрантаў, таму што, блядь, паглядзіце, еўрапейскія краіны, яны паўставалі у сярэднявеччы, калі адбывалася масавае перасяленне народаў. Всё мігранты, шах і мат, кансерватары, ёбаныя. Я хотел додать, что тезис, что Злученные Штаты это плавильный котел, это ж там некий американец это и разгонял. Там вице-президент, хіба, некий там на початку 20-го стагоддзя. То бок, ну так это вось, так это не тое, што яна ёсць плавільны кацёл, а што павінна быць плавільным катлом. Потому что, ну так да, яно ішло ў спайке, што гэта гэта краіна мігрантаў, і гэта плавільны кацёл, які з гэтых всіх мігрантаў выплаўляе грамадзяніна амерыканца. Ну просто гэта не мігранты, гэта каланізатары. Это розныя абсалютна рэчы. Вось у чаце знайшоўся таксама нейкі разумова адсталы, піша: бляды, амерыканцы гэта літаральна краіна мігрантаў, туды ўвесь час ехалі новыя пакаленні чалаў з Еўропы. Круто, працягвай паўтараць, блядь, ебанутыя антыамерыканскія тэйкі. Спачатку мы, блядь, паўтараем абсалютна дэбільную антыпольскую прапаганду, потым антыамерыканскую. Сядзім задаволеныя, потым усіх затролілі ахуительна. Ну, я дадам, што няма ніякіх праблем з тым, каб, напрыклад, Злучаныя Штаты сапраўды былі бы краінай мігрантаў. Просто гэта не так. Не, ну у гэтым ёсць праблема, таму што людзі робяць з гэтага высновы. Вось вы краіна мігрантаў, а значыць, схуялі вы не хочаце прымаць нелегальных мігрантаў у вялікай колькасці зараз, калі раней гэта адбывалася. Глядзі, нават калі так, мы просто, я і пісаў гэта сёння, што мы можам адкрыць
паглядзець, які, сука, спіс падрабаванняў быў да тых самых мігрантаў. Там гэта не была, блядь, краіны, што любы чорт мог пралезці праз мяжу з Мексікай. Гэта па-першае. Па-другое, ты прыходзіў, калі там ты просто, у цябе быў нават нервны тік. Ці доктару, які прымаў табе, магло падацца, што ў табе нервны тік, все пайшоў нахуй. Там мінімальна хворых людзей, там самой дробной хуетою, блядь, все, ты просто лічишься за, не то за другі сорт, а что наш привабный, пригожий, лепший край на свете, Злученные Штаты, не для таких, как ты. И всякие такие вот хворые инвалиды тут нахуй не упали, блядь. Там не приймали колькі гадоў, там азіятам просто забарона была на уезд. Потым послабили, але послабили так, что дазвол зараз им дозволили завершать азиатам. То есть нават у тебе косые вочы, все, ты не подыходишь. Зусім, ніяк, блядь. Гэта называется край нахуй нелегальных мигрантов. Дык вось, там было зроблено так, что ты нават калі як азіят можаш заехаць, але на ўездзе табе кажаш, а грамадзянства азіяты атрымоўваць все роўна не маглі. І тое, што ты як азіят не можаш атрымоўваць ніяк атрымаць грамадзянства, было падставай таго, каб табе все роўна адмовіць нахуй ва ўездзе. І такіх, блядь, прыкладаў там, што трэба было $8 уезду плаціць, а гэта для всяких жабракоў, і хто ехаў за амерыканскай марай, гэта велізарны грошы на той момант. Там тое, што ты павінен быў там трэба было грамотнасць даваць. Калі ты сабака не можаш размаўляць на чалавечай мове, все, ты, блядь, не трапляеш у краіну. Гэта все нахуй называется, блядь, край тых самых мігрантаў, нелегальных ахуенных. Дзе вось, калі мы кажам, што Америка гэта край мігрантаў, робім наступны лагічны крок, што тады Америка павінна прымаць мігрантаў. Добра, давайте паглядзім на тыя, блядь, патрабаванні для мігрантаў, якія былі ў Злучаных Штатах. По якіх яны вось з тых самых мігрантаў, з якімі яны будаваліся. Давайте вводзіць нахуй всю эту хуйту, якая была у них, там яшчэ толькі в 65-м годзе яны канчаткова все гэта адмянілі. Давайте, я не супраць. Мне здаецца, да халеры амерыканцаў скажуць, што мы пагаджаемся на падобны павяртацца да сваіх каранёў, да краіны, блядь, мігрантаў. Давайте павяртаемся вось гэтыя міграцыйныя кодексы. Так, Чал яшчэ напісаў, што ірландцы ці палякі ці немцы, якія ехалі батрачыць у Нью-Йорку 19 стагоддзе, гэта не каланісты. Ну так, і гэта не тыя людзі, якія збудавалі США. Сюрпрыз, ёпт. 19 стагоддзе, нахуй. Да, знакамітае, блядь, паўстанне Злучаных Штатаў у 19 стагоддзе. Так, вось знакамітыя палякі, айцы-заснавальнікі США. Так, Гжегош Вашингтонский, Федоруш Таджидинский, блядь. Мэдзісенка. Мэдзісенка, гэта не зусім Польша. Гэта з Львівшчыны, карацей. Усходняя. Так, з Крэсаў. Да. І гэтат, там, каго я назвал, ірландцы, гэтат, Бенджамін Франклін. Бенджамін Франклін, ось так само знакаміты, блядь, Дорошенко пишет. Ну гэта зусім. Отец заснавальнік Палескай дзяржавы, так. Палескага каралеўства. Палескага штату. Так, что вы тут писали яшчэ? База, неіранічна.
Палякі, немцы, ірландцы і італьянцы лічыліся ў 19 стагоддзі людзьмі нізшага сорту. Ірландцы ўвогуле хейтілі без шкоды. Я не вельмі разумею, да чаго гэта. Гэта да тое, што было, што яны типа будавалі краіну. Ну, Я калі хотел мы додать, что, по-моему, успрымаем по-моему, тое, некое што яны обмежаванне. працавалі, тое, што яны працавалі на будоўлі, блядь, літаральна за тое, што яны будавалі краіну, то окей, калі мы даходзім да такога ўзроўню падмены паняццяў, добра. ЗША краіна мігрантаў, похуй, так. Таму што мігранты, блядь, пабудавалі США гэта італійскія. польскі край. Так. Мяркую, Туска на І ўродкі Великабрытанія гэта польскі край таксама. Не, Великабрытанія гэта рымскі край. Рымскі? Рымскі. А што у нас трэці Рым? Москва? Москва. А чацвёртаму Рыму не бываць. Таму рабіце вынікі. Таму не будзем аб гэтым. Я мушу і так не бываць, правильно? У нейкі момант нават неграў спрабавалі вывесці з ЗША і такім чынам заснавалі Ліберыю. Было такое. Ну то бок, Причем блядь, конституция... ну вось реально людзі жывуць у нейкіх фантазіях нахуй 21 стагоддзе, чытаюць еўрапейскую прэсу пра ЗША і думаюць, што, блядь, ну тыпу, што ЗША гэта такая ж самая краіна сярэдняя еўрапейская. Толькі ў іх неграў шмат і зброі. Так, і гэта вось робіць пры гэтым гэтую краіну хуёвай па іхняму меркаванню. Толькі другі, ты удакладні, што толькі другі пункт, не першы. Бо людзі нават не памятаюць, што так званы асвечаны расізм і усялякія эўганічныя праграмы, яны спачатку то паўсталі ні ў якай не ў Нямецчыне. Нямецчына гэта акурат крынж ебаны. Я вось буду рабіць лекцыю хутка па біхевіарызме. Там просто вось бярэш найвядомейшых псіхолагаў пачатку 20-го нават стагоддзя, гэта ўсё сплош, блядь, еўгеністы, і гэта амерыканскія навукоўцы, якія просто лічылі, што паводзіны чалавека яны абумоўліваюцца ягонымі генамі. І гэтыя самыя гены мы можам кшталтаваць, як нам заблагарассудзіцца з дапамогай селекцыйных генетычных інструментаў. Вось гэта ЗША. Добра, а што ў гэтым біахіверыстычнага? Біхевіарызм сам па сабе ён розны бывае. Там ёсць некалькі тыпаў біхевіарызму, і ты хутчэй за ўсё падумаў зараз пра радыкальны біхевіарызм. А Торндайк ён не быў радыкальным біхевіарыстам. Ён быў біхевіарыстам у тым сэнсе, што ён лічыў, што прадметам даследавання псіхолагаў павінна быць не ментальнае жыццё, а паводзіны. Ну, адсюль і біхевіарызм, ад слова біхейвер. То біхевіарысты яны больш абапіраліся на тое, каб адыходзіць ад інтраспекцыі ў сваіх даследаваннях, ад проста таго, каб нейкі кабінетны мудак сядзеў у сваёй галаве, выдумляў псіхалагічныя канцэпцыі ахуіцельныя, засноўваючыся на сваім уласным досведзе. То бок гэта проста такі уплыў прагрэсівізму на псіхалагічную навуку. Гэта не пра энвайраменталізм нават, то бок гэта біхевіарызм гэта не заўсёды пра тое, што паводзіны чалавека вызначаюцца выключна знешнімі стымуламі. Не абавязкова. Ага, окей, добра, я не ведаў. Але я не ведаў, што ў Злучаных Штатах гэта паўстала раней. Мне здавалася, што гэта проста, ну, як гэта казаць, агульнасусветная такая з'ява была. Што оно і там, і тут. У асноўным гэта ў Амерыцы і паўстала. Гэта Уотсон, гэта амерыканец. Скіннер, радыкальны біхевіарыст, самы вядомы амерыканец.
Торндайк амерыканец. Там адзіны не амерыканец, здаецца, гэта Паўлаў. З такой біхевіарысцкай школы. Ну так, Павлова я ведаю, але не ведаў, што ён яшчэ і амерыканцам паспеў стаць. Ну, я ж кажу, ён адзіны, так, не амерыканец з гэтага пулу. Так, що тут пишуть? Чацвёрты Рым гэта ЗША, так еўрапейцы ведаюць лепш, як у ЗША. ЗША гэта спачатку калоніі або для здабыцця рэсурсаў, або для зачыненых пратэстантаў, калоніі вірджынскай і новаанглійскіх кампаніяў. І збольшага яны ўсе мігравалі з Англіі і Шатландыі. Будучыя амерыканцы да вайны за незалежнасць называлі сябе брытанцамі. Мігрантам там было вельмі цяжка асімілявацца, бо серада іх не прымала збольшага. Увы. Так, увы, безумоўна, мы асуджаем, канешне, міграцыйную палітыку Амерыкі 18 стагоддзя. Была ж вось гэта тэма 13 першых штатаў. Была. Рэалітэ піша, ЗША крынж. Вось калі б у Еўропе было б тое ж самае зброяй хіба як і ў ЗША, тады бы негры стралялі больш белых неграў немчукоў. Асуджаю, блядь, такія выказванні. Нет, гэта не так працуе. Калі мы кажам пра наяўнасць легальнага валодання зброі і наяўнасць легальнага выкарыстоўвання гэтай зброі дзеля аховы сабе і сваёй маёмасці, то ніхуя бы падобнага не было. Я, дарэчы, кідаў нядаўна артыкул 10 папулярных мітаў пра зброю ў ЗША і, ў прынцыпе, пра зброю у Дыскордзе. Раю пачытаць, зайсці. Каму цікава. Там жа ёсць вось гэтая мулька еўрапейская аб тым, што вышэйшы паказчык злачыннасці ў ЗША, чым у Еўропе, ён звязаны з правам на зброю, то бок з ліберальным правам на зброю грамадзянскую. І гэты артыкул, ён у значнай ступені абвяргае гэтую тэзу і паказвае сапраўдную прычыну, так бы мовіць, вышэйшай злачыннасці. Мне здаецца, гэта можа быць крыху паспрабую я уявіць сябе, ці не будзе гэта сіметрычна лічбе першых штатаў. Не будзе, не. Ніякім разе. Гэтага не можа быць. Гэта ты, блядь, я буду цяпер карыстацца, карацей, гэтай ізопавай мовай, казаць, карацей, не пра 13%, а пра 13 штатаў. Пра лічбу. Так, лічбу першых штатаў, якія стварылі ЗША. Піша рэалітэ. Вось глядзі, у ЗША мас-шутінгі, бо ё права на валоданне зброяй. А вось у Расіі і ЗША такога няма. Вось і думай. Ты хацеў напісаць, напэўна, Расіі і Еўропе. Рэалітэ. Перачытвай свае паведамленні перад тым, як іх выслаць, калі ласка. Дарэчы, там тое, што ты кажаш, я гэта бачыў нейкі... Дарэчы, ты мяне зараз чуеш наколькі добра, таму што мне Дыскорд паказвае, што я не свой мікрафон паставіў. Нічога не змянілася. Ну вось, а зараз, калі я буду казаць... А, ёбаны, блядь, пізду, вырубай, нахуй. Вырубай, блядь. Горш стала ці лепей? Пізда, не пізда, я горш. Полный пиздец. Я ж кажу, вырубай. Нихуя себе, а что там такое? Что? А что там такое было?
нізкая якасць, такое рэха і яшчэ нейкі фонавы гук, як так разумееш, гэта ў цябе этот вентылятор, типа яно захватвала, што працуе. Ну, а этот кулер, што асюжае там нешта такое. Бля, ну хуй ведае. Ну просто зараз у мяне мікрафон зноў-то, а так і... Не веду, на стрыме, канешне, лепей вось мой мікрафончык гучыць. Але чамусьці людзі скардзяцца. Хаця вось калі Рашкоў чуў гэты гук з мікрафону, ён сказаў, што ён нейкі гіперчысты. Фу, блядь. Ну, можа, гэта там пра што ты стрыміш, можа, оно там неяк выпраўляе. Ну, зараз у цябе ў Дыскордзе, што я чую, гучыць ахуенна. Окей, добра. А то, што ты ўключыў? Не будзем тады нічога змяняць. Да не, давай стрым наладаў. Піша, не будь відавочны рэйджбайт. Не спрабуйце рэйджбайціць, вы просто не разумееце, наколькі пазбаўлены кантэксту, наколькі пазбаўленым кантэксту ваше паведамленне дасягае стрымера. Вось стрымер, калі бачыць ваше паведамленне ў чаце, ён не бачыць, як вы за кадрам там сядзіце і хіхікаеце, калі набіраеце гэтую хуйню. Ён просто чытае тэкст. І тэкст выглядае як хуйня, як быццам ты памыліўся. Гэта сапраўды складана людзям зразумець, калі яны пачынаюць неяк тонка троліць у чаце, і яны просто не ў курсе, як гэта збоку выглядае. Нават з боку іншых чацерсаў, якія чытаюць гэта. Ахуеть. Бля, я думал, ты бачыш. На жаль, не. А табе бы хацелася паглядзець, як там чацерсы сядзяць, хіхікаюць, блядь. Так. Я б хацеў. Чаму б і не? Вось, таму так, як бы краіна мігрантаў гэта не пра ЗША. І нават калі мы называем іх мігрантамі, замест таго, каб называць каланістамі, то мы павінны тады праводзіць нейкую фундаментальную мяжу паміж такімі мігрантамі і мігрантамі з трэцяга свету, якія бягуць проста па лепшае жыццё і сядзець на сацыялках усялякіх ці на бясплатнай медыцыне і адукацыі. То бок трэба браць пад увагу кантэксту, якім звычайна кажуць людзі пра ЗША. Ты ў мяне зараз палагаў? Хутчэй за ўсё ў цябе. Але не ведаю, у мяне таксама зараз Маргінес, гэта ты лагаеш, ці я лагаю? А, ну тады добра. Блядь, у мяне праблемы з інетам, чакаем. Блядь. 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 Напишите ў чаце, у вас лагае ці не. А, мы не на стрыме? Мы на стрыме, але я не ведаю, ці мы лагаем, ці не. Ну, гучыш не лагаючы. Але калі ты маўчыш? Не, ну, калі я маўчу, я просто чакаю паведамлення ў чаце. Не, я просто не ведаю, табе бачно, што ў цябе саматрансляцыя лагае? Не, я ж не гляджу яе паралельна. Я таму і пытаю ў чата. Пішуць, гэта ў ЖК рухнуў. Окей, паходу гэта ў цябе былі нейкія праблемы. Пішуць нармальна ўсё. Хаця ў мяне сапраўды інет прасеў зараз. Што я казаў? Так, трэба браць пад увагу кантэкст, калі вось людзі кажуць пра краіну мігрантаў, гэта заўсёды прамаўляецца ў кантэксце масавай нелегальнай міграцыі. Заўсёды. Няма ніводнага выпадку, калі б гэта па нейкай іншай прычыне ўзнікала ў дыялогу. Ну да. Так, у мяне чамусьці ферма не хоча захоўвацца. Зараз не ведаю. Гэта таксама да таго, да моей пазіцыі, што
Калі ты вось карыстаешся нейкімі такімі тэйкамі, спрабуй спачатку удакладніцца, што гэтыя тэйкі, яны адпавядаюць рэчаіснасці, каб потым, блядь, не адбыўся абасрамс. Яшчэ было б няблага свае ўласныя тэйкі памясціць жа ў кантэкст. То бок, ну вось, напрыклад, як у спрэчках пра Польшчу. Пачынаецца спрэчка пра канфлікт Украіны і Польшчы, і тут ты даведваешся, што, аказваецца, Польшча датацыйная краіна ў еўразвязе. Прычым тут гэта, блядь, чаму гэты тэйк, у прынцыпе, узнік у гэтай дыскусіі, а похуй. Галоўна проста пиздзець на Польшчу. Вось, таму што ўспрымаецца гэтая дыскусія як проста, што Польшча захацела абасраць Украіну з ніхуя. Вось і тое ж самае і тут. Вы зразумееце спачатку, вось вы агучваеце тэйк. Маеце вы рацыю ці не маеце вы рацыі. Паспрабуйце зразумець, што ваш тэйк, якое месца ён у гэтай дыскусіі займае. Ці ў прынцыпе той факт, што агучваючы гэты тэзіс вы маеце рацыю, мае значэнне для дыскусіі. Таму што ў бальшыні выпадкаў ніхуя. Ну, я гэта крыху па-іншаму бачу, што што ў рыторыкі можаш выкарыстоўваць якія заўгодна рэчы, і калі для ўспрымання таго, што Польша дарма пиздзіць на Украіну, ты дадаеш яшчэ, што Польша гэта еўрапейскі Дагестан, чаму б і не, але... Ну, гэта прапагандысцкі такі ход проста. Акрамя гэтага, ты яшчэ і дадаеш: не слухайце і не верьце мяне, не верьце мне, запытайце ChatGPT, запытайце, блядь, нейросеть, запытайце Грока, Хуёка. Блядь, дык сапраўды возьми нахуй, запытай. Польша не з'яўляецца ніякім нахуй датацыйным рэгіёнам, датацыйнай краінай еўразвязу. Ну просто, гэта просто не так. Ну, яна фармальна з'яўляецца датацыйнай, просто людзі сабе ўяўляюць так, што вось грошы, якія плоцяцца Польшчы з еўрабюджэту, гэта, ну, тыпу грошы, на якія палякі жывуць. Пры тым, што гэта там 2-3% ад ПКБ польскага, ад гэтага GDP па-ангельску, калі. Не, ну так-то Польшчы, канешне, грошы вылучаюцца, гэта праўда. А я агучваў гэтат на стриме таксама пра тое, што статыстыка там падлічыў адзін з фінансістаў. Не памятаю. Ну, галоўны фінансіст банка ПКО, які не ПКО дзяржаўны, а ПКО. Так, ты нешта казаў, але я забыў ужо, што там было. А гэта на стриме было? Так. Ну ладно, забыл, тады полтору. И он сказал, что мы можем прикинуть лічбу на колькі бы у нас павялічыўся бы, што было бы з ВУП, калі бы мы не атрымалі дапамогу ад Польшы. І там размова ідзе аб тым, што вось Польша выделила 50 мільярдаў, не 500 нахуй, не 5 трыльёнаў, 50 мільярдаў еўра на інфраструктуру, і дзякуючы ім ВУП вырас на 3,5%. А без гэтых 50 мільярдаў, я подкреслю, 50 миллиардов ВУП вырос бы на 2,8. Не на 0, блядь. Не на -3, нахуй. На 2,8. Ну, типа, блядь, по-моему, когда мы кажем нечто про Дагестан, по-моему, там без грошей России Дагестану просто пизда. Чечне, блядь, там, я не ведаю, может, Дагестан там нафту отдае. По-моему, гэта не параўнальныя рэчы. Ну, мне так здаецца. Ну так, але твой суразмоўца можа сказаць, што ён не бачыў гэтых аналізаў, і, у прынцыпе, эканамічныя прадказанні гэта... Добра, глядзі, мой суразмоўца, мы зараз адсылаемся на словы маргінала. І гэта самы суразмоўца сам кажа, шчыра, яго за язык ніхто не цягне, што не верьте мне, блядь, проверьте дадзеную. Ну так возьмите нахуй, сапраўды, вам любая нейросеть гэта скажа, што давайте, можно ли по эканамічных паказніках аб'ектыўна называць Польшу датацыйнай краінай, якая сядзіць на еўросеть, блядь, не скажа гэта. Ну не скажа нахуй. Это просто не так. Причым, у моей картине свету гэта нічога хуёва. Калі бы Польша сапраўды смактала бы грошы еўразвязы, я бы просто сказал: ну так ганебны ваш еўразвяз, нахуя ён трымае на балансе Польшу? Нахуя ён дазваляе ёй так смактаць грошы, як той же самой Грэцыі? Я бы гэта так, ну, але я так не кажу, бо гэта просто не так. Літаральна не так. Вось усё.
Дэм. Я яшчэ нешта хацеў па гэтай тэме сказаць, але забыў, мабыць, потым узгадаю. Да, сядзі, блядь, еўрапейскі Дагестан. Казаць ты там как хацеў нешта. Так. Піша, не, я маю на ўвазе, што ў ЗША большасць белага насельніцтва не нашчадкі брытанскіх каляністаў. Яны нашчадкі тых, хто ехаў туды пазней, але я зразумеў, што вы хворсіце каляністаў. З чаго ты зрабіў такія высновы, што гэта не нашчадкі каланістаў? Адкуль гэта высрана? Так, пачакай, гэта ж, а што, ты лічыш, што там колькі ў Злучаных Штатаў 500 мільёнаў насельніцтва, ты лічыш, што яны, што гэта ўсё нашчадкі каланістаў? Ну, мабыць, не ўсё, але значная частка. Не, у іх ж там былі хвалі. Там... Ну, тут яшчэ задаючы за таго, хто напісаў пытанне, типа, а мы чарнаскурых, мы іх куды запісваем? У мігрантаў? Ці ў каланістаў? Тут іх нашчадкі таксама жывуць. Так, яны не бралі сацыяльнае пасобе, не было велфару, значыць, каланіста. Да. Ну, в прынцыпе, давайте тады так падумаем, якое насельніцтва будзе якой краіны ў свеце на сённяшні момант з'яўляецца нашчадкамі папуляцыі, якая стварала гэтую краіну у далёкім мінулым. Таксама можа апынуцца цікавае. То бок, зноў ж такі кантэкст. Калі мы кажам пра ЗША як краіну мігрантаў, мы яе нібыта адасабляем усё ж такі ад усіх іншых краінаў. Вось ёсць Еўропа, у якой краіны гэта не краіна мігрантаў, а ЗША гэта такая асаблівасць. Вось гэтыя піндосы, ўсё ім не імецца, трэба нешта сваё прыдумаць, вучварэнскае. Ну, па гэтых крытэрыях тады любая краіна свету гэта краіна мігрантаў. І тады проста акрэсленне губляюць увесь сэнс. Не, ну пачакай, а ось у Афрыцы, там же ёсць нейкія краіны, якія, так казаць, цалкам з мясцовымі абарыгенамі. А ты думаеш, яны не мігравалі ўнутры Афрыкі? Ну, я не ведаю, но мне, можа... Там же качавыя гэтыя плямёны, яны ходзяць, палююць, нармальна жывуць так. Ну, одна краіна павінна жа, можа... Одна краіна жа можа знайсціся. Окей, добра. Магчыма, одна такая ёсць. Так, Беларусь... Ой, неважно. Вось арыентуйцеся на гэтую краіну. Так. Спытайце ў Маргінеза аб тым, як жывуць палякі замест шэі. А лепш спытайце цераз данат. Што? Але, дарэчы, падаўляючая большасць прэзідэнтаў ЗША нашчадкі брытанцаў так. Ну вось. Трэба піздзіць грошы з ябаных дойчэ бюргі і кідаць нямчукоў праз хуя, чым даваць грошы ў еўразвяз. Ну, на жаль, Польшча яна сама таксама дае ў еўразвяз. Праўда, дае менш, чым вылучаецца. А, дарэчы, там яшчэ цікавая была статыстыка наконт таго, што Польшча гэта самая датацыйная, ну не проста датацыйная, а самая датацыйная краіна ў еўразвязе.
И люди як бы забывают, что Польша, она по памеру и по лічбе насельніцтва, типу, ну, ледзь там не третья, не ведаю, якая она там. Ну, ёсць Нямецчына, и она нібыта самая вялікая. Франция, Іспанія. Іспанія, ну і потым нібыта Польшча ідзе адразу. Так? Я просто вялізныя краіны назваў. Ну, то бок Польшча гэта вялікая краіна, і калі палічыць перкапіта гэтую дапамогу, то гэта не будзе лідар па датацыях. Там у лідарах будзе Грэцыя, Эстонія і іншая там залупа свету. Ну, Эстонія не залупа свету, але Грэцыя так. То бок просто дастаткова гэтай абсалютнай лічбы палічыць перкапіта. Румынія там, але праблема ж яшчэ ў тым, што мы можам бачыць карысць ад гэтых датацый. Ну, то бок у нас ёсць шэраг краін Еўразвязу, якія атрымоўваюць грошы. Давайте паглядзім, як іх узровень жыцця, як іх ВУП, як іх спажыванне на душу насельніцтва. І Польша гэта ўжо які год, гэта эканоміка. На інвестыцыі Гэта лепей паглядзець, а не на спажыванне. Ну, інвестыцыі, типа, гэта тудым-сюдым. Просто што ў нас размова ідзе аб тым, што Польша вось шмат атрымоўвае, як гэта казаць, шмат атрымоўвае дапамогі, але яна гэтую дапамогу правільна выкарыстоўвае. Гэтыя грошы не развароўваюцца, яны не знікаюць. А яшчэ я хацеў дадаць, што вось ты кажаш, палякі плоцяць менш, чым атрымоўваюць, а ў нас ж ёсць яшчэ і польскія нацыяналісты, якія стаяць, еўраскептыкі, якія стаяць на тым, што у Польшы дахера плоціць еўразвязу, таму Польшы трэба выходзіць адтуль. Хопіць харчаваць гэтых бургераў. Ну там хутчэй пра палітычнае рашэнне, а не пра грошы. То бок, што Польша... Не, мне гэтат казалі літаральна пра, што справа ў грошах. Не, ну табе казалі, хацелася б, каб ты сам паглядзеў, вось пачытаў. Таму што тое, што пра правых польскіх палітыкаў кажуць звычайна, мы назіраем апошнія некалькі тыдняў, гэта проста нейкі адарваны ад рэальнасці пиздец. Калі Качынскага называюць... А што яны кажуць? Калі Качынскага называюць польскім зэднікам, то як бы... А, у гэтым пляне. Ну так. То бок гэта як цытаваць Трампа пра заповеды, блядь, з якога-небудзь Нью-Йорк Таймсу. Падобны ўзровень. Выказванне такіх палітыкаў лепей у арыгінале глядзець. Так Нью-Йорк Таймс на ангельскай. Ты лічыш, А Трамп ён што, на ангельскай мове ўжо пачаў размаўляць? Не, ты просто дакладніў, што трэба на арыгінале глядзець. Дык вось Нью-Йорк Таймс на арыгінале піша. У арыгінальне, блядь, ідзі нахуй, блядь, долбаёб, просто... Вось за гэта цябе аўдыторыя, блядь, і просіць пастаянна дадаваць, таму што ты просто, блядь, ебануты. Так, суемна. Так. Я просто не зусім разумею, дзе каланісты, а дзе мігранты. Каляністы скончыліся ў 1776 ці не? Ну, по-моему, відавочна, што... Ну, па-першае, каланістамі былі тыя, што стваралі ЗША, то бок гэта 13 калоніяў, гэта былі каланісты яшчэ. Так, то бок калі яшчэ ніякага ЗША не было, і ім прыходзілася з нуля ствараць дзяржаву. Гэта першае. Другое, гэта 13 штатаў, яны спачатку распалагаліся на ўсходнім узбярэжжы Паўночнай Амерыкі, і паступова захад быў таксама спасцігаўся.
І вось там таксама былі каланісты. То бок дзікі захад і усталяванне дзяржавы, то бок яе проста пашырэнне на гэтыя дзікія тэрыторыі, гэта таксама справа каланістаў. Таму што гэта былі людзі, якія таксама стваралі дзяржаву з нуля, пашыраючы яе пры гэтым, але тым не менш. Гэта не мігранты. Вось, а людзі, которые прыязджалі ўжо на ўсё гатовае, так, гэта яны. Асабліва людзі, якія прыязджалі на нейкія сацыяльныя падачкі ад палітыкаў. Не ведаю, магчыма, у правага кута нейкі іншы падзел у галаве. Не. Ну ладно. Так. Але ок, я згодны, што дзяржава была створаная брытанскімі каляністамі факт. Пішуць яшчэ Італія, вялікая краіна, і потым ужо Польшча. То бок Польшча, яна якая? Нямецчына, Францыя, Гішпанія, Італія, пятая краіна па лічбе насельніцтва. Італія велізарней за Польшу? Походу, ну, так написали у чате. Ну слухай, не, калі мапа адкрыць, сапраўды, оно падобна. Хотя, блядь, гэта мапа не сапраўдная. Не, ну трэба глядзець не на мапу, трэба глядзець на лічбу насельніцтва. Не, ну я, блядь, мне падло ісці, блядь, там мне падло адкрываць гэтат плошчы параўноўваць. Нахуй трэба, я, бля, мапу адкрою адразу, да гэта хутчэй. Мапа, блядь, пиздеть не стане, подумал я, а потом таки, ну, блядь, я забыл, як называется вот эта версия мап, якими мы карыстаемся, что, ну, это ж не так просто перенести на плоскость 2D вымярэнне перенести, і з-за гэтага у нас насамрэч Грэнландія як, блядь, дадатковы кантынент выглядае, а Расія вельмі велізарная. Охуенно. А калі гэтат не браць іх сапраўдныя памеры, то там Расія будзе на некалькі парадкаў менш, але там же ж у 20 стагоддзі было галасаванне. Расія, яна накладаецца на ўсходнюю частку Польшчы і яшчэ заходняя застаецца свабоднай. Нам усё нашае дзяцінства хлусілі. Блядь. Я кажу пра просто памеры. Прывітанне, Олег. Прывітанне. Як твоя справа? Ой, тяжковато по бокам. Что? По бокам? Ну и не живые там, и не мертвые. Ты у Лімбе знаходишься, ці што? Не, я один. Я разумею, у Лімбе можна быць аднаму. Я просто чую, что ты нейкі стомлены, сумнаваты. Ну ты ж меня закликал как бы от гэта святое, так что я вот як бачу стал. Ну так. Стрымы маргінеза гэта сапраўды святое. Ты прачнуўся. Ты пачуў заклік маргінеза і такі встаў. Не, ну правильно, так і трэба. Гледачы, слухачы, вас гэта ў першую чаргу гэта датычыцца. Маргінез абвесціў, блядь, стрым, трэба нахуй вставаць. Открываць свае гаманцы. Так. Ну что, Олег, давай распавядай нам. Давай адразу скіпнем арку з турмой, калі на фронт. Не ведаю. Як можна хутчэй не получается. За больной качапаешь. Ладно, давайте я лепей чат буду читать. Покуль Олег там прочинается. Так.
Маргінал просто читаў падказкі з чату, таму я абасраўся. Так, я таксама так лічу. Колоністи ще й ті, хто йшли в Почакай землю. хвилинку. Акрамя гэтага, зноў-такі, блядь, маргінал, гэта чытаў, гэта ахуенна, навошта ён некалькі разоў прагаворваў, блядь, не верыш, возьми загуглі, возьми запытай нейрасеть. Ну, типа, ну гэта ж было, блядь. Яму нават у чаце так і писали, блядь, инфа, нахуй, инфа, нитратный брод, ты можешь сам проверить, блядь, у нейрасети. Ну, мне здаецца, маргінал не стал бы настолькі гэта так полтора за чатом. Ну, яму ў чаце написали, что Качынскі зэднік, і ён потым паўтараў, что Качынскі зэднік. Тяжко. Дуже тяжко. Нічога, Олег. Все скончыцца хутка. Як вам навіна, что я собрал тиктоку 2200 подписантов. Ну, я казав сёння, што у тебе там 4000 падабаек было. Беларусіяна ўжо зайздросціць табе, так. А колькі ў яго? Мала, яму далёка да цябе. Я не ведаю, колькі ў яго ў тыктоку. Ну, у Тэлеграме ў яго 1000 з хуем падпісчыкаў. Так. Табе Так, трэба як эфектыўней вам, піярыць. Табе як трэба каму? піярыць, табе трэба піярыць свой тэлеграм-канал, Олег. Трэба так. І мой яшчэ. Не, мой часцей. Это само собой. Ну, як вам Так. тое, што я накопал прыклады преступлений советских партизан? О, яшчэ раз. Як вам тое, што я накопал злочинства советских партизан? Ты першы, Олег. Ніхто, акрамя цябе, пакуль што гэтага не зрабіў. Не, а что типа вот прыклад, то что вот я знайшоў бригаду, другую менскую партизанскую, і то нашел ёй мемарыял, нашел вёскі, пад якой она рабіла злочинство. Політика такова. Моя басым гэтым мемарыял, Олег. Ну, блин, я не могу. Что, у тебя лапки? Нет, я серьезно кажу. Ой, блять, Олег, ты вось як скажешь, дык и отрежешь, блять. Просто 7 раз адмер, 1 раз Олег. А ты реально думаешь, что ты першы, карацей, выкраў гэтае злачынства? Не, насамрэч гэта можа быць і сапраўды першы, но ты па каму нахуй трэба, блядь, разбіраць гэтае злачынства? Пашлі ў пізду, можа Олег быў сапраўды першы. Мабыць, ён быў тым самым каланістам. Але про гэта казалі, як бы, но я не акцентаваў то внимание, што ў Беларусі стаіць мемарыяла там кровавых партызан, якія забівалі беларусаў. Як мне такое не казаў ніхто, я маю думаю. А я не, тебе мяркую, нейкі бы громчэй пазняк казаць, казаў бы. цябе не чуваць ніхуя. Так, що тут яшчэ ў чаце цікавае? Маргінец, у тебе там пулемёт страляе, осторожней. Дякуй. Колоністи ще й ті, хто йшли в землю, де не було ніхуя, і люди створювали на дикій землі своє господарство і боронили цю землю від індіанців самі, зі зброєю в руках. Так.
Пишуть в Італії населення 60 лямів. Нормально. Угу. Так я не зрозумів, гэта добра, типа, ці дрэнна? Гэта Дрэнна, Ці просто... гэта просто цікавы факт. Не, мы ж блядь, размаўлялі пра тое, якой па лічбе насельніцтва Польшчы з'яўляецца ў еўразвязе. Таму напісалі... Насельніцтва? Так, Мы ж пра плошчу размаўлялі. не пра плошчу, Якая пра напра- насельніцтва. Таму што мой тэйк быў такі, што Польшчы вылучаецца не найвялікшая колькасць датацыяў, калі глядзець пер-капіта. Ну да, пер капіта, але мне здавалася, што потым мы просто перайшлі абмяркоўваць пра аб памеры. Не. Памер меўся на ўвазе папуляцыйны. Ой, блядь, Олег, за тобой апошняе слово. Як ты лічыш, Польша якая па памеру ў еўразвязе? Я вырашаю так, что в Еврозвязи Польша, ну, глядите, не чапаем Англию, не чапаем, наверное, ну ладно, Франция першая, не, Німеччина першая, потом Франция, ну, Польша, мабуть, третья, если не Испания. Блядь, Скандинавия. Ну так, Скандинавія все. гэта краіна Я згоден. Скандинавія сапраўды бо я подписываюся под гэтым. Добра, Олег вырашыў. Так, ладно, неважно, не суть. ЖК гаворыць про проекцыю Меркатора. Я вось не ведаю, пра што гэта. Што за проекцыя? Вось, гэта плавільны кацёл, так. Так. Окей. Так, люди ливают. Бля, як же, сука, шкода, что я не могу нормально... Угу. Як же шкода, что не могу нормально доставать этот з головы адразу все дадзеныя. Ну, досканальна, хто, дзе, які промежуток, блядь. Олег может. Ну, блядь, дзе гэта Олег? Олег, сколько у тебя зараз подписантов на ТикТоке? 2200. Ну, блядь, 2200, ебанися, блядь. Это 4 правых кута, блядь, в Телеграме. Это правда. Ну, там с невеличкой решткой. Не, блядь, наоборот. Крыху не хапае. Ну, похуй. 4 будзе. Ну, в общем, тяжко. Так, Олег, ты пойдешь на аўтограф-сессию французского добраахвотника в АУСУ Матье Бала, Мэтью Беламаунт. Я уже набыл квиток. А где он будет вступать? Такое питание. Ну, не написали. Хай напишуть. Наступные 10 гадзінаў пройдуць ахуенна. Так, мой прадзед партызан асабіста трахнуў бабку Фрэна. Гэта ў чаце пішуць. Окей. Добра, слухайте, сябры, як вы адноситесь до того, что я попал в новинах у базу Губаза, як самый лютейший нацист по их думке? Ну, база. Достойно. Олег, а ты нацист? Я не нацист, я там на потом на своем канале вкладывал, чем это... Что? Это... Ну, я отказывал на своем канале, что я не нацист, как бы я русофоб маленько. Ну так, нацисты і камуністы, асабліва анархакамуністы, гэта розныя сапраўды лягеры. Олег, а ведаеш, хто яшчэ быў русафобом? Шмат вялікіх людзей былі русофобамі таксама. Лукашенко. Ну, блядь, Лукашенко, ён
мужики. Лукашенко такой сраный человек. Вроде спочатку вроде нам вядома, що крышаваў там гэта партию русского единства. Но с другого бока забил его основальника. То есть, блядь, вообще я не ебу, в чем логика Лукашенко. Он как гормональная девчина, блядь. Сегодня творить это, завтра то. Я ніколи не спотыкаўся просто з гормональнымі дзівчынамі, я табе даверуся. Маргінес, тое, што вось я дагэтуль узгадаў пра спрэчку з вар'ятам, які распавядаў пра первые американцы, тупые религиозные переселенцы из Европы, которые гнали с санными тряпками. Вот эту хуйню, что там позабивали этот мясцовых. Я написал на это минусы, и он мне отказал, что мне с вами размовлять? Мне 40, вам 10. Ну, напиши, ты сдохнешь. Твоя мать сдохни, блядь. Ты Не буду гэта дасылаць, я... Можаш даслаць фотку ягонай мёртвай маці, прыкінь, як ён здзівіцца. Я анимешные гилки кидаю, блядь, просто типа... Охуенная твоя позиция, блядь. Дякую за размову. Что отбывается? Пытаюсь у чаце... Олег, як ты лічыш? Пачакай. Олег, як ты лічыш? Гэта таксама важнае пытанне, важна твоё меркаванне. Злучаныя Штаты. Гэта край мігрантаў? Злучаныя Штаты гэта краіна, зробленая эмігрантамі са ўсходняй Еўропы. І мы маем прыклады нацыянальных. Уваги я запрашаю. Так, запрашаю. Спачатку, большасць краін, вообще усе краіны амерычцы, яны зроблены з мігрантаў, но кожная пайшла по-рознаму. Мы маем прыклады якую-небудзь Мексіку, там, Колумбию, краіна засталась из нацыянальнасці мексіканцаў, якіх-нибудь мексіканцаў, колумбійцаў, тому што гэта помесь спачатку каланістаў і шпанцаў і мясцовых чырвонакожых. А калі мы кажам за Канаду, США, дарода зразумець адзінае, што гэтай краіны, напрыклад, як і Аргенціна таксама, там гэта некалькі краін, яны, напрыклад, пашлі па іншаму пуці, яны вырашылі, типа, нахуй нам вот эта нацыянальнасць, мова, давайте позовем всех самых лепших додиков, и вот, все, теперь США самая лепшая страна. Но гэта там розніца болей в национальной политике. То есть, например, по американскому типу патриотизм — это громадянство, а в інших країнах то по-іншому. І, наприклад, ми можемо казати, наприклад, за Боснію. Боснія така країна іспанських колоністів, яка зробила помість з місцевими червонокожими, но при гэтым в їх виходеннях присутнічає частина німецької форми, німецької воєнщини, тому що там, наприклад, була крупна діаспора німеччина, яка складав була в будучині велику кількість армії. Тобто, наприклад, ось різні культури, но при этом, наприклад, в Америці, то кожна пішла по різному путі. Яка, як Мексика, яка, засталася, колонії іспанців. Була другая практика, як Канада. Там несколько мов їм похуй. Две мовы, в основном французская, ангельская. США пошло далее с разными городами. Другие краины американцы застали свои национальные идеи, то есть так ходят там испанцы, так краины испанские мовы, и вот это основная мова ихняя. Олег, здаецца, слухаў пачатак гэтай размовы, так. Як я казаў, Гжегош Вашингтонскі. Все гэта... Бок США было створана ўсходнімі еўрапейцамі. Я так разумею, палякамі, беларусамі, украінцамі.
Чехами. Блять, у нас, ну, если что было бы, если не эта уж Костюшка, нахуй, все вы проебали, долбоебы. Ну все. Ну да, створали, выбачай, Олег. А что за этот чарноскурый, ты сказал, чи червоноскурый у Боснии? Ну, нагляди, например, когда мы кажем за Мексику, то вроде как там, скажем так, смешивание с мясовым насельством было не такая великая активная. Например, когда я читал про громадянскую войну с коммунистами Никарагуа, там справа было такое, что в городах жили испанцы классичные, а в сельской господарстве жили мясовые майя, червонокожие, які іспанською мовою не володали, які і читаць не мали. Вот гэтые вот червонокожие австралопитеки, яны шли потом за коммунизм у лес воевать против буржуазии испанцев. Ну сегодня они замешались, как бы я, конечно, например, то есть это была помесь испанском, испанцев и испанскомовных колонисты, які принесли цивілізацію, да, там полову знищили. Ну, наприклад, коли ми кажуть за Австралію, то там, наприклад, було більш ліпший приклад, коли, скажімо так, місцеве населення, воно згуляло у класу сільське. А ёсць які-небудзь фанфік на гэтую тэму? Я не читаю какие-нибудь там памфики, но я такой человек, який... Пише їх. Почекай, ти ж О. анімешник. Я анимешник, то я не читаю памфики, потому что даже часу нема. Панфікі, так, панфікі гэта польскія фанфікі, хто не ведаў. Я не страдаете. Да страдаем, такі лёс Он такая, беларускі. Вось пішуць у чаце, пытаюць цябе, а чаму Олег носіць замест нармальных штаноў на сустрэчы з палітыкамі абібос? як бы так легко сказать. Не веду этого, ну, наделать бас. Потому что военные штаны выглядали погано. Я как-то надел спортивную там... Почекай, а што з твоімі штанамі здарылася? Да не, все доброе. Вымазаў чымсьці? Да не вызов, блядь. И так хочется верить, что Олег просто пьяный зайшоў. Я вось таксама Не, думаю, Олег, ты тебя розае ці не? Да, Не грошей. даешь ли быть, ён толькі прачнуўся. Пробачьте, бро, мне даже грошей нема на это пиво, блядь. Я вообще, блин. Обещал, падла, сколько долг отдать. А чаму ты донаты не Петяй. подрубишь себе, Олег? Я не веду, як зробити, честно, я не умею, блядь. Навучыся. Мне обещали допомогчы, но як-то тяжковато. Табе могуць просто кидаць донаты, отшихуйте. На памятай, якую платформу зробити, это Patreon или Boost? Patreon, Boosty, OnlyFans, любая платформа пасуе. Не зрозумел. Но мне какой-то подписчик, кстати, написал в комментариях, типа, что хочет кинуть гроши. Кинуть 3 золотых, это было так, типа, знаешь. Так, бачыш, ён напісаў табе, а мог бы кінуць, калі б у цябе былі данацілкі. Блин, да, згодны с тобой у гэтым. Вось, і таму возьми донатілку у Маргінеза, размясціў сябе. Ну, может быть так. Стоп. Стоп! Подвох. Так. Угу. Что, ты уже размешаешь? Ну, нормально. Дзякуй. Я не размеш... У
Усе грошы Мне пойдуць про- на змаганне з лукашызмом. Не Не, сумнявайцеся. я так я обещаю, что гроши мне таки пойдут. Вот несколько погроз пошел за апошний час вообще, блядь, понты. Аж даже, блин, ну, приятно стало. Вось бачыш, і ты усім гэтым займаешься бясплатна. Прымаеш усе пагрозы, а мог бы данаты збіраць. Вось паглядзі на Лізу Пагрозамі. Пракопчык, напрыклад. Па-мойму, яна Возможно. паспяховая палітыкіня, у адрозненне ад цябе. Так, зразумець, паспяховая. Ну, яна не працуе на будоўлі, як мінімум. Ну, да, гэта лепш мяне. Бля, что ты сразу погаджаешься, что она лепей? Скажи, что наоборот, я Ну, на прабач мяне. У яе... Не. Фу, кого, блядь, тебе не пробашу. Не, пробачьте, то, что на самом деле в апошній час школы. Я просто маленько там, я устал. Маленько. А все добро, Олег, мы все люди. Я не, дарэчы. Больш-менш. Больш-менш. Збольшага мы ўсе людзі. Больше О, будет. Ліза, акурат Як пра буде? цябе гаворка зайшла, і ты тут, і тут як О. тут. Ого, Вот. что казали? Ось, у нас Е- казали про мужчин духа і трэба дзяўчыны духа, жанчыны духа, ось. Не гэта Окей. казалі. Я вось спрабаваў Олегу давесці патрэбу стварыць свае данацілкі, каб яму кідалі данаты, таму што на сённяшні момант ты больш паспяховая палітыкіня, чым ён. Вось, таму што ты прынамсі Да. не працуеш на будоўлі і табе данаціць. А яму ён бясплатна ўсім гэтым займаецца, Ліза. Вось ты разумееш, што чалавек бясплатна пайшоў удзельнічаць у выбарах у каардынацыйную раду і вядзе сваю палітычную дзейнасць. Ты, хутчэй за ўсё, ніколі такім і не займалася, нават не ведаеш, што гэта такое. Чым яно пахне? Чым гэтая Ага, палітыка і ніколі. пахне, ў прынцыпе. Ніколі ўвогуле бясплатна не працавала ў сваім жыцці ні гадзіны. Ну, Ніхуя давай не. так, Маргінес, яна зараз... Я спрабую вывесці жарт, блядь, на тое, што ты што ў цябе пазычанасць велізарная. Ты, блядь, рабіла Так. гэта за грошы, але ёсць нюанс. У мінус, але рабіла ўсё на мінус. Ліза, вось я ўжо настолькі твою ферму абагнаў моцна, ты нават Ну, сабе я не разумею, ўяўляеш. Я нават не хачу глядзець, калі шчыра. Тоже не мае значэння ніякага. Уже няма сэнсу спаборнічаць. Гэта правда. Ну хіба што ты таксама пачнеш стрыміць конфы і гуляцца ў ферму на фоне. Гэта калі што нармальны контент, таму што зараз Так. колькі людзей на стрыме, давайте чэкнем. Было 20 Давай толькі шчыра. што. Робіць гэта ўсё не ферма, а Олег. Давай так. 15 чалавек сядзіць, глядзіць. Ліза, што у нас на новага у апазіцыйнай палітычнай прасторы? Там хто каго выкрыў? Так. Сёння адбылася, дарэчы, чарговая перамога наступа. Я думаю, што хутка нас будуць ненавідзець абсалютна ўсе, таму што сёння Маргарыта Ворхава заняла пасаду кіраўнічкі міжнароднай камісіі. Сышоўшы за ПК. Прабач, табе трэба... Прабач ты мяне, табе прыйдзецца патлумачыць, хто гэта. Маргарыта Ворхава? Ну да, Яна... Так, яна, па-першае, сяброўка наступу, яна ёсць у каардынацыйнай радзе, сяброўка фракцыі. Яна была прадстаўніцай у АПК, аб'яднаным пераходным кабінеце, па моладзі. Вось. А зараз сышла з гэтага серпентарыя і будзе працаваць у нашым серпентарыі. Прадстаўніца па моладзі, такая, гэта да. значыць галоўная па ідэалогіі ЛГБТ, ці як гэта працуе? Не, ёсць сацыяльная палітыка,
Там есть асобная намесніца по ЛГБТ, таму Ага, нет. окей, добра. Гэта карысна ведаць. Адразу Да. ведаеш, да каго можна звярнуцца, Так, калі праблема якая ўзнікне. так. Для таго гэта ўсё і было зроблена. Каб кожная сацыяльная група магла знайсці, да каго звярнуцца. Вось мы з Олегам сацыяльная група гомасексуальныя стрымеры, і мы хочам дапамогі Мгм. фінансавай. Да, Нас притесняют. Вас яшчэ і прыцясняюць. Ну, Они глядзіце. все притесняют. Нихуя себе. Ой. Карацей, глядзіце, калі прыцясняюць, не ведаю, магчыма, вам да вайсковага прадстаўніцтва, каб вам не дамахо. Ну ты падла. Давай Маргинается на нас, на нас на забойство отправляет. До войсковцев, ты что? Значит, хто вас заб'е, Кабанчук? Кабанчук вас не заб'е. У всякім разе у Польшчы. Вы в Украіну да яго не едце, а там разбіроцеся. Ну, вось. Ну, калі вы гомасексуалісты, зразумела ўжо куды звяртацца, у сацыяльнае прадстаўніцтва да намесніцы па ЛГБТК. Але я не памятаю, хто гэта, дарэчы. ВДК? І якую ЛГБТК. дапамогу яна аказвае? А, Юлія Міцкевіч, напэўна. Марцинкевич, так, ведаем такого. Не, не Мартинкевич, Міцкевіч. Адам, бля. Что? Адам Мартинкевич. Карацей, ну, кто як схочет. Я здзіўлён, што ён яшчэ і гэтым займаецца. Так, чаму нет. Вось, і... Здзіўлён. А па фінансавых пытаннях звяртаецеся да прадстаўніцы па эканамічных пытаннях Алісы Рыжычанкі. А чаму нельга вось да цябе звярнуцца, каб ты нам дапамагла? У меня Потому что Лиз- дрэнная Лиза фінансавая запасной- совет. Да. Так давай мы агульную заяву напішам. Праект. Можам нейкі, ведаеце, шыткоін зрабіць, запампіць. Не, я думаў, мы грант Потом можам падаць, следить. ведаеш, тыпу мы арганізуем наш стрымерскі івент, і каб нам за гэта Так. заплацілі. Грант для стрімера. Ну, не такая ўжо дурная ідэя. Калі шчыра падумаць, я думаю, што можна нешта прыдумаць, як гэта распісаць. Галоўнае беларусіяну не браць, і ўсё будзе нормально. Боишься, што ён усе твае данаты? Не, яго не возьмуць ні ў які грант. Там іншыя прычыны. Не ведаю. Не ведаю. Бля, я не разумею, на что ты спасылаешься, что в чым жарт? На пашпарт. Я, кстати, понял, чему, кстати. Вось Олег, я не сумняваўся ў табе. Вось Олег адразу улавіў. Олег, а расскажи у чым. Так, вітаю. Ну, круто. Здравствуйте. Я, мабыць, з фермы выйду пакуль што, каб усе вашы Ого. цудоўныя твары былі на віду. Бачна? Так. Для Губазіка, які в каментарах писали на своєму каналі, що мені треба забити. Я ще живой. Чекаю. Не надо. Там чекать. Охуенно, а потым ты поедешь, блядь, в Украину, там тебе распидорасить дроном, и из гэтага зробят нарезку, якую выкладывать на... На канале Блядь, куды? Маргинес. Желтые сливы, нахуй, что? Чекаем, блядь, мы тебе... И что они тебе сапраўды, блядь, захуярили. Ой, Олег, блядь, охуенно. Блядь, сколько мне этих так вопросов будет с было. кожным. Вот как? Мы к тебе приедем, ебало разобьем. Вот по-нормальному, як мужики приехали, б разбили. Вот рукой кожный день кто-то, что разобить мне лицо. Олег, Через Беларусь з России. Я чекаю. А ты был коли-нибудь в вулічных драках? Кожны дзень. Ён жа ў Варшаве жыве. Было у нас на стриме нават. Ну, ты что, значит, реально не можешь пробраться сквозь вулицу? Ці як, что тяжко? Чему? Я просто хожу, мне
Типа, Ну, то бок без- у драках вулічных ты не ўдзельнічаў ніколі. Ты механіку не вельмі разумееш добра, правильно? Як гэта можна Якую сказаць? механіку? Удары кулаку по ебальнику? Ці прахуй ты Ну, механіку? Я згоден з Ну, Маргінезом. так. Ну, ти так, я упевнена, що Маргінез ніколи не удзельнічав у вулічних драках. Я, Не конечно, ведаю, куди мені? Я удзельнічала, не вельмі паспяхова. Ну, звычайна, скончвалася тым, што мяне адпіжвалі, але досыць прыемна. Блин, ну это Олег, Хохма. а что, блядь, смешного? Ты хохма. Ну, блин, слухай. Хохотач. так, слухаю. Я не ведаю, мне почему-то как-то, знаешь, ну, гучить-то достойно так, типа, то, что вот есть ты, какие, типа, да меня там побили, да меня там ущемляют, а есть та, якая билась на улице, кажется, что да, меня пиздили. Ну, может, моментами я уверен, что она кому-то тоже лей давала. И, в принципе, гучить достойно. Ты даже мужественно, типа, так что уважуха. Дякую, Олег, вас не чакала. Самое мужественное. Это Олег, я ей Это пиздил, Лиза. короче, просто. Олег, на жаль. И он такие, блин, вось Дзяўчына, это... якая хоча, каб ты яе напиздячыў. Гэта Это неправда. Лизонька. Это реально Ну, неправда. в сенсе неправда, блядь, ты ж только что казала на жаль. Ну, на жаль, у сэнсе, што ён туды сидзеў у турме. Были часы, блин. Ты пока вас обоих напиздячили, блядь. Это такие на жаль. Сябры, я не могу бить девчин, потому что у меня такая же проблема есть, то, что я такой же самомазохист. Потому что я не могу отказать, как бы, так. Да, так, я не могу бить перший, пробачьте меня, сябры. А не, ну а калі дзяўчына ўжо на тебе подняла руку, ты дашь отказ? Да пусть бьете меня, блин, что тут, як они там ударить, там, я не ведаю. Ну, ударить, успокоиться, потом я ведаю. Добре, буду ведаць. Перебесится. Да, блин, ну я не кажу, типа, например, я к своим друзьям хожу, там у них есть сын, ну, мелкий бегает, там кулаками меня там моментами бьет, ну и что там, ну слабо бьет. Или что, дзіцёнак і жанчына, гэта не тое самае. Ну, бить можно обоих, в принципе. Рабочий хуй себе весь 45 килограмм. Ну, твой удар, блядь, ну, какой будет? Я тебя, в принципе, могу на плечи кинуть и поприседать с тобой, как бы, ну, ты кажешь, Ты типа, думаешь, то, что что ты... я вешу 45 килограмм? Наприклад, Это кажу. не ведаю. А, Ну, я не наприклад, ведаю. окей. Я кажу, типа, и... Ну, типа, ти так кажеш, типа, то, що от після першого удара я вже такой, типа, пробач, не треба так робити. Я не веду, может, ты там, если там займалась боксом более-менее, можешь по лицу дать, ну, как бы, может быть, там уже питання, как бы, то, что уже не потребно, ну, пробач, коли там, ну, я просто, я таке думаю, что... Ну, мне подається, просто в мужчинському тілі... Пробач мені, я би тебе напиздячив. Ой, все. Хто-небудь увогуле бачив твар правого кута? Хто-небудь ведає, як він виглядає? Так. Ягоная мама, так. Добре. Твоя мама! Твоя мама! Зеркалышко, иди нахуй. Иди нахуй, иди нахуй. Не смешный ты человечек. Жовто-блакитный Мама кут. твоя! Мама твоя! Я твоя мама. Здогадайся, в яких обставинах я його бачила. Коли пиздила тебя на улице. Да. Это правда. Вось Ліза долучилася, і Олег адразу пачаў размаўляць на чалавечай мове. То бок... На якой ён да гэтага размаўляў? Дагэтуль ён размаўляў на мове нейкага аб'ебоса або вельмі соннага чалавека. Дзіда ліхай мары. Але пінагак. Што? Ну, карацей, вось бачыце, Олег, ён прачнуўся і Ты баявым настроем. спрабаваў зараз сказаць, ідзі да ліхаматары? Да ліхамары? Я кажу, іди до лихой мары. Я хотел сказать, иди нахуй, блядь, иди нахуй. Але треба трымаць. Треба казаць нормально, блядь, по-расейску, нахуй. Коростаться москальским матом. Эту, блядь, свою соевую хуйню, блядь. Это наш мат.
Не, ну, например, у беларускай мове вырашаецца, што блядства гэта беларускае слово. Гэта праўда. Толькі беларусы маглі такім займацца. Пішуць пытанне до Олега. Пытанне до Олега. Він уже трахнув індуску? Да бля. Нет, я не буду... Я не буду... Лиза, а ты что? А ты что, расшаровалась, блядь? Что-то... Что Ну ты так, такое? пытанне... Мне падабалося, просто я бачыла гэты адрывак. І я забыла пра гэта, калі... Як ён трахае індуску, блядь? Не, ідзе размова, стрэлілі, блядь. размова. Не, Лиза Не. просто подписанная на канал Олега, на Диссидент, и она бачила выруску. Подписанная на канал індуски, блядь. Якая Это я. друкавала, чаму со мной не ходит, не хоче спать Олег? Что я такого заробила не такого? Ён гробаный расист. Что я такого зробила, не такого? Блять, я буду выкарыстоўваць гэта цяпер. Так. Блин, будем чакаць, калі меня будут кричать ксенофобом за то, что я не жадаю спать с индуской. Что я такого зрабіў не такого, что мяне хочуць адпиздзіць не КДБшнікі? хочешь спать. Ну я не хочу спать с индуской. Потому что ты ксенофоб, блядь. Ну вот, все. Все, дожились. Пишуть що у чаті Олег. Я не хочу спать с индуской, потому что мне не пропонують. Да мне так само все не пропонують, як-то, ну, Бля, живу. мы все, Олег, мы чули публично, як тебе пропонували. Да я її мови не ведаю, я даже не ведаю, як із її розмовляти. Олег, блядь, для того, каб займатися... Я, конечно, не той, каб дохуя спеціаліст, але мені здається, там не треба, блядь, мову ведати, каб трахати індуску. А там голосовий код треба сказати на мові, каб просто якби... What are you doing? What are you doing? Там залогиниться треба каратей голосовым кодом. Олег, будь мужиком і Ебіся з мужиками. порозмовляй. І порозмовляй з індускою спочатку. Такі... Я не буду з їй спати. Такі план. Ні. Розмовлять. Просто порозмовляй з нею і розкажи нам, що вона за чоловік після. У нее 4 детей у Индии. Она с ними Ну, телефонует. тим більше, ось, бачиш, яна матерая, блядь, її не першиню. Белорусское громадянство Мы так само могли быть ейными детьми. У нас так само 4. Ейними громадянами могли бы быть. Вам робить Я не нечего, ведаю, буяк. чого ж. Ну, да. До речі, мы Олег, потом, а як блядь, ти... тут сидим от того, что у нас велизарная нахуй занятость. Ну, мені так, до речі. Я сюди зайшла, каб не заснуть літерально, тому... Мне телефонував який там телеграм-блогер. Каже, Олежа, потрібен ти з маргінезом, тебе закликає, такий думаю, ай, добре. Угу. А? То бок ти Я так само не якби знаю. Тобі білоруські блогери телефонують? стрімер по виклику. Некий Телеграм. Телеграм, белорусский блогер? Ну, телеграм, ну, керівник одного телеграм-каналу. Керівник Пришел до телеграм. маргінеза. Так. Ну, яго пастаянна неяк прымушаюць да мяне хадзіць з самай першай сустрэчы. Ну, Олег уцягнул сегодня, подаецца. Але вось... Стокгольмский синдром жесткий. А Олег, ён прыйшоў і сказаў, што стрым маргінеза гэта святое, нельга не прыйсці. І мне падабаецца такое стаўленне. Это мило. Охуенно, а я что потом сказал, блядь, а мне где, блядь, Хтосьці нешта сказаў, я вось не ведаю, хтосьці пачуў гэта? Все, блядь, пошел нахуй. Я ливаю, блядь. Дорогий дзённік, не перадаць усё это. Як быццам хтосьці размаўляе паралельна. Вы калі прыслухацца, то можна гэта заўважыць. Это маці твоя маці Калі размаўляе. прыслухацца, гэта вельмі проста пераблыты з гукам пердзяжу, але калі дакладна Блядь, прыслухацца, господи. нібыта хтосьці пиздзіць.
Нехта у Маргінеза на вуха пердзіць. Такая сітуацыя, Олег. Всё. Может, видишь, такие... Мы ж не ведаем. Навошта человека осуживать? Меня ні ў якім разе. Ну так, не пердите, пацаны. Может, видишь, таки откуда мы ведаем? Может, там реально Мне что-то так. цікавое такое. Люблю... Ладно, неважно. Короче, летом вентиляторы, яны часами... Ладно, неважно. Олег, якія пятліцы носили вайскоўцы БНР? У чаце пытаюсь. Ладно, такие, які носили і ЗБМ, і БКА, і беларускія чорні коти, червоні крыжыкі Агілонаў. Такі таксама карысталіся по балтійскай арміі Літвы, Латвіі. Так, что тут яшчэ? Фрэны, якія пятліцы... Ну гэта ўжо было, як бы адказана. Олег специалист по пятлицах, типа? Здаецца, так, а ў апошні час. Пишут: о, малой, привет, на резине с тобой виделись, за историю терли. О, базар. Что? Наста! Нихуя себе, блядь! Резина всех Это не шоколад. Вот резина, вот гума у всех сустретить. Вот гума всех сустретить. Это самое тяжкое. Вот гума тяжко. Гума, ну, такое житёвое. Гума, это тяжко. Так. Выполнить килограмм гумы, блядь, коли у тебя резины нормальной нету. Коли, блядь, ты зразумел. Тяжковато. Что нет, блин? Ты не Я видишь, не зразумел. Я не зразумел. Ты не видишь, что значит вырубить 1000 гума, блядь. Гумок. Я не зразумел. Кто? Ну ладно. килограмм гумы. Олег, Я все еще не зразумел. Олег, ты так часто ябешься, что аж ну килограммами як бы приходится собирать. С кем я ебусь, блядь? С кем? Со всеми, окромя индусок, блядь. Ой, бляха-муха. Я, до речі, коли жив у Витебску, у нас реально люди не ведали, Олег, что такое наши сметник, забушки. и выкидывали эту всю хуйню в окно. Лежало это на заднем дворе за панелькой. Усе гумки. До речі, я дойду зараз на секунду, можете пакуль на який-небудь... Жестко. Люблю веселить Олега. Это мои любимые занятия. Пробачка, бессмертно, якісь. Так, гледачы писали, что стрим упаў, і сапраўды у мяне ОБС адлушыўся чамусьці, пакуль мяне не было. Таму гэта... Ну, то бок ніхто не паслухаў галоўныя навіны палітычныя, правильно? Ніхто іх не пачуў. Так, ніхто нічога не пачуў. Але нібыта зараз ужо павінна быць нармальна. Ну гэта добра, што нічога ніхто не казаў, пакуль мяне не было. Это неправда. Олег посмяяўся над маім жартам. А можна паўтарыць, калі ласка, для запісу? А уже не будзе. Ён посмяяўся з жарту, а потым выбачыўся за тое, што посмяяўся. А я таксама выбачуся, Аліза, давай. Пробачьте мяне. Ось, правы кут таксама выбачаю. О, правы кут паўтары, калі ласка, жарт. Пробачьте мяне. У гэтым быў жарт? Нет, я прошу пробачення. Окей, я таксама, пробачьте мяне, як бы. А за что тебя пробачать-то? Ты еще ничего не просил. Пошел нахуй, блядь. Сука, блядь. Я завжди нахуй так. Я, блядь, Олег, все, має рацію. Маргінез святы. Выбачацца нема за што. Гэта я. Так.
Лиза, бачила ты, скажем так, разоблачение меня на губазике? Відаць, не. Я ж Не шашат скажу скинул. щиро. Я Тады шашат бачу. скинул. Опа. Але, напевно, не моцно сконцентрувала свою працовує, увагу Ліза. на столь Не, важным. давай важным. я сейчас кину, оценишь. Да, бля, я не хочу нават заходить у Телеграм о полове 12. Гэта просто... Это хутка там. Я не буду гэта. Я не буду, Олег, я не буду. Кидаю в Дискорді скрин. Вось, можеш скинуть в Дискорді скрин, я у Телеграм не зайду в этот час. Ой, бляха-муха ты. Бляха-ты-муха. Пятница, вечер, полова 12. Ты про Да, что? Олег, Які, скажи, бляха, що А у муха, у Телеграм? тебе бля. Телеграм гэта чисто прасоўная соцсетка? Ну, той, які ви маєте, то так, это мой працоўны. То бок ноччу ў нядзелю лепей Чё, не бля? пісаць табе. Потому что там Наоборот, другие... лучше можно писать было. Я это не просто особисто. хацеў, але ну самі Не, разумееце. ну ты можешь написать, или просто не, ну, некалі гэта Можна? нешта, не ведаю, Блін, круто. скорую табе трэба выклікаць, то трэба, ну, лепей... Не, ну калі хуткую трэба выклікаць, то я менавіта табе і напішу адразу. Олегу. Ну, Олег, Блядь, дарэчы, Олегу, реально, нахуй. ён цэлымі днямі можа адказваць. Ён 24 на Олег, 7 ты бы онлайн. выкликал хуткую маргинезу? Я не ведаю Што майго выклікаў? адресу. Хуткую допомогу. Так і я не ведаю, ты, блядь, калі напішаш, ты пішы з адресам адразу, не ведаю. Про что? Про яку допомогу, пробачте, я не зрозумів. Ну все, не пиши Олегу, ён занадто шмат Сдохнет питань маргинез, задає. все, блядь. Так, я напишу Ну, адрес, маргинезу выклікай пизда. дапамогу хуткую. Ён такі, што такое дапамога? Што такое хуткая? І ўсё, я здохну, блядь. Якую менавіта дапамогу. Так. Бля, до речі, акрамя 112, як сапраўды хуткую набіраць у Польшы? 991? Не, 997. Так 112, гэта, 112, по-моему, агульны гэта нумар. трэба ведаць. Ну, Ну, агульны, але у іх ёсць падзяленне же Я 9-9, не ну, памятаю. 3 девятки, 9-9-8, Я просто ніколі не 9-9-7. выклікаў, не прыходзілася пакуль. ну я напэўна таксама так. А не, ну только ментоў, напэўна, можа не казалі. Не знаю. А як жа АКАП? Сау. Ну, Олег, что ты лічыш, як лібертарыянец, що про аб міліцыі, аб паліцыі? Ну, як інстытуту. Я Твоими выражаю, что милиция в будущем должна вот убачить бомжа, покормить его, где-нибудь сховать, там, вот всякое такое, до дома довести. Вот такое. Бомжа додому А довести, як да, на аккаунт охуенно. взять, блядь, насрать Это- ему на ебальник? Я 200 у психушку. нет, стоп. А чему нет? А чаму толькі чаму толькі нет? ў будучыні? А чаму толькі ў Бля, будучыні? Чаму ты не адвакатуеш за такое зараз у Польшчы, напрыклад, то бок у чым праблема? Да, Олег, а адвокатуй, блядь, за такое в Польше, нахуй. Тебе еще не хапало, как тебе выпиздили, блядь, отсюль. А что там Ну, было? не Я... ведаю, Ідеї. такое, ну, это за гуманізм я Сейчас Олег уже каже, що поліція повинна там колібати з дому, пиздить його, а накормить його, до хати завести, вось, блядь. Так он же бездомный, почекайте. А, хочет такого Ці 200 Бля, бездомных блядь. до хаты не означает Хата, забить его просто у канаве мясцовой. Блять. Не, Олег, я ось твою эзопову мову адразу раскрываю. Бач на чалавека, які не любіць вось бездомных людзей, якімі Безумны. гардзіць. Олег, апрацоўка інфармацыі? Я скину, пробачьте, Я я бачу. скину у чат. Ну, Як і вам? што? Гэта я бачыла, гэта нават скінулі ў гэты. У чат наступу я бачыла. Чат наступу не Цікаво. Ты почекай, Ліза, ти хвастаєшся, що ти знайома з Олегом? У наступі там. Відавочна. Мяне, калі вось я заўтра буду ў Варшаве, у мяне некалькі чалавек запытала, ці паклічу я Олега.
Вось, але я ўсё роўна спадзяюся на выпадак. Але ўлічваючы, што ты будзеш там ужо заўтра, і Олег все яшчэ не пакліканы. Мне здаецца. Не, Без я Олега. коли что, могу пройти за компанию, как бы. Я не ем людей. Не ведаю, Олег. Я не толькі буду занятая, але вось заўтра просто футбол клуб Мелказёрова. Я буду тренеркай. Прыходзь балець. Яшчэ раз, блядь, заўтра футбол Мелказёрова? Кубак Мелказёрова, гэта там дабрачынны аматарскі футбольны турнір. Раней ён быў кубак Івуліна. Вось. А зараз ён Так кубак Мелказёрова. як вам разоблачение губазика на мяне? Такое сухаватае, Олег, то бок нічога новага. Чаму сухаватае? Чаму сухаватае? Я калі-небудзь Про тое, што ты нацыст, мы ведалі ўсе даўно. Так, то бок новага нічога. Так, а што ён друкаваў? Там они прямо так метафорично вельмі, там записали, что я фемка уродская, блядь. Метафорично. А в чым метафора, Лиза, блядь? А в чым метафора? Гэта я сутнасць перадала, але яны там метафорично написали. Давайте Лизочку оденем у костюм злой Тани. Кого Блядь. Блядь. Не кажи, калі ласка, Олег, не распавядай, хто такая. Не распавядай. Не, блядь. Не распавядай, я не буду запытвацца, я не хочу ведаць, все. Да нет, это... Да, в общем, такая справа, был мужик в Японии. Яго забило. И он реинкарнировался в Нямеччине часа, 1926 года, и потом воюет за свою новую державу. Ты об аниме, блядь, кажешь? Мне подалось, и ты сказал, давайте Лизочку опронем. Так, в костюм злой Тани. Вот такой маленький. Блядь, ёбаный. Немецкая форма. Я не почул про это. Олег, Я думал, ты можешь поспрабовать меня. Мне подавалось просто, что Лизу Лизочкой назвал. Лизочка. Это некая новая мода. Лизочка, Лизочка, Олег хочет тебя опронуть. Вот, у костюм злой Тани. Потребно. Так, а потом ён у гэтым самым костюме, не здымаючы яго. Олег, ты таких пиздов атрымаешь. Я просто... Глядзі. Нават калі... Я 45 килограмм, на одно плечо, блядь, Олег, скажи, блядь. Какие там пизды? Так. Давай, Олег, скажи, кот сметаны не боится. Что? Черный кот сметаны не боится. Так, желтый кут, блядь. Желтый кут. Ладно. Лизочка. А, Лизочка. Ты не ведаешь, блин, послухай так. Одна справа фемка, другая справа СБМка. Это розное. Надо показать, что у нас молодь. Так СБМ так само был за феминизм. Напэўна. Не ведаю. Олег, быў СБМ за феминизм? Блин, на самой справе у той час, калі мы кажам за 20-е стагоддзе, то я не... был. Ну, глядите, например, советское общество, оно такое патриархальное было, потому что, например, коли сажают мужа, сажают его жонку и сажают его бывшую жонку. То есть, как бы, я маю думаю, это патриархально. Это пошукай, яким чином это... Меня почему-то... Это феминизм ці патриархат, я не разумею. Ну, патриархат. Ну, глядите, почему? Почему, например, коли вот сажают девчину, не сажают ее бывшего мужа, а если мужа сажают, тогда и бывшую жену его сажают. Ну, Блять, Олег, я боюсь, як бы выглядало громадство феминистичное, равноправное, блять, у твоим изводе. Просто... Пробач, я кажу, у турме усе роўныя, то бок усе сидять, жанчыны з жанчынамі, мужчыны з мужчынамі, и так и живут. Я вырашаю, что потребно всех сажать
на дні колонії. І Ну, гэта дзяўчына- я не сумняваўся, што ты, блядь, такіх поглядаў, мой шаноўны лібертарыянскі сябра. Сябры, Two-state solution. Дарэчы, літаральна. калі што, у Two-state нас... solution. Калі што, у нас... Ведаеце, як дзяўчына цяжка вот без хлопцаў, хлопцам без дзяўчына. Так, гэта вельмі хуёва, Мне цяжка, круто, пиздец. мне вельмі Так, круто. без індусак Олегу складана. Глядзіце, нам трэба перайменаваць стрым, ведаеце як? Назваць яго Нет. 5 лібертарыянцаў пераглядаюцца. А хто пяты? Глядач. Так, Лізачка, як твои адносіны да другой менскай Якая бригады? табе лізачка? Якая табе Лізачка. лізачка? Да, кажи Лізонька, Лізонька. Які твои адносіны да савецкіх партызан? Карацей, у меня, як і да Ізраіля-палестынскага канфлікту, да савецкіх партызан вельмі змешаныя пачуцці. Ну, напрыклад, я знайшоў такую інфармацыю, што вот была такая ў Беларусі другая партызанская бригада, мінская, якая забівала у людзей у вёскі дражну. Паліла там мужчын, дзяцей, как бы, і казала, што гэта, забівалі іх, казалі, што забілі паліцаяў. І был такі партызанскі атрад бельскіх, якой таксама спаліў вёску на Любойках, как бы таксама чекістскі партызанскі атрад. Ну, які твои адносіны до другой, скажем так, менскай партызанскай бригады? Ну, з той інфармацыі, якую ты мне даў, дрэнная. А, да ўсіх партызан. Если я тебе назвал... Змяшаная. Змяшаная. Так. Ну, прикинь, типа, вот ты там живешь в 1942 году, приходят к тебе два партизана и кажут, типа, что на благо Родины мы собираем у тебя всю ежу. И тебе тоже. Тебе сподобалось бы? Приходят два партизана и кажут тебе, Лизонька, Лизочка, так. Як ты ставишься до другой менской бригады? Збирайся, будем опранать тебе злую Таню, блядь. Так. Блядь, Олег, які ти нахуй проклёны, блядь. Просто пизда, гэта немагчыма. Затое ты запомнила назву гэтай бригады. Я зараз нават не могу паўтарыць, якая яна там. Другая менская, ты сказала? Другая менская бригада, отряд бельских. Блядь, я гэта запомнил, сука, блядь. Так, добра, завтра... Давайте вот у меня такой... Блядь, Олег, твоё цікавае пытанне Ліза ўжо пачула з перапрананнем. У нас, значыць, пасаду займаюць у каардынацыйнай радзе можна просто распрануцца. Охуенно. Завтра кубок Мелкозерова. Что я забыл, что про... гэта самая маштабная беларуская палітычная падзея. Я ўжо нават аб ёй забыў. Як яшчэ раз нахуй, што там будзе? Канферэнцыя Новая Беларусь. Праз тыдзень. Так. Пятрухіна зноў не пусцілі на яе. Гэта там, дзе ты казала, што... я думал, гэта там, дзе ты яго харчаваць будзеш. Ну, атрымліваецца, буду. Не ведаеце, арганізуем яму шведскі стол. Так ты ж сказала, что тебя не запросили. А ты, Лиза, ты можешь взять, просто в рот набрать ежи и потом выйти ему, так бы мовить, с клювика у клювик. Так, я ему у сурветках попередний раз выносила, нормально было. У рот не буду брать. Запомни. Олег, блядь, успокойся нахуй, я на не обхватываю, ёб твою мать, блядь. Пишут в чате злая Лиза и бедная Таня. Так. Так, нормальная злая Таня, ну, на самой справе. Нормально. Я сейчас чат скину ее фотосдымки. Блядь, ты я, блядь, за такую хуйни мне, блядь, периодично сапраўды становится няёмка казать так, я гляжу аниме, блядь, ну, можно лічыць не анимешником. Блядь, просто немагчыма, нахуй, блядь. А я лічу, что гэта добрая психотерапия, мы тебе переконвертуем назад. Ты-то лічыш. Назад у человека... Ты, блядь, лічыш, нахуй. Назад у человека, які не споживая 18 минус контент.
Якое 18 минут контента про кого? Про Да я аніме. скидывал Ну, да. блядь, Вот я скидывал конференция- поглядите, як вам. конференция «Беларусь в будущине». Что там будет? Не, не Там так. будет Новая офис? Беларусь. Конференция Бля, «Новая мне Беларусь». так похуй, что я уже забыл, блядь. Что там Я будет? кажу, головное политичное событие. Что ты... Так, Так и называй, так и называй. Можешь назву не запоминать. А где она Ну, будет? тут Другая Я- Менская конференция. Блин, ну можно проверить зараз Там почту, вас, я блядь, не знаю. зберуть і спалять усіх у пізду, забравши вашу Блядь. єжу. і- Спалять у всех. Скажи, что что плануется там? Так, там плануецца некалькі важных размоваў, пленарных дыскусій, а таксама дэбатаў. Хто Я з не кім? ведаю. Давайте я просто зараз адкрыю праграму, калі шчыра, я не той, каб я яе бачыла, Ой, але Лиса, я не не подрыхтовалася. Пробачте, Лисочка, пробачте, не я не- подрыхтовалася. О, Так, які зараз год? 2026. Не подрыхтовалася настолько, Лизочка, да. Саме справа я сам запам'ятаю моментами, якої год вообще уже сьогодні. Я сам Ну запам'ятаю. так, я... Ёсць праграма. У праграме будуць частаваць вітальнымі кавай гарбатай. Камовікамі. 8:30 раніцы. Это головное, что-то мне цікавить, блядь. Нормально, подобається. Регіструйцеся. Потым на 15 хвілін будзе вітальнае слова Святланы Ціхановскай. Потым яшчэ на 15 хвілін відэазварот ад Івонкі Сурвіла. Пасля будзе панельная дыскусія под назвай, прабачце на расійскай мове, тут все не ждать и создавать Пробачьте новые мяне. возможности, вызовы, стратегии, приоритеты. Будзе паралельна яшчэ ў гэтай панельнай дыскусіі вітальнае слова Алеся Беляцкая. Мадэрátаркай дыскусіі будзе Роза Турарбекова. Удзельнічаць зараз будуць ужо пацверджаныя Ціхановская, Бабарыка, Латушка, Северынец, Брухан і, магчыма, Сергей Ціхановскі. Ну, без Брухана Потым там бы зноў не кава. атрымалася, ты сама разумееш. Не атрымалася. Ён вельмі іншае скажа ад Павла. Ну, гэта насамрэч цікавая вось праграма такой расійскай апазіцыі, хочу сказаць, выглядае пакуль што цікава. Охуенно, блядь. Это... Пасля, Давай, Олег, для цябе. Олег, пасля для О, цябе. о. Через мир в Украине, свободе в Беларуси. Вызовы, сценарии сотрудничества. База. Модератором буде Евгений Магда. Спикеры Франа Квичорка, Ярослав Чорногор, Анатолий Михновец, Вадим Галайчук, Светлана Шатильна и Алексей Францкевич. Не ведаю паловы, на жаль. Потым перерыв на обед, але я так разумею, что кормить не будут. Просто час, каб поесть. Пасля дэбаты. Кормить не будуть. Так, есть Ну, час, гэта не есть- парадак, канешне, Олег, табе трэба прыйсці разабрацца Непарадак. будзе. Что Прыйсці отбывається? сказаць, Правда. блядь. Я Колбасу рассказываю на программу стол. конференции «Новая Беларусь». Пасля будут дебаты. Вось, першая тема, глядите, я называю, кто будет удзельнічаць. Вы Так. скажите, якая тема. Значит, удзельнічаюсь. Миколай Дедок супраць Розы Турарбекавай. Якая тема? Дзіцячае порно. Дедок, Анком, а Лиза Турарбекова... Роза. Роза, як Роза Люксембург, беларуская апозіцыя, гэта фільм... Блядь, няўжо торпеду будуць абмяркоўваць? Не. Але не. Не. Але блізка. Але блізка. Сабры близко. поглядите ў чат. Роза Турарбекова гэта вядомая, канешне, беларуская дзеячка. Так. Ну, якая ёсць. Як і Ліза, дарэчы, так. так. Николай. Тема гучыць наказывать нельзя прощать, где поставить запятую. О, гэта Лахвіч там будзе выступаць, я так разумею. Не, будзе Николай Дедок и Роза Турарбекова. А, блин. Ну, павінен быў быць Лахвіч. А хто з якой пазіцыі будзе?
Просто мне для сябра спытаць, блядь, хто на якой пазіцыі. Я так думаю, что дедок будет типу, что нельга выбачаць, а Турбекова будзе што можна. А я чамусь думаю, что наадварот. Потому что не, тому что дзядок ён выйшаў з турмы і зрабіўся нейкім не ебацца гуманістам, які ўсе яны выйшлі, пачалі пиздзець. Ніякага гвалту ў адказ, мы не павінны опускацца на іх узровень. Дзядок тое ж самае. Таму я думаю, тых размоваў, што я мела, Мікола Дзядок... Пачакай, а нічога той факт, што гэта, блядь, казалі да турмы, нахуй, што гэта казалі падчас усёй хуйні. Не, пасля турмы, пасля. Ну, шмат пасля турмы. Пасля турмы просто гэта... Не, пасля турмы, напэўна, так казаць, але я кажу, што гэта, блядь, і да ўсіх падзей, да ўсёй хуйні, ну, падчас усей падзей, да турмы казалі. Гэта похуй, пасля значная частка досыць баявых актывістаў, яна пасля турмы сказала, не, трэба нам попусціцца. Ну, вось наступная тэма, удзельнікі. Александр Федута супраць Екатерины Водоносовой. Яны пиздзіцца будуць, мабыць. Не, ну на словах. Ну что гэта за конференция? Не, на жаль. Не, на жаль. Так. Карацей, тема побег из закончика... Тема побег из загончика белорусскости супраць Беларусь прежде всего. Блин, а у нас тут, дарэчы, глядзіце, у нас загончик беларускасці, прикиньте. Асабліва вось у Олега там гэты сцяг вісіць, гэта загончик беларускасці. Собры, хочете прикол? Тут паучка споймал. Охуеть. Ежа. Такой цікавый. Сінакосці. І тут не зразумела, у чым дэбатнасць, але удзельнікі Андрей Казакевич супраць Дмітрия Мицкевича, тэма «Беларусь послевоенной Европе, нейтралитет супраць новой конфигурации безопасности». Пробачьте, якой нейтралитет? А НАТО... Нет, блин, путь Януковича. Блять, что? Так, все. Потым зноў вяртаемся до панеляў. Олег, на место, блядь. Панель номер 3. Постлукашенковская Беларусь. Реформа перспективы видения будущего. Модератор. Пустите Олега на панель, коли ласка. Ён сам там хай разбираецца. Вось, спикеры Дмитрий Круг, Лев Львовский, ну, карацей, нейкая... Анатолий Лебедька, конечно, Юлия Мицкевич, конечно ж. Вось, такая вось важная. Пасля... презентация проектов и инициатив, решения для Беларуси. Але не написано, якія будуць прэзентацыі праектаў і ініцыятыў. Пасля будзе подведение итогов дня и закрытие акустическое выступление Лявона Вольского. И гэта быў толькі першы дзень. Вельмі насычаная праграма. Гэта некалькі дзён яшчэ? Два. 8 і 9 жніўня. Так. Вось. Наступны дзень... Ніхуя сабе яны даты выбралі, блядь. Так это ж кожны год адбываецца вось у гэтых датах. Ах, бля, ахуенна. Так. Пасля наступны дзень ужо будзе адкрываць Павел Латушка. Вось, мы далі не 15 хвілін, а 10, правда, але окей. Пасля будзе панель «Беларусь как лаборатория авторитарных режимов. Ответственность, права человека, безопасность». Модератор Федор Павлюченко. Ну и Матвей Купрейчик. Это сын Андрея? Нет, Матвей Купрейчик. Это Билл Половец, господи. Все. Ну, розныя людзі, карцей. Потым зноў кава, потым моладзевая панель, нарэшце, фух. Назад в СССР, или вперед к новой Беларуси. Модераторкай будзе Аліна Коўшык. Нешта ніводнага чалавека ад моладзі тут не бачу. Дарэчы. А ты не удзельнічаеш? Увогуле ніводнага.
Но меня не запросили, не. Ну Так ладно. напиши, что ты можешь, может, Я они не не хочу, ведали, я не что... хочу, я не, ну, конечно, Не, не глядзі, ведаю, Ліза, я ж Ліза, нікога Ліза, глядзі. факта не ведаю. Гэта ж лабараторыя, правільна? То бок яны павінны нейтральна паглядзець на моладзь так збоку, будучы дзедамі, Так, прадзедамі. нет, со связью Тюмрина. Чуваць мяне ці не? О, зараз так. Вось я кажу, гэта ж лабараторыя, правільна? То бок яны павінны нейтральна паглядзець са свайго дзядоўскага пункту гледжання на вось гэтую так званую моладзь. Мгм. Каб яе прапараваць і Так. зразумець, Ну, што хай гэта глядзяць. за людзі такія. Вось. Яны маглі б, дарэчы, на наш стрым проста зайсці і паглядзець хвілінаў 10 на гэтай канферэнцыі. Я думаю, гэта і шмат бы ім інфармацыі дало. Ім не вытрымалі. Спрабавалі. Розныя людзі глядзелі на тое, як гэта на ну, як бы сацыяльную дынаміку ў наступе, і ніводны чалавек сталейшы за 40 гадоў не можа з намі працаваць, таму што для іх гэта невыносна, як атрымалася. Нас, дарэчы, Вось, зараз потым глядзіце яшчэ одна 24 чалавекі. Все вельмі уважліва слухаюць праграму канферэнцыі. Давай. Панель 6. Белорусы. Народ без государства. Социальная помощь, мобильность, легализация. Ну, тут усе зразумелыя людзі таксама. І там спікеры Кава. Гохман, Шлёма. Зазулинская, ой, я не ведаю, кто это, Огорелышева, Дроздовский, Станкевич, Егоров, только Дмитрий Егоров, Альвина Мингазова, Александр Клочко. А для чаго ты удакладніў Дмітрый Егоров, што ёсць яшчэ нейкі... Андрей Егоров ёсць. Ахуена, яны вядомыя, тыпа, іх лёгка пераблытаць. Андрей Егоров так, а Дмитрий Егоров не ведаю. Ну просто я, калі Егоров, мне кажуць прозвішча, я думаю про Андрея Егорова адразу, ніякіх Дмитрия Егоровых. А я думаю про Егорова Летова. Ну, то так само. Егоров Летов. Дык вось. Потым 7-я панель, якая называецца «Сделать невозможное». Яна пра медыа. Зрабіць праграму на беларускай. Удзельнічаюць Павел Буковскі, Олег Агеев, Степан Путила, Катерина Андреева. Чый Олег? Мудачело, блядь. Олег Агеев. Олег, секундочку, пытанне одно, да, Олег Агеев. Я тобі не Агеев. Все. Я френд. Я не Агеев, я в партизанах. Ён вам не Агеев. А вот ты был в партизанах? Вот ты ведаешь, что такое партизане? Я был, так. Так, ведаю. Гэта всяким ебларусам хаты спальваць, блядь, каб не пиздели. Мы спецыяльна партызанілі, і мы катавалі беларусаў праграмамі па-беларуску. Мы пісалі праграмы нашыя на беларускай мове, нашыя аперацыі, і мы паказвалі беларусам, яны такі адразу. Дык вось, мы скончылі з асноўнай часткай, яна скончваецца, атрымліваецца недзе а 15, 10, 9 жніўня. Так, і не забывайце, што паралельна яшчэ Пятрухін на вуліцы стаіць і вядзе трансляцыю прамую. Яму, блядь, за этот... Я вынесла яму печэнькі. Вось, пасля пачынаецца яшчэ больш важная частка. Пачынаецца яна з дакументаў і рэзалюцыі КНБ, Канферэнцыі Нова Беларусь. Гэта будзе дліцца 35 хвілін. Пасля яшчэ 35 хвілін на цырымонію ўзнагароджання. Пасля 10 хвілін на падвядзенне ітогаў канферэнцыі закрыцця. Пасля яшчэ 10 хвілін на заключную прамову Святланы Ціханаўскай. І пасля а 6 пачынаецца дзень дастоінства ў Варшаве. Але назву выбралі. Ой, не магу. Вось, гэта будзе нейкая акцыя беларусаў, відаць, з нагоды 9 жніўня. І такая, мне падаецца, што не было ў папярэднім годзе, напрыклад, а гэта было 5 годзе. Ну, цікава.
Ну вось. Такія дні. Яшчэ там ёсць 7 не з нейкімі сайд-івентамі. Ой, тут яшчэ шмат сайд-івентаў. Калі што, 7. Ну вось, такія будуць 2 дні. Я ўсіх запрашаю далучыцца, паесці печыва. Магчыма, Мы долучимся. так. Ну, асабліва тым, хто ў Варшаве увогуле нічога не каштуе. Тым, хто не ў Варшаве. Ну, я таксама не ў Варшаве. Павідацца з рознымі знаёмымі. Что зрабіць, блядь, Лиза? Павідацца. Охуеть. Што я сказала? Што ты пачуў? Я тобі потым напишу. Ладно. Ну Так, вось. галоўную падзею абмеркавалі, а яшчэ Агеяў. адбылося за апошні агеяў, так, іх не запрасілі, што З менш важных падзеяў у Каардынацыйнай радзе, акрамя міжнароднай камісіі, у нас нарэшце з'явілася камісія па рэформах. І нейкая яшчэ адна камісія, не ўзгадаю зараз, якая. Як вы будзеце мяняць падыходы? Вось можна запытацца так Олега няма, я падыходы змяняцца не будуць. А можа я не удзельнічаю у камісіі па рэформах, наколькі я памятаю. Вось. Ну такая. Зараз мне трэба супакоіць пса. Олег, супакойся. Всё, ён спакойны. Я ж сказаў правільна. Олег мужик удобно. Так, што? Вось. Не за гарамі могуць адбыцца нейкія пэўныя змены у працы АПК. У тым сэнсе, што наступ ўжо некалькі тыдняў як ініцыяваў абмеркаванне ў Каардынацыйнай радзе зменаў у пратакол аб узаемадзеянні дэмакратычных сілаў. Не вельмі актыўна ідзе зараз праца, таму што ёсць шмат супраціўлення гэтаму ўсяму, але мы наступаем вось наступ з усіх Наступ Фрэна, як так, можам, так і ведаем. наступ. Дарэчы, Олег, а Наступ ты Фрэна. якую пепсі п'еш? Да, бля. З цукрам, эх ты. Слабак. Ну потому что анекдотики. Потому По мне, только с цукрами не иначе. Ну, з тваёй Не, формай конечно, фізычнай, гэта праўда. жидкія калорыі, гэта, гэта круто. Я б, напэўна, калі б паўсюль у вадзе былі калорыі, я б, напэўна, толькі так іх атрымліваў. Навошта жываць? Шаришь? Ой, Лизочка, ой, як же ты шаришь, блядь. Так бы табе Я і вельмі шарю. пераапнаваў. Блядь, я в твою Так. мать. Такой ты Один можешь- іди нахуй, другий іди нахуй, просто не А махши. третій? блядь. А третій? Олег, ты Так а гэта что пачаў. такого? Олег, ты гэта пачаў. Нет, я не мало ничего такого, пробач. Руки Да, на стол, Олег. охуенно, блядь. Пишуть верш про корпус Френа. Latex gloves, loop and bugs. Fist from above make their anal relax. Bondage, leather, armor and dicks. Fist from above, it's an army of Олег freaks. Смешно. Ну, зноў ж такі, чалавек, калі гэта ўсё пісаў, гэта дарэчы, смоўж. Ён хіхікаў хутчэй за ўсё вельмі моцна. Па другі бок экрану. Як там, пёс супакоіўся? Сабака? Так. А ты не чуешь, Олег? Лиза, я не у цябе спокойно. пытаў. Сядзіць. Ты не Нормально. зразумеешь. Я не зразумею, ты чё? Ты чё, Ну, блядь? вы, дарэчы, Ну чё, нахуй, наебашить, блядь, тебе, а? Олег.
Одногодки з Бимсом. Колькі тебе гадоў, Олег? Мне 20 гадоў. Ладно, трохі ты сталейшы. Вось, майму псу Бубліку, яму трошки больш за год. То бок на чалавечыя гады яму недзе 18. Яму 18 гадоў. На мужскіх, на чалавечых? Ну, чалавечыя, так. Цікаво. Олег, что у тебя написано на одежде? Я не ведаю, гэта такая моя одежда, такая любимая. Секунду, у меня ОБС Ну? знову ад'їбнув. Зараз він буде переподлучатися. Все, зараз повинно бути добре. Добре. То бок мы не на стриме. Уже на стрімі. Мы Напишите. все пропустили. Не, яны хутчэй за Тут ўсё бачылі. Олег, блядь, достал. Ой, блядь, что он робил? Тут, Ой, ну на Патреоне, секунду не было совести. запись будет цалком. Подписывайтесь на Patreon. Так, подписывайтеся. Дарэчы, сёння яшчэ донатаў не было наогул. І гэта мяне засмушвае. Чего? А колькі вы тут уже сидите? 4,5 гадзіны. Пипец. Ну, Блядь, ну все, Лиза, мне ты як запытала, мне стало соромно, сапраўды, блядь, колькі мы сядзім нахуй і Не, без ну донатаў. канкрэтна ў гэтай канфе мы сядзім Ахуеть. 2,5 гадзіны, але я дагэтуль яшчэ Без стрыміў. донатаў, блядь. без донатаў. Ну, не ведаю. Трэба заклікаць людзей неяк данаціць. Данаце. У вас есть уникальная махчимость задать Охуенно закликал пытанне. Маргинес, блядь. У вас есть уникальная махчимость задать пытанне адначасова 4 либертарыянцам. Што? Олег быў анархістам ці кім там апошні раз. Анарх-анархіст, так. Ну, по самоідэнтыфікацыі ён лібертарыянец, як і я. Вось я себе таксама лічу лібертарыянцам. Окей, Ліза лібертарыянка, окей. правы кут лібертарыянец і Олег таксама збольшага Я анимешник, лібертарыянец. нахуй. Мама, я люблю аниме. Я очень люблю. Мама, смотри. Новы від стрима. Я прапаную новую актыўнасць на стрим Маргінезу. Караоке. Караоке? А что будем спевать? А ты б заспяваў стрыкала «Мама, я гей», Олег. Ты ведаеш такую песню? Але гэта караоке, ведаю, гэта не стейтмент, разумееш? Просто у нас Ведаеш, розніца забыл. гадоў 5. Як пачыналася песня, блядь? Типа, не сможем проститься. Я не Блядь, з чаго знаю, яна как мне пачыналася? эту боль преодолеть. Да. Я ведаю, што гэта... Да-да-да. Я Олег, вось уяўляеце, каб ён такое заспяваў? Я б нават сам задонатіў. Далеко, далеко. Дарэчы, замаўляйце рэальна караоке. Чаму б не паслухаць караоке? Не, нихуя, блядь. Толькі караоке ад Олега. Але гэта ад Маргінез. 100 злотых я прапаную. Маргінес, ты не шарыш. Трэба зрабіць так. Олег, пачынай спяваць, шаноўныя данацеры, данаце, каб гэта спыніць. А нам што рабіць у гэты момант? Нам просто Вы все пачынайце спяваць, блядь, і кожны адзін данат спыняе аднаго удзельніка, блядь. Понятно. Цікаво. Калі ласка, не трэба. Я пажартавала. Гэта быў жарт. Не сур'ёзнае пятно. Так, Яна пытание. пажаткавала, блядь, таму... Лиза, ты права? Да, Олег, менавіта Што я так. правша, я пишу правой рукой. Правая? Правой рукой пишу. А порядочная правая? Блядь! Я Олег, мою руки. успокойся, нахуй! Что ты? мою руки. Сука, Пробач, Што ты? пробач. У чым пытанне? У чым пытанне? Сфармулюй пытанне. Прабачце мяне, як Як бы. ты относишься до белорусских лесных братов? Ежи, белки. Нормальных лесных братов. Лесныя браты нашы меншыя. Якія забивали коня. нахуй. Да. Нормально. То бок да партызанаў, якія тыпу не былі савецкімі. Ты пра гэта мне кажаш. После Другой Сусветной войны, не, у нас было, получается, БНДП, это Бандерета. рух партизанский, и он был
на захадзе Беларусі беларускі, ён быў не падчынялся савецкаму ўраду. Колькасць была до 43-го сфармаваны, до 43-го было 3000, к 44-му 5000. Яны ваявалі з савецкімі партызанамі, но потым, пасля прыхода савецкай урады, яны змагаліся яшчэ до 50-х гадоў. Но сёння я буду казаць за чорную котку. Давай, кажы. Як ты адносішся да чорнай коткі? Я не ведаю. Пишут в чате, как относитесь, Тихо. В чате пишут, как относитесь к мультику «Лесная братва». Классный мультик, мне подобался в детстве. Мне так само. Лясная братва. Я на вот эту гульню гулял, была гульня по этому мультику. Так. Олег, я просто не ведаю, что за чорная котка, ну, як бы, не ў лоры, разумееш? І я не магу там указаць пра нейкае сваё стаўленне. Я магу, ты мне можаш расказаць, але не трэба, калі ласка. Я б хацела сама ў гэтым разабрацца. Не спойлеры, Олег. Ён пачаў распранацца, ці што гэта? Я не зразумеў, Наадварот. Чаму мы не ведаем за беларускіх лесных братоў? Я не зразумеў. Ну, Вось перад намі адзін сядзіць. Ён выжыў. А, ты вырашыў у эту леснобратскую форму апрануцца просто. Глядзі. Пишут в чате, Олег, что там с коммунистами? Я не услышал, расскажи еще. Мы их забивали. Наши продки забивали коммунистов, и мы должны гэтым ганарыцца уже сёння. То, что коли были коммуняки на нашей земле, мы их занешали у сечек з МГБ, мы забивали коммуняк, мы забивали большевиков, мы забивали остатних чекистов и москалей, мы должны гэтым ганарыцца. Лясны братан, салам. Олег, ты так мы кажаш, як быццам бы ты гэта рабіў. Мы рабілі, наши продки. Наши продки забивали коммуняк. Олег, почакай, ты ж распавядаў на стриме уже про своих продкаў, по-моему, там іншая генеалогія. Там яны з іншага лагеру. Там была справа тым, что был у меня в городе такі Пяленка. И он хаваўся в одной з вёсак, где жила моя дальняя прабабушка. И он был, вядома, всем як бабник. Потенційно, как бы, Пяленка был бабником, а моя бабушка жила в той вёске. Ну, гэта прабабушка, то есть дальняя. А, то бок ты не ведаеш дакладна, ці што? Ну, потенційна я могу. Ну, потенційна кожны можа. Олег, а ты бы сябраваў со мной, калі бы... Вёскі былі продкі. Олег, ты сябраваў бы со мной, калі бы мой этот прапрадзед быў бы з НКУС? Я сябраваўся бы з табою. Але табе было бы патрэбна, я вырашаю. Так. Прабачыцца на камеру за гэта. Так. Ладно, гэта жах. Але я вырашаю, што сёння будзем... Лизочка, чаму ты не ведаеш, што такое чорная котка? Лизочка! Твои продки забивали коммунистов. Ладно, пробач, ладно, не буду так цепить. Забивали коммунистов. Маргинезочка. До 59-го года у наших лесах была братва, якая забивала коммунистов. Ок, і чого? А яны як забівалі? Яны не прыходзілі? Про гэта і мультик, як бы, калі хто не ведаў. Там там олені з медведем круто сябравалі. Чакай, пачакай, якія нахуй лясныя браты ў нашых лясах? Такія лясныя браты. У нас браты ж на паўночы былі. У нас был штаб на Либойской Буще, была Беларусь север, Беларусь центр и Беларусь юг. Подел был по Беларуси. Под кіраўніцтвам Михала Ветушки мы змагались до 52-го года, потом под кіраўніцтвам Жихаря до 54-го. Апошняя сечь отбылась в 59-м.
з войсковцамі МГБ. Армія краева ў беларускіх краях была до 1953 года. А беларускі нацыянальны партызанскі рух, якой вылился еще с часа Другой сусветнай, заставаўся до 50-х годов. То бок ты Не, ну гэта ганарышся круто. тым, што Так, нашы почекай, Лиза, продкі ты кажешь, до удзельнічалі ў 59-го грамадзянскай вайне? года? Все другого. Что? В якой час была грамадзянская война? Ну, это то, что ты описываешь, У гэта па складаны. сутнасці Стоп, грамадзянская стоп, вайна. стоп, стоп, стоп. Грамадзянская война, это якой год? Ну, Складаны. нет, стоп, то, что ты Это описываешь, не это по громадянская сутнасці сеть, это не грамадзянская. громадянская сеть. Я кажу за справы, Чому? які адбываліся ў час Другой сусветнай і пасля Другой сусветнай Ну, до що? 60-х годов. Пасля, Это ну, не, добра, окей. это не громадянская А що война. це? Громадянская война, это, блин, паканчатак Першай сусветнай. Это зараз на стриме у нас громадянская война, Лизочка. Громадянская Нет, война. Олег, я тебе кажу про сутнасць канфлікту, то бок, што па сутнасці гэта канфлікт нагадвае грамадзянскую вайну, тому што беларусы пиздзіліся з беларусамі. Нет. Белорусские коллаборанты. Нет. Русские коллаборанты руками москалей змагаліся з нами. У нас не было громадянской сечи. Ну, это... Да. Блядь, белорусские коллаборанты руками москалей? Не, москали руками белорусских коллаборантов. Вы с нами. Это не было громадянской Были сечи. москальские мигранты с белорусами. Окей. Это супротив интервенции, потому что все МГБшники, все червоные армейцы — это коллаборанты. Як скажеш. Ага. Так чому? Ну тады ў часы другой сусветнай усё ж таки большасць партызанаў Стыдно и таксама больно. была коллаборантами. Стыдно и больно. Нет. Ну, амаль. Стыдно и больно. Нет. Ну, то бок просто одни были расійскімі москалями кіраваліся, а іншыя нацыстамі. Як? И я хочу, как бы, глядачи, слухачи, это можно быть партизаном Олег, и Олег, одновременно быть под боком нацистов. Олег, секунду. Я хочу, каб гледачы слухачы заўважылі, што на маёй памяці гэта першы раз, калі за ўсю канферэнцыйную кар'еру Олега ён, блядь, не кажа прабачце мяне, он кажа нет, вельмі шмат, блядь, упэўнена кажа нет. Малайчына, Олег, респект. Секундочку, пришел, з'яўляецца. не з'яўляецца Можна- ніхуя, не, Олег. маўчаць. Донат, спачатку донат, тут прыйшоў донат. Аковы Слава гатовы заданаціў $5 і піша: у мяне заблокаваны рахунак, але мне настолькі шкада маянеза, што прыйшлося знайсці іншы шлях. Стрым падае кожныя пару хвілінаў. Пытанне да Фрэна: ці плануе ён галіцца ў падтрымку Лахвіча? Колькі пунктаў прыгажосці з 10 дае ўсім прысутным на стрыме? Дзякуй за донат, ты неверагодны. Так. За Лаховича пахаліцца готов. Да, по-першае, по-другое, ну, 7. Кому? Ты нам 7 баллов за прыгажосці дадаеш? Твоим знаходжаннем тут? Давайте, ладно, по 9 баллов. Компроміс. Пачынаецца гандаль. Не, стоп. Пытанне... Разумеешь, не пытанне Калай, было- у нас стоп. сотки складаецца, блядь. Нет, стой. У меня пытанне наконт пытання. Я хочу удакладніць пытанне. Там было пытанне про тое, колькі пунктаў прыгажосці дадае Олег нам, то бок сваёй прысутнасцю. Колькі Альбо пунктаў як прыгажосці... Олег Колькі пунктаў прыгажосці з 10 дае ўсім прысутным на стрыме? дае. Все. Окей. 9, то бок усім і 9 на 3. По троечке кожны. Я просто на самой справе не ведаю, як адказаць на гэта пытанне. Памал думаю адказаць ад 1 до 10, колькі я... Нормально, скажи, але трэба неяк аб'ектыўна, Олег. Вось як ты да ўсяго Я не ведаю, як адказаць. Я не ведаю, адказаць. зважана. Объективно, Олег, откажи. Наколькі я патрэбны на гэтым стрыме. Не было такого пытання. Не то у тебя запытвалі. Тебя запыталі, колькі ты мусіш кожнага і кожную з нас ацэніць у пунктах прыгажосць нашу. Спачатку Маргінез. Давай. Давай. Что его, ну, такой молодший хлопчик был, ну, такие волосы. Прям ГНР 1А преобладает. Сразу бачно. Полова пригодный.
Наш девственник. Головоприводний. Так, лайк. Да. Я выражаю, А что... А ты Лукс Максер некий, ці што, блядь, што адбываецца? Я жахаю. Ну, Маргинес человек не тупой. Я так само жахаю, вось бачыце толькі одну руку. Ебать вы жахаете, я в ахуе, блядь. Но Маргинес, я выражаю, что Маргинес не тупой, спочатку не тупой, а тоже добрый. Як і Олег. То есть это уже лайк, то есть ты умнеешь шмат людей. Ты не тупой. Ну, гэтым я выражаю, трэба ганарыцца, что ты не тупой. Я ганаруся, что не тупой. У тебя есть $5. Ты можешь купить банку энергетика. 2. И лечь спать на голодный желудок сегодня. Ну ты от голода не помрешь, я маю думаю, тебя будет хапать на какой-нибудь, я не ведаю. Ну, кусок хлеба. Можешь кусок хлеба купить, килограмм схавать. 20 злотых, гэта, камон. Галоўнае не глядзіце. Галоўнае не глядзіце стрым. Галоўнае не глядзіце стрым на Дзень Незалежнасці. Ні ў коім разе, асабліва Ліза не глядзі гэты стрым. А які быў дагэтуль? Апошні? Не, ён яшчэ перад. Яшчэ перад, господи. Ну, не, я не буду. Что? Обещаю, я не буду. Не глядзіце. А я не зразумеў мем. Я не ведаю, что там про мяне казалі, але... Не казалі нічога. Гэта пра $5 хутчэй. Потым родны кут. Ну, ты... Родны? Як ты мне милый. Родны бацька, сын силы. Не трэба чакаць яго родны. Данаці, тады Олег спыніцца. Вось, Акова гатова, які закінуў $5, ён нават не спадзяваўся на такое шоу у адказ. Данаце яшчэ, данаце больш, данаце шчыра і адкрыта. Не, Олег, сапраўды, я разумею, што ты мяне не бачыў, гэта сапраўды, я залічу, калі ты просто прачытаеш верш, прапаеш, праспяваеш. Якой верш? У меня на телефоне... Что ты зараз я вернуся. Ну, тебе верш поспевать какой-нибудь? Я могу. Так. Ну, на белорусском. Сейчас найду книжку, так есть. О. А то вы сядите, блядь. Ось так. Книжек не читали. Книги для быдла. Ну. Я одну книжку в житті прочитала. Статут Карл Уже быдло. Больше ничего не читала. Спевак. Спевал про боль, не про воров. Кричал душой. Не, Олег, я кажу проспевать верш. Всех тормозов. Что? Я казал проспевать верш, не прочитать. Ой, это ж мои верши. Можешь на православный манер. Спяваў пра боль, не пра вароў, крычаў душой, даваў надзей, а цыган казаў усю ноч пад громкі бой усіх тармазоў. Канвой араў, ён не маўчаў за тую боль, што спалучаў. Могу что-то другое попробовать? Не, Олег, да все, конечно. Все, блядь. Я не могу. Калі табе, блядь, верши, нахуй, как апошні раз. Это не мне, это табе. Вось, Олег, не ўсё. Олег, не ўсё. Маргинес яшчэ не павярнуўся. Давай, хутенька, пакуль ён не павярнуўся, вон он сидит. Блядь, я не гляжу на... Ой, блядь. Давай, Олег, пакуль мы не ведаем, што Маргинес павярнуўся, давай. Я не ведаю, что... Да что за угодно. Ты ж не на гроши это робишь. Прочитай рэп. Знаю, я не умею. Могу. Мне наша боль, надея, моя краіна, гэта крат. Прабач мяне, катамі знішчаны і бачны нашай барацьбой.
Мы зразумела нават жывы, і вынік то існуе шлях. Але не кожны з нас тут з намі і дачекае лепшы час. Я бачыў шмат людзей Ліза, мы не чуем. краін, Ну і не треба. Розбудоване. что-то на белом нашем снеге чакае самы лепшы шлях. Я страціў шмат сяброў знішчаных, зніклі юнацкія гады. І будзе час знішчым мы катру пад банду, геть погоню прэч. Мои стихи дерьмо, я петь не умею. Извините, блядь. Это твои верши? Это мои стихи. Он казал, так. Браво. Вау. Ну, это круто. Хорошо, что дурня. Не свести грошей не будет. А, ладно, да. Что про Родного Кота отказать? Ну, $5 тебе будет, не хвалюйся. что мне про Родного Кота отказать? Тот человек нормальный, не дебил. Ну, нет. Если Маргинес не тупой, ну то это точно не дебил. Ну, уже неблаго, слухай. Что еще отказать? Ну, Да, вот мило. Так почекай, а тебе просили оценить внешность, а не интеллект. а внешность? Добро. Але ми не Маргинес? ведаємо, як виглядає. Добро, ладно. Я его не виду, но я думаю, что он такой пухленький, бородатенький. Вот где гуляет. Ну, такой, не зумер, а атаку. Вот, знаешь, вот, ну, як в аниме про реинкарнацию. Знаешь, такой жирный, страшненький. Блять, у меня что, вебка включилась? Что за хуйня? Да, про Маргинеза. Цікаво. Ты уже рассказал, что я пригожу, волосы Так у ні, не меня. цікаво. Ну, пригожий. І там некий ген у його домінантний. Це Ну, зрозуміло. да, А Лиза, да, ось, фантазія який находить. ген у Лізы І що є домінує? я, але ладно. Який ген у мене Ладно. домінує? Цікаво, до речі. Який колір в очей? Зелений. О, наша, а колір волосов, я бачу темний. Як я маю думу каштанове. А, ну не наша, Ну, не такие. наша, хуета. А яка Ну, група? я б крові? я балт. А я не пам'ятаю. До речі, я не пам'ятаю. Перша, друга або Подається? третя? Подається другая положительная. Ой, все добре. А Олег, а Что четвертая кали? Олег, а что У робить, меня коли у батьки четвертая? четвертая положительная. Четвертая подається. это жиды. Четвертая это жиды. Зрозуміло. Охуеть. Третья это Охуеть. монголы. Ольга, Третья я не это ведаю, я перший монголы, раз китайцы, таке москали, казахи, турки. Вот это третье все. У классичных Так. европейцев. Ну, глядите, Так. знаешь, як з'явились группы крови? Ну, у меня третья, до речі. Монгол. Я гэта завжди ведал, только и в очі тобі. Ліза, я ще раз, а яка у тебе група крові? У меня Подається першая. другая. Ось, глядите, Подається- я монгол, Была першая. я монгол, а Ліза не. Другая, у него- Ну ты ладно, пробачь, ты индоевропеец, ты добрый. Там это такое бывает. Я індоєвропеєць. Так, а я Хто монгол. хто добре? А я не добре. Ну, А другая, гэта больш інда ці больш еўрапеец? Не, Першая и другая это все ары. Третья Ага. это больше тайцы. Четвертая, ну, частей всяго жиды, ну так само гэта так. Ну, наприклад, А африканців, Першая, другая гэта ары, Олег, третья гэта азіяты, четвертая гэта габрэі. Такое пытанне, а у чорнаскурых у іх? А я Ну, не ось у ведаю. африканців яка? я не веду, кстати, цікаве питання. Ну, п'ятої групи крові, коли що не існує, накольки я веду. Ну, то бок, давай, Олег. Олег, яны арыцы. Давай с тобой БНВО. Яны арыцы. Ну, бачиш, на що свої. От наш многовідомий хлопчик Маргінес, Крим, погляньте так. на його волоси. Ну, кривя там, ну, это 15%, тоже, наприклад, у європейців стрикається третя група крові на 15%. Наша по крови славянка со славянскими очами, зелеными, Вылитая. это Вылитая. редкий колір. Попрошу уваги. Наприклад, уся... Да, так. Даже у кельтов не сустракається. А попрошу уваги у монголов, там, всяких этих азиатов, негров.
от усіх там кары, а у нас, як у славян і еўрапейцаў, ёсць колерныя вочы. Што гэтым трэба ганарыцца. Што? Олег, а куды мяне? Я тлусты, а так у барадаты, у мяне карыя вочы. Не цёмна-карыя, але карыя, куды мяне? Ну, не пашанцавала, канцлягер як бы, камавік у задніцу і па этапе. Блядь, можна я Олега паслухаю? Не, нельга. Перакаляруем. Ёсць ужо даўно аперацыі. Можна зрабіць сабе літаральна голубыя вочы, калі ты захочаш. Трэба толькі лепш пад лазар і высветліць себе вочы. Олег, я не веру, я хочу от тебя, Олег, почуть. Давай, процепируй меня. У тебя какая группа крови? А хуй его ведает. Бля, ну, по-моему, 4-я. Ты просто жив. Это жах. Это круто. А кто... Это амбассада Израилю, блядь. Забирайте нахуй меня. Это пиздец. Запрашай Я громадянство представник Израиля. вашего сгубленного колена. Адкуль ты ўзяў гэту херню з групамі крові? Я просто... Ну, про жидов это с большей черги вырашается, что приблизно от жидов, а так вообще первая группа крови з'явилась сама первая. Это были крестьяне-собиратели. Другая группа крови з'явилась... Не, спочатку первая группа крови это были охотники. Те, кто охотились, питались мясом. Потом другая группа крови это ну, типа фермеры. Тых, хто там потом осели, пачалі хаваць овочы. І третья группа крови з'явилась тады, калі пачалі, скажем так, колонизировать степи. І часцей всяго третья группа крови, ну і калі по Евразии глядзець, гэта, то есть, большасць третьей группы крови это Азия. Лиза, ты гуглишь? А у европейцев больше первая-другая. То есть, а первая-другая это ближе до европейцев. Там их это 40% в Беларуси это первая, 30% это другая, 15% третья и 5% четвертая. Но первая и другая это европейцы, третья ближе до Азии. Но я попрошу уваги, например, у нас тоже 15% сракается третья группа крови, это не кажется, что это монголы. То есть, например, четвертая группа крови она з'явилась буквально недавно. Ну, ты можешь быть четвертой группой крови, ну, может у тебя приблизно. То есть, то, что четвертая это жидкая, это как бы вот эти первая, другая, третья, вот у этих жидких это 100%. По четвертой там тяжковато открыть, то приблизно кажется, что жиды как бы, но варик, то, что у тебя там продки были жиды, может и існує. То есть мы не ведаем. То есть это самая молодая группа крови, это четвертая. Она з'явилась приблизно. Охуенно, я самый молодый. Ну, то самый молодый, кто мает самую молодую кровью. Например, Слухай, ну я вас просто зараз адкрыла так распаўсюджанасць у свеце розных груп крыві. Так, ну отрицательные самые рэдкія, але это ладно. Але тут няма вялікай розніцы, калі што. Ну, ёсць у пэўных моментах, але не там па краінах некаторых. Вось чамусьці у Перу больш за ўсё першае палажытельнае. 73%. Я, дарэчы, бачу, што ў Беларусі і краінах Балтыі нулявая, самая распаўсюджаная. Ну, нулявая, гэта то бок першая. Так. А во всей іншай Европе... В странах в Азии группа крови Б сракается чаще, чем в других краинах. Это 22-25% от общего насельніцтва, калі в других краинах. Это... я бачу, что нулявая там самая распаўсюджаная. Там и у Афрыцы, и у Амерыцы. Першая. Ось у Китай першая, 40%. А другая, например, нават радзей за там... Ну, Китай 25% это третья, хотя у европейцев и белорусов 15% это третья. Хотя, блядь, ну там тоже смешано как бы, но третья преобладае как раз в Азии. Ну, нешта Вікіпедыя кажа трошки іншае, з матэматыкай вы неяк разышліся сёння. Глядзіце, у нас третья группа крови в Беларуси сустракаецца в 15%, а у Індіі ў 30%. Гэта рознае. Я не ведаю, вось мне мапа показала, і прычым некалькі такіх мапаў, што нулявая, яна найбольш распаўсюджаная ў Беларусі, краінах Балтыі і ў азіяцкіх краінах. Таму...
Ну, гэта, получается, першы Это нашаткі А, татаро-монгольскага гэта так, нулявая, гэта ж атрымліваецца і ёсць першая ж, так. Так, я Ну, тупануў. я про то і кажу. Так, першая. Ну, То бок, група але крыві яна гэта- нас яднае не з Еўропай усёй, таму што ва ўсёй Еўропе там другая ну, група. по-рознаму. Яна нас яднае з Так. Азіі акурат. Угу. Не, Азія. Ісландій, Ірландій, Гэта Австралій, яшчэ Китай. абмінаючы Слухай, пытанне Ісландія, таго, там што такі- насамрэч група ў крыві, а дакладней сістэма групы крыві, іх больш Мгм. за 30, па-мойму, ўжо. То бок гэта Что? хуйня, блядь. Ну, Ну, і ёсць розныя по-рознаму. сістэмы. Блядь, в сенсе нахуй их больше за 30. Так. А Там, яны ж постоянно такой- переливают, всю хуйню робят. Так не может быть. не, ну, например, в свете существует, например, такая болячка, когда тебе может там, ты можно родиться там с 5-й группы, таких человек всего 15 у свету. Гаворка І не таких про прикладів 5-ю вот, групу, вот, Олег. і- Гаворка про тое, што можна... Например, там, то есть можна- бывает такое, что 5 видов категорий крови есть дополнительно, у каждого Ну человека да, там... да. 5. Блять, Олегу лепей ведать. Все правильно, Олег. Ладно, пробачьте. Віримо Олегу. 5-я група Так што крыві, там я ще раз, гэта які ў цыганаў. Які 30 Заочно. груп, яшчэ раз. Ну, ёсць просто розныя спосабы апісаць групу крыві. Сістэматызаваць, Так. так. То бок, ну, АБ-сістэма, яна абапіраецца на антыгены А і Б, а ёсць і іншыя, то бок там не толькі гэтыя антыгены на паверхні эрытрацытаў і іншых Глядите, клетачак. 4-я часть всего строкается в Южной Корее, Японии, Китае, это 10%, а о Америцы и Африцы это 1 до 4%. Гэта ўсё ахуенна, што? просто я з-за чаго запытваю, што калі ў нас розныя спробы па вымярэння, якое просто у нас же пераліваюць кроў не просто так, то і калі зальеш, блядь, не ту кроў, то чалавек Так. здохне нахуй. Так, і... І гэта пастаянна робяць, то бок нейкі і робяць беспамылкова. І Беспамылкова, вядома, безумоўна, Не, ну Ніводнай чакай, нахуя, памылкі не не, ну в сэнсе, няма ж такога, што калі пераліваюць Ну, там чалавеку крывю, табе- што гэта латарэя. Вось таму так і складана знайсці донара крыві для чалавека, таму што недастаткова просто, каб кроў пасавала па сістэме АБ0. Яна павінна пасаваць у ідэале і па іншых сістэмах. І калі будуць нейкія несупадзенні, то гэта рызыкі анафілактычнага Ніхуя шоку. сабе, блядь. Так, таму што гэта будзе тваёй імуннай сістэмай распознана як чужародныя антыгены, чужародныя белкі на паверхні эрытрацытаў на іхняй мембране. Раней наогул думалі, што ёсць універсальны донар. Вось гэтая самая першая група крыві, што яе можна перакачваць людзям з другой, трэцяй, чацвёртай. Не, Гэта так можна апынулася рабіць. пиздзежом. Вось акурат таму, што... Не, Олег казаў, што можна. Акурат таму... Вроде можно, но просто Это- фанатики отказались. Гэта вялікая рызыка, таму што можа выклікаць анафілактычны шок. Імунную рэакцыю, настолькі моцную, што ты здохнеш. Заебись. Заебусь. Ой. Ну, не, насамрэч я раю прыслухацца тут у гэтым пытанні да Олега. Маргенез, А, что ты думаешь про белорусских лесных братов? я енот. Ты енот? Так. А як же черный котик? Я вось глядзеў Я мультик, і ў гэта ім так енот быў сасісічка. самы базавы. Ён наебаў медведзя, хаця мядзведь мог яго з'есці на самым пачатку мульту. Ён яго наебаў, Я дрэнна і памятаю. мядзведзя схапілі нейкія ахоўнікі прыроды. Загрэблі кажется, яго понял, ў про зоопарк. Блять, а Але что медведь за оленя мульт? классно посылали Почекай, в что за магазин. мульт с оленем, блять? Там, где у оленя... Ну, это рог лесная были- братва. Это Нет, лесная братва так само. нет, лесная Так. братва, это там, где они у парку были, а Так. там, где они... Нет. Так, Ліза, ты... А, сезон охоты. Бля, Что такое во, называется? блять, вот нахуй, я ж скажу, Я про блядь. его думала, а не про лесную. Не, лесная братва, Так. ты не глядзела лесную братву, Ліза?
Я зараз погляджу. Ну, кстати, Не вот глядела? вам задание Сегодня ж вечером Подожди, домашнее что? задание. Так, сябры, я реально вас- не глядела. Я реально не глядела. я Пиздец, пытаюсь блядь. всіх выганарыць за наших продкаў, якія забівалі маскалей і камунякаў. Лиза, абавязкова сёння ноччу, прямо вось зараз канфа скончыцца, глядзець перад Так, сном. не Лиза, а И- Лизочка І пойдет. потым, калі паглядзіш, абавязкова водгук у чат, у лапідарнае. Дарэчы, далучайцеся, шаноўныя гледачы, да нашага прыватнага чату ў Лиза, тэлеграме. пробач то, что гадал тебя Лизочка, я не жадаю, Ну, чтобы ты... что уже? Да уже, Ну, что ты уже зробишь, Олег? Уже что ты зробишь? Далучайцеся. Я только сегодня, и коли Олег спынить, блядь, такой хуйней заниматься, я не буду это форсить. Просто, ну, блядь, Олег, это охуенно, блядь. Далучайцеся Я не зразумеў. да блядь, да ёпта, Значит, чаму это кожны раз, хуя. калі я пачынаю казаць, блядь, хтосьці падпёздуе мне паралельна, блядь. Я кажу, подписывайтеся, шаноўныя гледачы, на мой патрыён на ўзроўні, прынамсі мецэнат, каб атрымаць Колькі тебе приносит твой патреон? А навошта табе такая інфармацыя? Цікаво просто. Ну, назови З любую податковой. приблизительную. Или потенційно, Ну, я- кольки можем, мне цікаво. Ну, 40 Да, даляраў. потенциально на 2200, блядь, тиктокеров. Ой, смешно. Сейчас зарабили. О, пидарни. Так. Правый угол. Коли вы дошли. хочете побачить, что ж там такого смешного зрабілі ў лапідарні, Мне не шмат грошай прыходзіць з патрыёнам адносна, але я ўсім гэтым людзям бязмежна удзячны, асабліва тым, што падпісаліся на максімальны ўзровень. То, что у тебя есть 40 злотовок на покушать. Не златовак, Олег, даляраў. 40 долларов? Ого! Ты можешь покушать один раз вкусно, сытно. Я Ты могу можешь цябе за день- звадзіць у рэстаран, давай я цябе зваджу, Олег. Не. О, Нет. такі сайт-эвент. Сайт-эвент в Варшаве на конференции «Новая Беларусь». Я пропоную собраться маргинальным и всем блогерам белорусским и снять белорусский какой-нибудь фильм. Да, охуенно, белорусский блядь. TikTok-хаус. А як беларускія блогеры звязаны з Олег, а ты зрабленнем будзеш? фільмаў? Олег, а ты будзеш апрануты ў злую Таню у гэтым фільме? Нет. Только Лиза. Я не буду, Олег, я не буду. Почему ты не будешь? Камусьці прыйдзецца гэта зрабіць, Олег, Там усё ж чаму? таки. Гляди, я сама сябе апранаць у гэта не буду. Я не ведаю, што, але не буду. Ну, потому что сама себя не будет. А табе не дамся. Вось і ўсё. Блин, ты кажешь, как будто уже типа рыхтуешься, что я Ну, тебе ты- уже буду. Так не, ну я літаральна як пагрозу гэта ўспрыняла, што трэба апрануць Лізу ў злую Слухай. Я тебе трогать супроть воли николи не буду. Ад Не гэтага помню, яшчэ Димка. ніхто не паміраў. Ты Дарэчы, Ліза, ты першая. Мне это немного... Идите нахуй, я тебе, блядь, прошу. Я тебе Блядь. прошу, идите. Тут у базары закинули каратей, блядь, это просто пиздец. Не вымушайце мяне заходзіць у Тэлеграм, што закінулі. Я зараз закину на Ім канал. трэба паказаць. Лясная братва. Вы мяне вымушаеце Это заходзіць. охуенно, блядь. Блядь, наколькі гэта круто, просто пиздец. Ты про лясную братву, Ой, что Так, зрабілі? так. А я хто? Я енот? Так, походу. А не, чему я стоп. черепаха? Так, ты енот, ты Ага. енот. А я вось тая вавёрка не будзе. А не, я скунс зрабіце- у гэтай. Беларусіяну на вось гэтага деда, блядь, що ззаді, блядь, гэта 100% беларусіяна. Вы не бачылі, ён па жыцці так і выглядае. Ну, тварам. Дайце сравніць. Зараз. Не, ніхуя, блядь, ён тлусты, мяне, перакіньце мяне, блядь, на таго, і гэта я за імі ганяюся, блядь, а беларусіяну тады гэтат, ці хто там казаў, што ён янот тут, блядь?
Я Ні, казаў, што што я... єнот гэта казаў Мар'янес. Але мяне ўжо зрабілі скунсам, і ў прынцыпе я не супраць. Мне А, вельмі ну, падабаецца, похуй, як, блядь. як, Тады як беларусіян. Ліза добра дапасавалася да вавёркі. А чаму я черепаха? Блядь. Але... Трэба запытваць А чаму цябе гэта хвалюе, Алежа, блядь? Олег, а ты глядзеў гэты мультфільм? Чарапахі крутыя. Ты глядзеў гэты мультфільм, Чарапахі Олег? жывуць шмат гадоў. Олег, Я ты глядзеў? думаю, что я не пропустил. Что? Ты глядзеў гэты мультфільм? Я памятаю, кажется, глядел, но уже настолько давно. Вось что- таксама Ну сёння все, домашняе Олежа, вось заданне. вам заданне на гэтыя выхадныя, трэба пераглядаць. Я згодны, Олег, але трэба. Пишут, Олега вообще, Да. кроме дедов и аниме, что-нибудь интересует? Дедо и аниме. Ну, я не ведаю, ну, наприклад. Чим я вже ці Так. Ну, цікавлю? наприклад. Так, Мені хойка не подобається улічваецца, Олег, хойка не лічыцца. історія. О, Гэта дзеды. дзеды. Про дзедоў было, так, яшчэ што? Мультики зараз кажа, мультики зрозумів, чому японские, дзедоў. так? Я зрозумів, чому дедов. А, ты, напэўна, думаў, што дзяды гэта як гэтат дата шанавання памеру? Ты про Не, я гэтыя про- дзяды. В прямому смысле деды. Так, Олег, ну давай, што яшчэ? Па-па-па-па-па-па. Ой, у цябе там кулямёт, ніхуя сабе. Глядзі, кідай хлопчыка хутчэй. На кулемет? Так. У меня нема хлопчика, чтобы его на кулемет пускать. Ну, Тады прыйдзецца табе. Я не буду на кулемет, на кулемет, бля, я бросаться не буду. Тут яшчэ ў чаце пішуць пра падводную братву, але падводная братва гэта хуйня, а не фільм. Не мультфільм. Мне спадабалася, там круто. Хуйня, блядь. Там Уилл Смит рыбу агучваў круты. Не ведаю, там мультфільм пра нейкіх рыб-рэпераў, я... Рыб-рэпераў? Гэта пра Так, Олег, рыб-рэпераў, рыбы-рэперы, ты все правильно пачуў. Вось глядзі, Ліза, сёння ты пабачыш ноччу сапраўднае мастацтва. І тады ты забудзеш пра падводную братву. Паглядзіш лясную і Я не ўсё. пэўнена, што сёння ноччу, але Абавязкова. у некаторую з ночаў. Як же мне падабаецца гэтая карцінка, так і хочацца проста на ўвесь свет закрычаць, ведаеце. Блять, Так. як же гэта ахуенна просто. Трэба далей дадаваць, рэальна там вось да гэтага мужика трэба кагосьці прыляпіць. Або правда Трэба рабіць, як кута, як ён мемы з сказаў, Монструем. беларусіяну. Генез, трэба далей ісці, як мемы з Монструем. Это... Можна яшчэ Прайс. там наскаўца знайсці, куды паставіць, дзеда дазайна, Базілевіча, карацей, пафантазуйце. Блять, можа гэтат на мужика базар прыляпіць і прям гэтат паласы. Не. Чаму? Яна не мае дачынення да гэтай канфы. Просто ў гонар яе назвалі канфу. Так, Гэты піша, жоўты кут заябал, зрабі норм аватарку, каб можна было больш прышпільна і цікава выразаць. Так у мяне на аккаунте аватарка. Паставь вось гэтую карцінку пастаў сабе на аватарку. Лесную братву. Дзе ты енот просто выражу. Мне, блядь, на аккаунте, блядь, ТГ стаіць. Блядь, зараз я памяняю ў Дыскордзе. Чакай. Мне, дарэчы, старая больш падабалася з гэтым зайцам. Яна вось... Блядь, Я шарыш, менавіта так цябе і уяўляў сабе увесь гэты час. Ай, блядь, як гэта робіцца? Суды. Ну вы там, што вы чакаеце, каб я аватар памяняў? Відавочна. Дарэчы, я гляджу зараз
Зараз на стриме 19 человек, а подобаек только 11. Не забываем ставить подобаечки свои. Опа, не додали, блядь, не доклали. Может, людям не подобаецца. Ну, ставьте тогда дизлайки, ставьте. Выходьте нахуй тогда, блядь. Не, ну а чаму? Можа, ну ёсць такія Это людзі, стрим які только любяць для тых, хейтвотчыць. кому подобается. Только Лиза, тем, ты кому подобается. хейтвотчишь кого-нибудь? Ну, калі я Акрамя мяне, Лиза. У Олега, блядь. Відавочна. Олег, можаш не рабіць так? Я нават, калі людзі побач са мной глядзяць тиктокі, блядь, глядзяць тиктокі у одном памяшканні без навушнікаў, мне хочется... Это правы кут. Правы кут на самой справе? Так, ён так выглядае. Олег, давай зараз адзнаку маёй знешнасці. Ну просто тут я погаліўся, блин. Так. Ты кто такой? Блядь, правый кут, Олег, прывітанне. Мы с тобой уже у колькі часоў знаёмы. Мне падабаецца, што змянілася аватарка, і Олег тупо забыў. Ты правы кут? Гэта ведаеш, як з катамі, калі ты начапляеш на сябе, таксама гэта твоих гаспадароў не пазнаюць. Гэта не правы, гэта родны. У меня такое пытанне, прабач. А што ты такое? Блять, Олег, гэта табе не падаецца, што ты сёння неяк занадта дазваляеш сабе шмат? Ну не топсік, а просто парушаеш межы чужыя. Ну реально, ну а што табе не падабаецца ў тым, як выглядае правы кут? Я яго так і ўяўляла сабе. Ну просто без барады. То, што правы кут дзіўчына на самой справе. У якім месцы? Так это ж дзіўчына, фотаздымак дзіўчыны. Я не верю. Охуенно, блядь, Олег, дзякуй. Ну, а навошта, калі правы кут кажа, што ён мужчына? Вось ты навошта зараз кажаш, што ён дзяўчына? Консервативное рабство. Охуенный ты прогрессивный, блядь, хлопец, Олег. Я поддерживаю все такое. Я поддерживаю, как бы, но я просто немножко очень сильно удивлен. Не ведаю. У чате пишут... Все ведали, Олег, кроме тебе. У чате пишут Лиза, реально та безумная белка. Прости, пожалуйста. Иди нахуй, Маркинес, блядь, со своим чатом. Что там, Олег? Я просто, прости, пожалуйста, меня. Извини, пожалуйста, я немножко просто реально удивился, как бы я... Извини, пожалуйста. Хорошо. Ты выбачаны. Все. Я кажу тут ад імя правага кута. Я ўпэўнена, што правы кут зараз плачыць. Все добра. Не, просто пробачь меня, калі, ты просто... Все добра, Олег. Мы пробачаем, все. Раз назаўсёды. Мы готовы табе даць індульгенцыю максімальную, Олег. Прабачэнне афіцыйна. Хочаш, мы табе дыплём выдадзім афіцыйнага прабачэння ад канфы Маргінеза. Вось тут просто я хацеў адкаментаваць, у чаце напісалі, што Ліза реально та безумная белка. Я не згодная. Вось пад вось эту вавёрку з карцінкі больш характарам-то пасуе Олег. А я пасую да енота, Ліза не ведаю. Ліза вось акурат да чарапахі больш, мне здаецца, з гэтага мульту. Ну вось ёсць такое адчуванне прынамсі. Хаця навошта думаць? Не, наадварот. Ліза, яна вось гэты скунс, таму што гэта жаночы персанаж відавочна. А кот можа быць або гэтым мужиком ззаду, або чарапахай. Мне падабаецца, што я вавёрка. Не слухайце іх. Ну, Ліза просто не глядзела гэты мульт, таму ёй падабаецца. Не глядзела. Але мне падабаюцца ўсе звычайныя персанажы з безумнымі вайбамі. Вось, пішуць, Ліза скунсіха, бо яна баба. Я і кажу. Дзякуй за такую высокую адзнаку. Ліза, адзіна, на што ты годная, гэта просто каб быць квоты на жаночага персанажа. Скунсіхай. Дзякуй.
Але як высветлілася па Олегу, я таксама туды пасую. А я думаў, што з кунціхай будзе Олег, таму што ён ходзіць у адной і той жа кашульцы ўвесь час. Ну, блин, ну не трэба так уже казаць. Ну не трэба. Все, ну реально, не трэба. Так гэта ўжо я Ты павінен выбачацца. Вось-вось. Выбачайся, што маўчыш. Выбачайце. Прабач мяне, як бы. Выбачайся. Прабач Все, мяне. папрасіў. Все, Жорстка. будзем зараз сябраваць ад гэтага моманту. Гэта памірымся мізінчыкамі, Олег. Олег, памір... Что это такое? Мизинчик, Олег. Олег, мизинчик. Олег, мизинчик до экрану. Все. Мирись, мирись, мирись. И больше не дерись. Все. Не деритесь. Что это такое? Это так сяброўство пачынаецца, Олег. А что ты? Олег, а навошта ты нам показываешь фотки со сваёй галерэі? Блять, а что А что там за фотка? Блять, зараз Блядь. прышу, Олег, почакай. Давай, дай я погляжу. Ага. Все, А там что с тобой. где? Ён просто вырашыў Там- пахвастацца. Пробачьте, я Базара. помню, читал такого письменника Акунина, и там были такие слова «товарищи не кабелят». Мне тут как бы... Так. А тут, Зразумела. ну, там такая история была. Получается, мясовые воры, они просыпаются с бодуна и глядят. То есть, он голый, его сябр голый. Тут есть две девчины. Одна несовершенногодовая, другая совершенногодовая. Потом оказывается в диалоге, что яна ее мать. И потом она предлагает ей, получается, стать товарищами. И он загадывается, и потом начинает там ей лезть. И он кажет, типа, все, нет, товарищи не кабелят. Ты не треба меня кабелить, потому что у меня французская. Погляди на мою маму. Сколько там, 20 годиков, а уже без зубов. Охуенно. Акунин. Агеев. Нет, там Акунин просто трэш. Там читаешь всю эту книгу, это просто трэш. Но про воровское там шмат чего. Воровское, гэта ж як людское. Ты видишь, что такое воровское людское? Так. Что не такое ведаю. людское? Что такое людское? Ну, гэта тое, што на волі. Бля, я не ведаю, у Добре. мяне пиздец, як Так. ОБС показывае Ты- нізкае ты- спалучэнне, ты- не ты- ведаю, ты- што ты там ж на стрыме. в карцере, ты весь похудел, ты голодный, у тебя кожа до кости, ты весь замерз. Да, вот ты худенький, у тебя вес 30 килограмм, а рост 90. Не, гэта не я, Олег. Ты помыляешься. Послухай. У тебя вот вес 30 килограмм, ты похудел максимально, у тебя кожа до кости. И вот сябр вызволяется. Такая, ну, типа, и вот приезжает новый сябр в Кичу, якой еще не похудел. А тебе сидит еще полгода, а ему 15 дней. Ты кажешь, за людское покорми меня. Потому что, как бы, все вот так. Людское – это розное. То есть, например, у тебя ничего нема. Холодно на улице, ты кажешь, типа, дайте мне, пожалуйста, типа, какую-нибудь кофту. Каких-нибудь там своих сябров, там, так само, які сидять. Это людское. Потому что людское – это то, что потребно тебе, чтобы жить. То есть это, типа, вот у тебя ничего нема, ну, типа, ты можешь користатися только малой той колькостью того, что у тебя, ну, на что у тебя есть максимность повлиять. Например, на то, что у тебя будет там не одна нателка, а не две майки, например, зимой, а будет две майки зимой, например, понимаешь? Это людское. И вот у тебя, например, подходит какой-нибудь мусор и кажет, а на что ты две майки носишь? Не положено. А это как бы людское. Ты как бы, ну, в одной майке ты так и так мерзнешь, так, ну, в двух майках теплее. А на улице минус 30. Вот это людское. Я не зразумеў, але ты зараз прывядзі прыклад тады, што такое вараўское, і я зразумею. Воровское. Это более уклад. Это больше, Карацей, я кажуць думаю, на стриме, понятие, што вклад. подлагвае і... Добро. Но могу коротко сейчас объяснить. Ты не на стриме, Олег. Не, ну, Гледачы ты ж не не... побачаць. Так, тут же ж не толькі мне тлумачыш, тут же ж гледачы яшчэ. Яны ж таксама павінны навучыцца будуць.
Все, перападлучыліся. Але нам і так трэба ўжо скончваць. Давайте, карацей, усім дзякуй, што прыйшлі. Дзякуй, Ліза, дзякуй, Правыку, дзякуй, Олег. Побачимся з вами Старателем Оргенеза. пазней. Чуваць мяне было, так? Я спадзяюся, што так. Давайте усім пакедава. Нічого, пакуль. Так, дзякуй всіх было прыемна пачуць, пабачыць, давайте. Давай. Встречу. Давай. Я не ведаю, ці мяне зараз чуваць на стрыме, але калі чуваць, то усім дзякуй за тое, што глядзелі трансляцыю. Дзякуй, ако вы гатовы за донат на $5. Не забывайте подписываться на канал на Ютубе, на Твиче, на Кику. Подписывайтесь на Телеграм-канал, там усе анонсы и актуалочка. Подписывайтесь на Инсту, на X. Подписывайтесь на Patreon. Там есть цікавыя плюшки, одна з которых это доступ у наш прыватны чат у Телеграме, где сядзяць донатары и удзельнікі канфы. Долучайтеся до серверу у Дискорде. И не забывайте падтрымліваць мяне фінансава па спасылках у описании. Donation Alerts, Streamlabs, Tribute, ну або на Патрэёне подписка. Вось, усім дзякуй за сённяшнюю вашу увагу да мяне. І добраноч, прыемных выходных вам усім. Так, а чего конец? Ну, просто конец мы стримим 5,5 гадзінаў. Я больше не планаваў. Вось, давайте, усім да пабачэння.